Старшынёй сесіі выбралі Гаецкую. З'яўленне яе за сталом прэзідыума дэпутаты сустрэлі вясёлымі апладысментамі. Раней увесь час старшынёй выбіралі мужчыну, сакратаром жанчыну. На мінулай сесіі нехта з дэпутатаў зрабіў заўвагу аб такім парадку. І вось упершыню зрабілі наадварот. Тамара Александровна са сціплай усмешкай ківала галавой у залу і крышку даўжэй, чым трэба, ціснула руку сакратару, зусім юнаму электразваршчыку будаўнічага трэста. Яна ўмела паказаць сябе людзям. Прыемным голасам абвясціла парадак і рэгламент. Всё было распісана, звыкла, і ніхто не чакаў, што могуць быць заўвагі па парадку. Ды раптам падняўся Яраш і сказаў, што яму для садаклада патрэбна не 20 хвілін, як прапануюць, а мінімум гадзіна. Ёсць што сказаць пра медыцынскае абслугоўванне гараджан. Зала загудела, такія з'явы здараліся рэдка, нехта кінуў у голас: «Чаму раней не дамовіліся?» Гукан падхапіўся, каб адхіліць просьбу Яраша. Будзе грунтоўны даклад загадчыка аддзела, і няма патрэбы гэтулькі часу даваць садакладчыку. Але яго апярэдзіла Гаецкая, з абваражальнай усмешкай сказала: «Я думаю, дамо доктару Ярашу гадзіну. Пытанне важнае, а ён наш лепшы спецыяліст. Хто за? Прашу падняць рукі». Работнікі гарсавета, лекары прагаласавалі з-за пэўнай цікавасці, усе другія з павагі да вядомага хірурга. А сам Яраш раптам падумаў, што не трэба яму гадзіна. В садакладзе яго, які напісаны даўно, добрага, хвілін 20 адводзіліся трэцяму клінічнаму аб'яднанню, якім кіравала Гаецкая. Як будзе вытлумачана цяпер такая жорсткая крытыка яе дзейнасці? Яшчэ да пачатку сесіі, па тым, як віталіся з ім знаёмыя, ён зразумеў, што царыца Тамара не абмежавалася яго жонкай і жонкай Шыковіча. Кругі ад яе плёткі каменя шырока расходзяцца. Што рабіць? Майстар у сваёй справе? Яраш быў не надта вопытны ў выступленнях. Шкада, што няма побач Кірылы, той добра ведае псіхалогію сходаў. Але хітрун з'явіўся, пазубаскаліў з дзяўчатамі, якія рэгістравалі дэпутатаў, атрымаў блакнот і карандаш і знік. У яго прынцып: на ўсіх пасяджэннях не перасядзіш, усіх дакладаў не пераслухаеш. Праўда, на яго Ярашаў садаклад абяцаў прыйсці. Пакуль загадчык аддзела аховы здароўя да нуднасці аднатонна чытаў свой даклад, Яраш безлітасна перакрэсліваў, выпраўляў свой. Пасля даклада патрабавалі перапынку. Гукан і Тарасаў селі ў буфеце за адзін столік. «Што, Семён Парфёнович, знішчым па парасяці?» «Бачыш, як заліты», — весела прапанаваў Тарасаў. «Не, я кефірчык». «Баішся холестерину?» Моя дачка кажа: «Холерастерин». А я не баюся ніякай халеры. В твае гады і я нічога не баяўся. Але нічагусенькі, як бы здзівіўся Сергей Сергеевич, пасылаючы ў рот ладны кавалак парасяціны. А я дык усё жыццё каго-небудзь, чаго-небудзь баяўся. Малы бацькі, у мяне суровы бацька, у арміі камандзіра.
Калі ранілі, ведаеш, як я баяўся, каб гэтыя скулапы не адхапілі нагі. Гукан, слухаючы, стухаў кулаком па дне бутэлькі, каб выліць захаладзелы кефір. Бачыў, якія анархічныя замашкі у Яраша, раптам перапыніў ён сакратара і так трасянуў бутэльку, што кефір плёхнуўся цераз край шклянкі на стол. Адразу падскочыла афіцыянтка, каб выцерці. Чаму анархічныя? А калі яму сапраўды ёсць што сказаць? Ах, гэтыя мне свяцілы! Семён Парфёнович разрэзаў лімон, выціснуў палавіну ў шклянку з кефірам. Моцна ты вітамінізуешся, усміхнуўся Тарасаў. Старшыня гарсавета азірнуўся, нахіліўся над сталом, спытаў паўшэптам: чуў пра яго інтымнае жыццё? Але Тарасаў чуў. Нават яго жонка, работніца бібліятэкі, прынесла дадому гэтую навіну. Спачатку ён паверыў, што ж усё можа быць, такому мужчыну, як Яраш, любая в абдымкі кінецца. Ён не любіў падобных гісторый, асабліва калі справа даходзіла да партыйнага разгляду. А таму злаваўся на Яраша, яшчэ яго не хапала туды ж. Але калі пра гэта пачалі гаварыць многія другія, сакратар адчуў, што тут нешта не так, што нехта стараецца, каб плётка разышлася па горадзе. Хто? І з якой мэтай? Хацелася яму даведацца, таму ён насцярожыўся, калі пра гэта загаварыў і гукант. Старая любоў з дачкой Савіча. Адкуль цягнецца, а? Цяпер ты можаш зразумець прынцыповую падаплёку артыкула Шыковіча? Тарасаў чытаў ужо другі варыянт артыкула, дапоўнены расказам Зосі. Шыковіч прыходзіў раіцца з ім. Усе факты, на яго думку, заслугоўвалі самай сур'ёзнай увагі, хоць для публікацыі патрабаваліся дадатковыя даследаванні. А тут выяўляецца, вунь як паварочваюць, вунь да чаго зводзяць. Дагэтуль ён ставіўся да старшыні даволі прыязна. Хоць бачыў і разумеў яго слабасці і памылкі, частка з якіх ішла ад яго асабістых чалавечых якасцей, другая ад пэўнага часу, калі ён выхоўваўся як кіраўнік. Ён дараваў гукану шмат якія слабасці і памылкі. Ідэальных людзей мала. Але ад гэтых гуканавых слоў яго скаланула. Тарасаў раптам убачыў, адчуў, зразумеў, чалавек гэты варожы яму па духу, па складу думак, па адносінах да людзей, па ўсім. І нельга яму паблажліва дараваць, яго трэба безлітасна выкрываць. Сергей Сергеевич сказаў спакойна, але з гнеўнай непрымірымасцю: ох, якой радасцю! Ты зрабіў бы іх правакатарамі і агентамі гестапа, ўсіх, нават Шыковіча, які быў у арміі. Гукан паперхнуўся кефірам. А ў гэты момант Яраш у фае палаца раіўся з Кірылам, які выканаў сваё абяцанне, з'явіўся паслухаць садаклад сябра. Антон Кузьміч выказаў сваю поясь, каб калегі не палічылі яго крытыку Гаецкай за акт помсты. Ён не хацеў бы змешваць асабістага з грамадскім. Шыковіч, які гадзіну гуляў па парку, любаваўся залатой восенню і абдумаў цікавы кампазіцыйны ход
для наступнага раздзела сваёй кнігі пра падполле, быў бадзёрым і ўзнёслым настроі. Ён бачыў, што Яраш хвалюецца, і як бы радаваўся гэтаму, хоць раз угледзець сябра ў хваляванні. Кірыла слухаў яго з іранічнай усмешкай, перапыніў нечакана для Яраша, сказаў з вясёлай жорсткасцю: «По-мойму, ты робішся талстоўцам». Яраш здзівіўся: у якім сэнсе? У гэтым самым сэнсе. Ты мяне здзіўляеш, падпольшчык, дыверсант Яраш. Навука яўна псуе цябе. Ты той прыклад, калі інтэлігентнасці замнога, а гэта таксама шкодна. Ды калі яна дала табе аплявуху, плясні яе 5 разоў, плясні так, каб іскры з вачэй пасыпаліся, нягледзячы на яе прыналежнасць. Ты так думаеш? Я так зрабіў бы. Тут няма чаго размяжоўваць асабістае і грамадскае. Пошукі фактаў пра падполле выклікалі ў Шыковіча гэты ваяўніча-наступальны настрой. Памяркоўны, ленаваты і ліберальны раней, ён здзіўляўся цяпер сам сабе. Адкуль бярэцца такая энергія, такі імпэт і рашучасць? Яраш не паспеў другі раз перабудаваць свой даклад, а таму гаварыў амаль не заглядваючы ў напісанае. Але гэта прыдало выступленню пафасную жвавасць і злосць да тых бюракратычных непарадкаў, якія мелі месца ў медыцынскім абслугоўванні. Ніхто з дэпутатаў не чытаў больш газеты, ніхто не кляваў носам, разоў колькі яго перапынялі воплескамі. Тамара Александровна кляла тую хвіліну, калі дала згоду заняць старшынскае месца. Сотні вачэй свідравалі яе. Яна бачыла ўсмешкі, розныя па сваіх адценнях, ад зларадных да спачувальных. Дасталося і выканкаму гарсавета. Гукан не глядзеў на Яраша, ён увесь час яўна і ўпотай глядзеў на Тарасава. Хацеў зразумець па яго рэакцыі, ці не ўзгадняўся садаклад з ім. Калі ўзгадняўся, тады ўсё ясна. Але было падобна, што многія факты сакратар гаркама чуе ўпершыню. Гэта трохі супакойвала Семёна Парфёнавіча. Расчырванелая, узрушаная Гаецкая ў наступны перапынак злавіла Яраша ў фае. Сказала ехідна, але зноў-такі дэманструючы перад людзьмі сваю блізасць з ім. Ведаеш, Антон, прымаўку? Смяецца той, хто смяецца апошні. Уяві сабе, Томачка, што ведаю, засмяяўся Яраш. Гукану гаркам даручыў прысутнічаць на станкабудаўнічым заводзе. Мітынг адбыўся ў апошні дзень з'езда. Заводскі двор, мора замасленых кепак, палінялых касынак, трыбуна, грузавік з адкінутымі бартамі была абстаўлена ў глыбіні двара. Рашэнне 20-го з'езда аб кульце Гукан прыняў параўнаўча спакойна. Была кароткая разгубленасць, але ні ў якім разе не спалох. Магчыма, усе іншыя пачуцці перамагла тады сенсацыйная цікаўнасць. За 5 год умацавалася перакананасць у тым, што культ сапраўды прынёс шкоду. І ён, Гукан,
зусім шчыра гаварыў пра гэта ў сваіх дакладах і выступленнях. І здавалася яму, гэтак жа шчыра змагаўся за адраджэнне ленінскіх норм кіраўніцтва і жыцця. Рашэнне гэтага 22-го з'езда ён таксама прыняў як заканамерную з'яву. Але калі на мітынгу першы ж пасля сакратара парткама Тарас Ганчароў нечакана прапанаваў знесці заводскі помнік, Семён Парфёнович неяк балюча скалануўся і спалохаўся. Не так даўно ён адкрываў гэты помнік. Ведаючы, што Ганчароў прыёмны сын Яраша, ён адразу падумаў: адна хеўра, анархісты. Яму варта было выступіць, ён не выступіў, не ведаў, што сказаць. Адпусціўшы машыну, пайшоў пехатой па вуліцах, якія забудоўваліся пад яго кіраўніцтвам. Ён падумаў пра гэта, што амаль увесь новы горад будаваўся пры яго ўдзеле, пад яго кіраўніцтвам. Ён заўсёды адчуваў сябе гаспадаром горада. Это надавала яму упэўненасці, сілы. І раптам цяпер адчуў, што ніякі ён не гаспадар тут. Але ад гэтага адчування яму зрабілася страшна. Упершыню ён не радаваўся рашэнням партыі. А ён жа заўсёды лічыў сябе самым верным яе сынам. Што ж здарылася, Семён Парфёнович? Што змянілася? Вось ад гэтага яму сапраўды стала страшна, аж кінула ў пот, хоць апошні кастрычніцкі дзень быў ужо амаль па-зімоваму халодны. Ён падумаў пра Шыковіча і Яраша. Падумаў неяк зусім інакш, чым думаў дагэтуль, без сувязі з гісторыяй, якую расказала Гаецкая, з учынкам Славіка, выступленнем Тараса. Ён пазайздросціў ім. Лёгка ім жывецца, калі што і неясна, незразумела, то пра другіх, а ў саміх іх, напэўна, ўсё ясна і ўсё проста. А вось ён, Семён Гукан, у самім сабе не можа разабрацца, хто і што ён, маленькі чалавек, радавы работнік. Ён раптам пачаў думаць пра сябе як пра зусім маленькага чалавечка. З якою радасцю ты зрабіў бы іх правакатарамі? Неправда, таварыш Тарасаў. Я нікога не думаю рабіць правакатарамі, хацелася крыкнуць яму на ўвесь горад. Дадому ён прыйшоў разбіты, з галаўным болем, хацелася легчы ў ложак, выклікаць лекара. Жонка яго, Вольга Романовна, старая і шчырая работніца ашчаднай касы, раней газеты толькі праглядала і чытала галоўным чынам фельетоны ці тыя матэрыялы, якія хто-небудзь перад гэтым параіў. А тут за вялікім сталом сядзела абкладзеная кіпамі газет. Гукан заглянуў цераз жончына плячо, вырваў вачамі абзац, другі. Захацелася яму шчыра, па-сямейнаму, без сведак, пагутарыць з жонкай. І яна, на яго думку, не надта разумная, аднак
па-жаночы чулая. За 30 год добра вывучыла яго, не аднойчы ў цяжкую хвіліну суцяшала. Можа, і цяпер зразумее, як нялёгка яму. Як табе, Оля, падабаецца ўсё гэта? Што? Ну, з культам. А што? Правільна. Не так трэба служыць народу, каб быць побач з Леніным, не ўзняўшы галавы, адказала жанчына. Семёна Парфёновича чамусьці ўзлаваў яе такі адказ і тое, што яна не адарвалася ад газеты. Разумныя вы ўсе пасталі заднім чыслом. Палітыкі ліпавыя, абед давай! Зачыталася. Здаралася, што раней ён гэта крычаў на яе ў маладосці. Але калі выраслі і раз'ехаліся дзеці, а ў іх пасівелі галовы, Семён многа год ужо такім тонам з ёй не размаўляў. Ольга Романовна здзівілася, пільна паглядзела на мужа. Яна не разумела яго, чаму ён у такой злосці, калі ўвесь народ радуецца. Спытала: што здарылася, бацька? Непрыемнасці? Яму зрабілася няёмка, ён памякчэў. Ніякіх непрыемнасцей няма. Стаміўся. У сэрца коля. Прымі валідол, паляжы, пакуль я згатую што-небудзь. Я сапраўды зачыталася. Ляжаць Семён Парфёнович не здолеў, лекара не выклікаў. Пахадзіў па 3 пакоях сваёй кватэры, пачытаў газеты, паглядзеў па тэлевізары канец нейкага замежнага кінафільма, нічога не зразумеў. Зноў вяртаўся ў думках да заводскага мітынгу. Ён не дапускаў думкі, што не згодзен з рашэннем з'езду. Не, ён згодзен. Але ўсё-такі здавалася яму нешта рабілася не так. Асабіста ён так не зрабіў бы. Вось хаця б з помнікамі гэтымі. Прыгадалася, што помнік на плошчы рабіўся ў першы год яго старшынства. Ён, гаспадар горада, прыклаў столькі энергіі. Было ўрачыстае адкрыццё, свята, мітынг. Ён казаў прамову, і прамова яго была адной з лепшых. Праўда, напісаць яе дапамог Шыковіч. Ён, гукан, пазваў, і той адразу ж з'явіўся, сеў за працу. Быў парадак. А цяпер той жа Шыковіч, сярэдні журналіст, паводзіць сябе бог ведае як, усё хоча перавярнуць дагары нагамі. Моцна кальнула ў сэрца, Семён Парфёнович прыціснуў руку да грудзей, быццам жадаючы падтрымаць яго сваё патрывожанае сэрца. Шыковіч пісаў дакументальную аповесць пра падполле. Але белая пляма, група інфекцыйнай бальніцы, моцна перашкаджала завяршэнню работы. Уласна кажучы, не было ніякай белай плямы. Пра гэтую групу ён ведаў цяпер больш, чым пра любую другую. Аднаго толькі не разумеў. Навошта гестапа спатрэбілася такая правакацыя з Савічам? Гэтага не разумелі многія, выказвалі сумненні. Яны злавалі Кірылу. Жыве яшчэ недавер да людзей. Хіба жывыя людзі, Сухадол, Зося,
не самыя лепшыя дакументы. Праўда, ніхто, акрамя хіба Гукана і Рагойшы, так адкрыта не паказваў, што не верыць іх расказам. Аднак недзе паміж радкамі выказванняў самых аб'ектыўных і шчырых людзей Шыковіч чытаў усё-такі Зося дачка, Суходол нейкая лекарка, да таго ж не такая ўжо актыўная падпольшчыца, старая жанчына, якая з-за склерозу і даўнасці магла шмат што наблытаць. Урэшце сам даследчык зразумеў, што не хапае яму той нітачкі, знайшоўшы якую можна разблытаць увесь клубок. Тут трэба было або шукаць гэтых кончыкаў ніткі, або секчы Гордзеяў вузел. Ён шукаў настойліва, упарта, ездзіў у цэнтральны партызанскі архіў, доўга сядзеў там, выкарыстаўшы свой адпачынак, шукаў падпольшчыкаў. Ох, каб яму далі магчымасць апублікаваць артыкул. Тады людзі, безумоўна, прыйшлі б самі. Тарасаў абяцаў, але ўсё чамусьці адцягваў. Шыковіч у адным памыляўся. Яму здавалася, што ўсёй гэтай справай па-сапраўднаму займаецца адзін ён. Ды яшчэ Яраш, і ўсё. Ён не думаў, што падполлем займаюцца многія людзі па розных лініях, у розных аспектах. Яго пошукі, магчыма, толькі з'явіліся тым каталізатарам, які паскорыў рэакцыю. Неўзабаве ён зразумеў гэта. У лістападзе ўжо, калі за акном лёталі белыя мухі, пазваніў Сербановскі. Кірыла даўно не бачыўся з капітанам і ўжо амаль страціў надзею, што той можа нечым памагчы яму. Сербановскі прасіў зайсці да яго заўтра. А сёння нельга? З нецярплівасцю спытаў Шыковіч. Не заўтра, в 11. Капітан за гэты час зрабіўся маёрам, вырас, але, здавалася, яшчэ больш схудзеў. Глыбей запалі вочы і як бы пабольшалі вушы. Адтапырыліся наперад, быццам чалавек насцярожана вслухоўваўся падманную цішыню. Вітаючыся, Шыковіч адчуў мазалі на яго далоні, успомніў пра хворую жонку і пашкадаваў гэтага засяроджанага і, відаць, упартага ў любой працы чалавека. Але Сербановскі нечакана выявіў даволі бадзёры настрой, добрую, амаль сяброўскую прыязнасць. Што маем новае, Кірыла Васильевич? Па групе чыгуначнікаў знайшоў гару новых дакументаў. Па групе Савіча Шыковіч развёў рукамі. Акрамя ўсяго іншага, гэтыя людзі здорава ўмелі маўчаць. Але, згадзіўся чэкіст, не дзеля ўласнай славы яны змагаліся і не думалі, што нам з вами прыйдзецца не спаць начамі, каб даследаваць іх дзейнасць. Не спыняючы размовы, маёр набраў нумар тэлефона, коротка загадаў: арыштаванага Дымара да мяне. Шыковіч устрапянуўся. Што-небудзь новае? Зараз пабачыце і пачуеце, усміхнуўся Сербановскі. Падняўся за стола, пацягнуўся, падышоў да акна, адчыніў фортачку. Як ваш сябра Яраш жыве? Шыковіч насцярожыўся. Ці не дайшла і сюды, у гэты старажытны будынак, плётка пра сувязь Антона з Зосей? Адказаў жартам: рэжа людзей без літасці. Мне Вагін расказваў.
Здорава ён выступіў на сесіі, малайчына. Але прыйшлося каму-нікаму пачухацца. Пастукалі ў дзверы. «Заходзьце!» — крыкнуў Сербановскі. Хутка ўзяў ад сцяны крэсла, паставіў на вугал стала з таго боку, дзе сядзеў сам, кіўнуў Шыковічы: «Сюды, калі ласка». Кірыла хутка перасеў. Ён чакаў убачыць у арыштаваным грамілу з бандыцкай мордай, а ўбачыў раптам у дзвярах старога, сівога, сухога, з пакорліва дабрадзейным выразам твару. Салдат з аўтаматам на грудях пачаў дакладваць. «Таварыш майор», — Сербановскі спыніў яго знакам рукі. «Пасядзіце ў калідоры». «Слухаюся, таварыш майор». Шчокнулі абцасы, бесшумна зачыніліся дзверы. Стары, як бы раптам успомніўшы, сарваў з галавы кепку. «Добры дзень, грамадзянін следчы». «Добры дзень», — адказаў Сербановскі, як быццам і ветліва, але Шыковіч адразу адчуў знявагу і агіду у яго голасе. Майор стаяў каля акна, залажыўшы рукі за спіну. Шыковіч упершыню убачыў яго такім высокім, стройным, паважным і нават гордым, магчыма, за сваю нялёгкую, але пакуль што вельмі патрэбную прафесію. Ва всякім разе ў гэты момант ён зусім быў не падобны на таго сутулага са змораным тварам капітана, якога Шыковіч некалі сустракаў на вуліцы і чамусьці не ўзлюбіў завочна, пакуль не пазнаёміўся, не пачаў разам працаваць. «Сядайце», — паказаў Сербановскі арыштаванаму на крэсла, што стаяла амаль пасярод пакоя. Стары цяжка ўздыхнуў, сеў. Майор прайшоў міма яго, зайшоў з другога боку стала на сваё месца. «Няўжо гэта дзядуля? Сур'ёзны злачынца», — думаў Шыковіч, разглядаючы арыштаванага. Такі бяскрыўдны твар, тонкія кісці, пальцы рук, як у музыкі. Няўжо з інтэлігентаў? Не, ёсць у ім нешта лакейскае, хутчэй афіцыянт які-небудзь. Сумеў агледзець мяне так, каб не сустрэцца позіркамі. Ацаніў касцюм. Сапраўды, сівы дзядуля прыкінуў па адзенню, хто гэты другі, цывільны ці пераапрануты чэкіст. Пазнаваць людзей па вопратцы ён умеў добра. «Грамадзянін», — Сербановскі як бы забыўся прозвішча і заглянуў паперы. «Дымар, Сокалаў, Беразоўскі». Я ўсё забываю, якое з гэтых прозвішчаў ваша сапраўднае. «Ну, Дымар, Дымар, Дымар!» раздражнёна праскрыпеў стары. Сербановскі ўскінуў галаву, сказаў: «Я прашу вас спакайней». «Да я спакойны, грамадзянін следчы, я ўжо спакойны». І раптам скіс, згорбіўся арыштаваны, нахіліўся, кранаючыся кепкай падлогі. «Чым вы займаліся да вайны, Дымар?» «Рабіў закройшчыкам у атэлье. У часе вайны трымаў сваю майстэрню кравецкую невялічкую. А яшчэ чым займаліся?» «Эх, грамадзянін, начальнік!» Ляпнуў раптам стары кепкай по падлозе, выпрастаўся, упершыню не хаваючы вачэй, паглядзеў на Шыковіча. «Не абрыдла вам цягнуць адно і тое ж па 10 разоў. Адказвайце на пытанні». «Ну, выконваў некаторыя заданні паліцыі», — адказаў Дымар. «Чые яшчэ заданні выконвалі?» «У СД не служыў», — крыкнуў арыштаваны.
Чаго не было, таго не было. Я ўсё вам сказаў. Нагаворваць на сябе мяне не прымусіце, чакайце, чакайце. Не прыкідвайцеся дурнем. Нам добра вядомы ўзаемаадносіны СД і паліцыі. І вам яны не горш вядомы. Якія канкрэтна заданні вы выконвалі? Прозвішча выпала ў Шыковіча з галавы. Эпізадычная асоба, яму трэба было ў працэсе запамінаць сотні розных прозвішчаў, беларускіх, расейскіх, нямецкіх. Але калі ён пачуў аб прафесіі гэтага чалавека, то адразу прыгадаў Ярашаў расказ. Не стрымаўся, звярнуўся да Сербановскага. Прабачце, Анатоль Борисович, як імя? Імя па бацьку арыштаванага. Адказвайце, Дымар. У вас же запісана. Пытаюць у вас. Назар Аверьянович. Гэты тып шпіёніў за Ярашам, сказаў Шыковіч маёру. Дымар зноў выпрастаўся, з неўразуменнем паглядзеў на Шыковіча, які задае пытанні зусім непрафесійна. Значыцца, не чакіст, не вышэйшы начальнік. Хто ж? Светка? Вы ведаеце Яраша? Спытаў яго Сербановскі. Не, адказаў здраднік. Такога прозвішча не чуў. Кузьма Клешч, пажарнік. Ведалі такога? Дымар на хвіліну задумаўся, непрыгожа пастарэчы, звесіўшы сківіцу, адчаго рот пераўтварыўся ў нейкую бесформенную шчыліну, потым як бы ўзрадаўся. Ах, Клешч, пажарнік, помню, прызнаюся. Меў заданне прасачыць за ім. Меў, але грамадзянін, начальнік, прашу запісаць гэта. Не выдаў, не выдаў, хоць раскусіў, што гэта за птушка. Арол! На высокай ноце, як бы з захапленнем выгукнуў стары шакал і раптам хіхікнуў. Гэта ж ён, Лучынскага! Фота яго пасля размножвалі. А я не выдаў. Добры чалавек, спадабаўся мне. Значыцца, жыве Кузьма Лешч? Клешч! Вось вам яшчэ факт, запішыце. Не выдаў я добрых людзей. Гэта запішам, сказаў Сербановскі, сапраўды старанна занатоўваючы всю размову. Яго проста такі прафесійна ўзрадавала, што Яраш ведае здрадніка, і на працэсе будзе такі аўтарытэтны сведка. Ад каго вы, Дымар, атрымалі заданне шпіёніць за Кляшчом? Всё ад таго ж Швагерова. А Лотке вы ведалі? Спытаў Шыковіч. Лотке? Немец? Першы раз чую. У той час, калі вы шпіёнілі за Ярашам, Лотке быў механікам у пажарнай. Я пажараў не тушыў. Нахабна і нечакана дзёрзка адказаў здраднік. Вы іх распальвалі, кінуў Сербановскі, запісаўшы і гэты дыялог. Нечаканыя адкрыцці далі новы матэрыял, новых сведкаў. У Шыковіча цудоўная памяць, у падполле ён улез грунтоўна, але ён, Сербановскі, ведае, што больш за ўсё зараз цікавіць пісьменніка. Дзеля гэтага і паклікаў яго сюды. Узяўшы з папкі пажоўклы аркуш з вучнёўскага сшытка, Сербановскі паказаў яго арыштаванаму. Вы пісалі? Ну, я.
зноў раздражнёна праскрыпеў Дымар. Маёр падсунуў аркуш да Шыковіча. Кірыла ўбачыў тую ж запіску начальніку следчага аддзела паліцыі пра Савіча, якую ўжо аднойчы Сербаноўскі паказваў яму. Ён? Ён. Паўмесяца адмаўляўся. Не хацеў прызнаваць ніякіх экспертыз, пакуль не выклікалі з далёкіх краёў таго, каму адрасавана запіска. Здраднік сядзеў, панурыўшы галаву, быццам і не слухаў, не чуў, пра што гавораць следчы і гэты другі незнаёмы. Грамадзянін Дымар, што вы можаце сказаць пра доктара Савіча? Што я могу сказаць пра Сцяпана Андрэевіча Савіча? Ён па-жаночы гаротна схіліў сваю маленькую сівую галаву на бок, паківаў ёй. Я магу толькі сказаць, што гэта быў залаты чалавек. Я 15 гадоў шыў яму касцюмы і паліто. Прымяраў на даму. І заўсёды выходзіў з гэтага дома начаставаны вось так. Дымар правёў далоняй па шыі. Дзіўна мяняліся інтанацыі яго голасу. То ён скрыпеў, як старая асіна, то сыпаў, як гарохам, то цягнуў павольна з амаль лірычнай задумлівасцю. І вы гэтак аддзякавалі яму? Не вытрымаў Кірыла. Здраднік закаціў вочы пад лоб, быццам намерваўся прачытаць пакаянную малітву. Всё зло ў свеце ад грошай. Хацеў выбіцца ў людзі. Ён цяжка ўздыхнуў. На смерці другіх? Спачатку Кірыла слухаў спакойна. Больш было прафесійнай цікаўнасці да гэтай быццам выкапанай пачвары, да таго, як ён паводзіць сябе і наогул да ўсяго працэсу допыту, чым абурэння, гневу. Але калі дайшло да Савіча, калі здраднік з цынічным прытворствам пахваліў нябожчыка, у Кірылы перавярнула ўсю душу. У яго не было выпрацаванага гадамі спакою Сербаноўскага. Яго прафесія дазваляла яму даваць волю сваім пачуццям. Ён адчуваў, як усё мацней і мацней грукае сэрца, аж пачало звінець у вушах. Ён зняў са стала рукі свае, каб яны былі далей ад цяжкага чарнільнага прыбора. Мабыць, маёр адчуў, што робіцца з ім, бо сурова сказаў арыштаванаму: «Давайте, грамадзянін Дымар, без філасофіі. Што дало вам падставы напісаць такую запіску? Чуццё? Я ты каб не ведаў Савіча, як аблупленага. Я ніколі не верыў, што ён шчыра служыць немцам. Ён заказаў мяне касцюм. Я на прымерках пачаў мацаць. Чым жа ён дыша? Даверліва расказаў яму пра зверствы гітлераўцаў. А ён кажа: мы самі вінаваты. І супраць партызан нешта сказаў. Савіч супраць партызан. Я падумаў тады: каго ты хочаш правесці, доктор Савіч? Ну і гніда, а? Кінуў Шыковіч. Здрадніку здрыгнуў, але тут жа натапырыўся, як певень, віскнуў: прашу не абражаць, я чалавек. Які ты чалавек? Ты горш вошы тыфуснай. Кірыла Васильевич, паківаў галавой Сербаноўскі.
калі да мяне будуць вось так, я не скажу больш ні слова. І Дымар надзьмуўся, ужо з інакшым выразам адвесіўшы сківіцу. Шыковіч толькі цяпер убачыў, што ўсе зубы у яго устаўныя. Ад гэтых зрабілася так брыдка, што Кірыла баяўся, каб не званітавала. Гэта вы засвоілі, сказаў Сербановскі, набіраючы нумар тэлефона. Алло, Швагерова да мяне. Паклаўшы слухаўку, паўтарыў. Свае правы вы засвоілі, сказаў Шыковічу. Аднойчы, калі ён вывеў мяне з цярпення вось так, як вас, і я павысіў голас, ведаеце, што сказаў гэты законнік? Можа, ударыць хочаце? А? Баіцеся, не той час. Ніколі, ні ў які час я не стаў бы пэцкаць рукі аб вас. Дымар. Брыдка. Шыковіч спытаў ужо амаль спакойна. Всё ж цікава, што вас прымусіла прадаваць людзей фашыстам? Лепшых людзей. Дымар заплюшчыў адно вока, быццам крыўляўся, як блазен, і не адказваў. Раскажыце, як вы сталі Беразоўскім, загадаў маёр. Здраднік заплюшчыў другое вока і звесіў сівую галаву на грудзі. Расказаў сам Сербановскі. Вам гэта павінна быць цікава, Кірыла Васильевич. Знішчыўшы дакументы на Дымара, ён сімуляваў прыступ эпілепсіі. Упаў на вуліцу ўвечары. У Куйбышаве гэта было. Так, Дымар? Натуральна, трапіў у бальніцу, апрытомніў, цап-мац, пуста ў кішэнях. Всё нібыта вычысцілі, дакументы, грошы, гадзіннік, прозвішча Беразоўскі Сергей Петрович, падавецца з бальніцы, атрымаў новы пашпарт. Хутка асталяваўся ў Вольску. Лепшым краўцом лічыўся ў рабочых цэментавых заводаў. Дымар на міг падняў галаву, і дзіўная усмешка скрывіла яго бяскроўныя вусны. У пакоі, атрымаўшы дазвол, увайшоў каранасты барадач у ватоўцы у высокіх юхтовых ботах. Постаць яго, хада, рукі выдавалі чалавека фізічнай працы. Можа, таму недарэчнымі і непатрэбнымі здаваліся акуляры на яго барадатым шырокім твары. Шыковіч угледзеў, з якой нянавісцю зірнуў на дзябёлага барадача мізэрненькі Дымар. Швагераў, былы следчы паліцыі, прывітаўся і дысцыплінавана пачакаў каля парога, пакуль Сербановскі не паказаў яму, куды сядаць. Ну, чым вы займаецеся? Спытаў маёр. Аглядаю горад. Які горад вырас, які горад! І ўздыхнуў на поўныя грудзі, не то ад захаплення, не то шкадуючы, што горад збудаваны без яго. Горад песня, згадзіўся Сербановскі. Песня? О, гэта вы добра сказалі. Швагераў, не здымаючы акуляраў, выцер чыстай хусцінкай вочы. Скажыце, Швагеру, што даносіў вам Дымар пра Кузьму Кляшча? Падследчы насцярожана павярнуў галаву да сведкі. Швагераў задумаўся. Я вам напомню пра таго хлопца, які пакараў Лучынскага. А, пра Яраша? Скажыце,
адкуль вы ведаеце яго сапраўднае прозвішча? Пасля таго здарэння хутка ўстанавілі, што ніякі ён не клешч, а студэнт медтэхнікума Яраш. Вся паліцыя была паднята на ногі, каб знайсці яго. Хочаце ведаць, у каго ён хаваўся? У доктара Савіча. Кашлатыя бровы Швагерова варухнуліся ад здзіўлення. А Дымар каўзануўся на крэсле і праскрыпеў: «Пра кляшча я нікому слова не сказаў». Швагераў паківаў галавою. Мне пра Яраша ён не гаварыў. Швагераў, я не хачу вам лішні раз напамінаць, што значыць для вас шчырасць і сумленнасць, таварыш маёр. За сваю віну я 15 год меў. Нядаўна пачаў жыць нанова. Адчуў сябе чалавекам. Вы чыталі мае характарыстыкі. Дык няўжо вы думаеце, што буду я цяпер выблытваць гэтага павука? Сам ты павук! Агрызнуўся Дымар. Быў. Спакойна згадзіўся Швагераў. Але цяпер стаў чалавекам. Вы ведалі, Сербановскі глянуў паперы, Лотке, механіку пажарнай быў перад здарэннем з Лучынскім. Лотке? Швагераў хмыкнуў. Якіх толькі прозвішчаў яго не было. Гэта Ганс Крафт, каланіст з Украіны, шпіён. Агент СД? Безумоўна. Дымар быў знаёмы з Крафтам? Не, не быў. Не ведаю ніякага Крафта, паспяшаўся адмовіцца стары правакатар. А, по-мойму, быў, сказаў Швагераў. Нешта мне прыпамінаць, што калі ты шыў мне касцюм, Крафт таксама прыйшоў на прымерку. Тады ён быў у форме чыгуначніка. Мала каму я шыў, усіх ясна, перапыніў Сербановскі. А цяпер паўтарыце коротка свае паказанні па справе з Савічам. Швагераў зразумеў, што паўтарыць трэба для гэтага другога, незнаёмага яму чалавека ў цывільным, і павярнуўся да Шыковіча, пачаў расказваць яму. Савіча мы лічылі надзейным, вядома, для новага парадку. Многія дзеячы выклікалі падазрэнні, ён не. І раптам яго запіска кіўнуў на Дымара, потым на стол, тая, што ў справе. Я ведаў яго манеру, зноў кіўнуў на свайго былога сябра. Там, дзе непэўна, ён гаварыў вусна, дзе пэўна, заўсёды пісаў, каб пакінуць дакументцік, відаць. Хлусіш, праскрыпеў Дымар. Навошта ж мне хлусіць? Я нават разгубіўся, прызнаюся, было жаданне самому злавіць такога сама, як доктар Савіч. Падзяка, грошы, кар'ера, няхай яны спрахнуць. Мы ж там адзін аднаму не верылі, адзін аднаго хаваліся, каб перахітраваць, вырвацца ўперад. Але пабаяўся я сам. Вялікая адказнасць, куды мне начальніку сказаў. Той, помню, таксама разгубіўся. Калі, кажа Савіч, з імі, з нашымі, значыцца, з партызанамі. Нікому, кажа, з нас не будзе веры ад СД. Уцячэ Савіч, труба будзе нам. Узяць яго без доказаў таксама не лягчэй. Адным словам, ламаў галаву начальнік. Мне нічога не даручыў,
хоць справай з медыкаментамі займаўся я. Але мы яшчэ раней дамовіліся весці яе, як звычайную крымінальную. Гэта, ведаеце, куды прасцей. Крымінальнымі справамі менш цікавіліся. Хто з іх данёс у гестапа? Ён, зноў ківок у бок Дымара, ці начальнік паліцыі? Гэтага я не ведаю. Сам ты, сам данёс! Раптам закрычаў Дымар. А цяпер хочаш зваліць на мяне? Хочаш быць чыстенькім? Не выйдзе! Не, я не чыстенькі. Але я ў 44-м прыйшоў з лесу. Вось я, судзіце. А ты? Дзе быў? Не я пачаў шпіёніць за Савічам. Я наогул ні за кім не шпіёніў. Я вёў справы як следчы. Па сутнасці, заўважыў Сербановскі. Швагераў зноў павярнуўся да Шыковіча. Натуральна, што Савічам занялося само гестапа. Не паспелі мы агледзецца, як усё здарылася. Пасля я даведаўся, што ў дзень налёту і смерці доктара гестапа стала вядома, што ў яго хаваецца прадстаўнік партызанскага штаба. Ад каго? Якім чынам яны даведаліся пра гэта? Ніхто мне не сказаў. Але, безумоўна, гэта паскорыла развязку. У паліцыі казалі, што Савіч адстрэльваўся. Сапраўды, былі забіты 2 гестапаўцы і 3 ці 4 ранены. Забілі Савіча. Ці сам застрэліўся? Пра гэта маўчалі. Хто мог разявіць рот, калі афіцыйна было аб'яўлена, што доктара забілі партызаны? Пасля нашаму начальніку расказаў п'яны ад'ютант фельдкаменданта лейтенант Крэйман, што ў часе аперацыі доктар яны назвалі гэта цэлай аперацыяй. Машыны гестапа былі абстраляны з суседняга саду з аўтаматаў. Відаць, тады і былі забіты і ранены гестапаўцы. Мяркую, што гэта і навяло іх на думку аб'явіць, што Савіч забіты партызанамі. Вы пыталіся, навошта трэба было акупантам такая правакацыя? Я так думаю, баяліся прыкладу. Калі агласіць, што 60-гадовы доктар, кіраўнік аддзела гарадской управы, вёў актыўную барацьбу, як бы гэта ўзняло дух падпольшчыкаў і ўсіх патрыётаў, а так, наадварот, магло дэмаралізаваць тых, хто быў звязаны з Савічам. Па гэтай справе я ведаю яшчэ, што лекар інфекцыйнай бальніцы Вакулава, паправіў Шыковіч. Мне добра помніцца, што начальнік сказаў Акулава. А можа і не так. Столькі прамінула год. Дык вось гэтая жанчына ў калідоры гестапа па дарозе на допыт ці з допыту спрабавала вырваць у канваіра аўтамат. Вядома, была застрэлена на месцы. Мабыць, гэтага яна і хацела. Такі выпадак быў не адзіны. Скатаваныя людзі кідаліся на аўтаматы. Швагеру, чаму ў вашых паказаннях на працэсе пра Савіча нічога не сказана? Ні следчы, ні суддзі, пэўна, не надалі запісцы ўвагі і не націскалі на гэты факт. А каму, грамадзянін начальнік, хацелася браць на сябе лішнюю справу? Каб атрымаць вышку? Военны час, военны трыбунал. Маё шчасце, што я сам
з'явіўся. Шыковіч спытаў пра другія групы, пра правалы, хто вінаваты, хто выдаў. Дымар маўчаў, Швагераў адказваў ахвотна і, здавалася, шчыра, але не без хітрасці, стараючыся так падаць усё, каб нідзе не ўблытаць сябе. А вядома, што паліцыя агульнага парадку крымінальнымі злачынствамі займалася, між іншым, і ў большасці выпадкаў забойцаў, рабаўнікоў, зладзеяў рабіла правакатарамі, агентамі. Галоўная дзейнасць паліцыі, у тым ліку і следчага аддзела, была скіравана на выкрыццё савецкіх патрыётаў, на дапамогу гестапа і СД. Таму былы следчы з надзвычайнай асцярожнасцю абыходзіў небяспечныя мясціны. Але Шыковіч і Сербановскі ведалі значна больш, чым думалася Швагеру. Мелі магчымасць супаставіць факты, параўнаць яго паказанні з іншымі крыніцамі. Што-нішто ён усё-такі праясніў і ўдакладніў. Раскрыў, напрыклад, структуру і метады шпіянажу, даўшы Кірылу новы матэрыял для кнігі. Калі нарэшце арыштаванага адвялі, а сведка пайшоў чакаць вырашэння свайго лёсу, застанецца ён толькі сведкам ці сядзе на лаву побач з агентам, Сербановскі сказаў: «Вось цяпер, я думаю, ніхто ўжо не затрымае ваш артыкул. Вставляйце запіску, карыстайцеся пратаколам допыту і друкуйце, толькі назву прыйдзецца мяняць. Думаю, што больш не існуе пытання, хто ж такі доктар Савіч. Асабіста для мяне яно даўно не існавала, але патрабаваліся доказы. Дзякую вам. Няма за што. Святы абавязак. Як вам удалося выкапаць гэтага дыназаўра? Няхай гэта застанецца нашай прафесійнай тайнай. Яны хорашам, з разуменнем усміхнуліся адзін аднаму, як два добрыя сябры, якія агульнымі сіламі зрабілі карысную справу. Хадзем да Зосі. Я люблю прыносіць людзям добрыя весткі. Яраш, надзвычай узбуджаны расказам пра Дымара, хадзіў па сваім кабінеце, прыгадваў паводзіны агента, калі той сачыў за ім, выкрываў філасофію здрады. Нечаканая прапанова Кірылы захапіла яго знянацку. Да Зосі? Ён спыніўся каля акна і як бы раптам патух. Вся яго магутная і прыгожая постаць у чорным світары ў нейкім міг зрабілася каржакавата нязграбнай. Ён згорбіўся, выгнуў шыю, быццам убачыў нешта незвычайнае ў белай ваце паміж рамамі. Няўжо баішся? Укалоў Кірыла без злоснага намеру. Яраш крута павярнуўся да сябра. На твары яго з'явілася пакутлівая грымаса. Я даў клятву Галі. Ох, людзі добрыя, ну да чаго мы дажылі? Я ніколі не парушаў сваіх клятваў. Голас Антона Кузьміча упаў да шэпту. Кірыла ўзлаваўся, падхапіўся, адскочыўшы ад крэсла, як гумавы мяч,
пакаціўся да кніжных палей, што займалі ўсю сцяну, загрымеў на поўны голас, забыўшыся, што ў суседнім пакоі Наташа. Ты прабач, я паважаю клятвы, паважаю Галіну, але калі на кожны бабскі капрыз не будзе жыцця. Яраш знясілена апусціўся у тое ж мяккае крэсла, дзе толькі што сядзеў Шыковіч, выцер далонямі твар. Кінь ты. Я сам ведаю. Але калі не хапае розуму, я ўжо казаў табе, звычайнай інтэлігентнасці. Ну што рабіць, скажы, інжынер душ. Пасля прымірэння Галіна вырвала ў яго гэтую клятву, што ён ніколі больш не наведае Зосі. Ён пакляўся з бяздумнай лёгкасцю, абы замацаваць прымірэнне, бо бачыў, як цяжка перажываюць разлад дзеці. Пасля зразумеў, што такая клятва абражае яго. Хіба ён у чым вінаваты? Магчыма, у яго і не было б патрэбы і ахвоты заходзіць больш да Зосі, а цяпер яму рабілася брыдка за ўласную слабасць і бязвольнасць. І часта хацелася пайсці да Зосі на злосць жонцы. Дзіўна, што жаданне такое мацнела з кожным днём. Ён змагаўся з ім, ён сумленны чалавек і сапраўды ніколі не парушыў свае клятвы. Урэшце, справа не ў клятве. Ён проста вышэй за ўсё гэта і не дазволіць, каб подласць плеткароў і жончына неразумнасць давялі іх да разрыву. Што было б трагедыяй. І для іх абаіх яшчэ большай для Віктара і Наташы. Так ён думаў. Але ад гэтай лагічнай разважлівасці не рабілася лягчэй. Ён мог усё дараваць, але нічога не дараваў сабе. Памылак, слабасці, неразумных слоў, непатрэбных учынкаў. У той міг ён пазайздросціў Шыковічу і ўзлаваўся за гэта на сябе і на яго. Кірыла раптам спыніў разважанні, які ён было пачаў аб ролі мужа у выхаванні жонкі. Мабыць, ён адчуў, што сябру непрыемна і цяжка выслухоўваць гэта. А можа, упершыню адчуў непавагу да таго, кім захапляўся, хаваючы сваё захапленне за кепліва-жартаўлівымі словамі. Яшчэ ўлетку на дачы ён неяк сказаў пра Яраша: такі вялікі і такі маленькі перад жонкай. Это быў жарт. Аднак, магчыма, падсвядома хацелася, каб яго лепшы сябра і герой быў вялікі ва ўсім. Зашпіліўшы верхні гузік на сародцы і падцягнуўшы гальштук перад чорнымі тамамі энцыклапедыі, Шыковіч грубавата сказаў: чорт з табой, пайду адзін, і рушыў да дзвярэй. В суседнім пакоі зірнуў цераз Наташына плячо ў кнігу, якую дзяўчынка чытала, дакрануўся далоняй да яе белых шаўкавістых валасоў. Яна глянула на яго і усміхнулася вінавата, як бы просячы за штосьці прабачэння. Можа, за тое, што падслухала іх размову, ці, можа, за бацькаву нерашучасць. Кірыла апранаўся ў калідоры. Калі выйшаў Антон, ён таксама пачаў моўчкі апранацца. Праз адчыненыя дзверы Наташа глядзела на бацьку зухвалай і страхам, нібы несла адказнасць
за яго ўчынкі. На дворе добра прымарозіла, у паветры кружыліся сняжынкі, але асфальт вуліцы быў сухі і шэры, у цьмяным святле ліхтароў. Пабялелі толькі лункі каля ліп і каштанаў. Шыковіч даўно ўжо прыкмеціў: у іх горадзе найбольшы рух на тых вуліцах, што ідуць паралельна цэнтральнай, а на тых, што перасякаюць яе, нават у нядзелю ціха і бязлюдна. Хоць гэта, бадай, самыя прыгожыя вуліцы, нешырокія, зялёныя, утульныя, асабліва іх кароткія ўчасткі ад Савецкай да ракі. Шыковіч любіў гэтыя вуліцы, любіў гуляць па іх. Яны ішлі не спяшаючыся. Звычайная рабочая хада ў Яраша такая, што побач з ім трэба ісці ў подбег, каб не адстаць. А тут ён ішоў на дзіва павольна. Магчыма, ўсё яшчэ вагаўся. Яны як бы знарок забыліся, да каго і з якой прычыны ідуць. Што, аднак, ты думаеш рабіць з дачай? Поеду, раскладу пасярод кабінета касцёр, пагрэю вочы, асалода на ўсё жыццё. Не вярзі лухты, Кірыла. А як інакш ты яе знесеш за месяц? Куды? 3 дні назад яны атрымалі рашэнне аблвыканкама, у якім ім прапаноўвалася ў месячны тэрмін знесці дачу. Матывы? Зямельны ўчастак, адведзены райвыканкамам, незаконна. Яраша гэтая бюрократычная паперка здзівіла, пакрыўдзіла і расстроіла. Кірылу абурыла. Гука на ўход канём, адразу здагадаўся ён. Але ж гэта не яго сфера. Ой, ты наіўны чалавек, доктар. Навошта яму? Даць нам лішні клопат, выбіць з нармальнай каляіны, адцягнуць увагу, абвінаваціць у прыватна-ўласніцкіх тэндэнцыях. Зусім нядрэнна прыдумана. Заадно паказаць сваю прынцыповасць і непрымірымасць да перажыткаў. Але як маглі прыняць такое рашэнне, не пагаварыўшы нават з намі? Быццам бы мы з табой дармаеды нейкія, перажываў Яраш. Яны хадзілі ў выканкам. Іх ветліва прымалі, выслухоўвалі, спачувальна паціскалі плячамі. Здавалася, ніхто нічога не ведае, толькі намеснік старшыні Мухля чамусьці ўзлаваўся. А што вы хацелі, таварыш Шыковіч? Будаваць асабнякі, калі людзі не маюць яшчэ звычайных кватэр? Вам волю дай, палову калгаснай зямлі захопіце. Кірыла таксама ўзлаваўся. Ясна. Значыцца, ты хапуга і спекулянт, доктар Яраш, сказаў ён сябру, які панура маўчаў, барабанячы па замку партфеля. Мухлю стала няёмка перад Ярашам. Ніхто так не думае, не кідайце са словамі, Шыковіч. Мы абавязаны былі паправіць райвыканкам. Іншым чынам гэта нельга зрабіць. Падумаем, пастановы часам адменьваюцца. Але пастанова не адмянілася. У той дзень яны атрымалі напамінак з раёна, на зямлі якога стаяла дача. Райвыканкам скасаваў сваё 3гадовай даўнасці рашэнне аб адводзе ім зямельнага ўчастка. Абжытая будыніна не мела права стаяць на зямлі.
Ад злосных жартаў Кірыла паступова перайшоў да менш злоснай сур'ёзнасці і разважлівасці. Днямі бюро гаркама займалася майстэрнямі для мастакоў. Абавязалі гарсавет знайсці патрэбныя памяшканні. А я сам за сумленна запрацаваныя грошы збудаваў сабе майстэрню. Мне не дача патрэбна, мне трэба цішыня. Ён гаварыў гучна, размахваў рукамі, прахожыя азіраліся на яго, як на п'янага. Захапіўшыся, ён не заўважыў, што той, каму ён усё гэта гаворыць, бадай не слухае яго. Яраш раптам страціў цікавасць да гэтай дачнай праблемы, і яму стала ўсё адно. Што будзе з іх дачай? Няхай хоць сапраўды Кірыла распальвае там касцёр. Калі падыходзілі да дома, дзе жыла Зося, Антона Кузьміча панавала незразумелае хваляванне. Такога пачуцця ён не ведаў уже даўно. Магчыма, з гадоў юнацтва. Было радасна і боязна. Амаль страшна, аж халадзела пад сэрцам. Ён прыслухаўся да сябе, каб зразумець, што гэта, і не мог зразумець. Боязь жонкі? Але адкуль гэтая радасная нецярплівасць, як у юнака перад першым спатканнем? Дзіўна. Можа, яму неёмка перад Машай, якая, напэўна, будзе там. Не, неправда, што пачуцця такога ён не ведаў 100 год. Яно ўжо неяк з'яўлялася і, здаецца, зусім нядаўна. Калі? З якой прычыны? Нешта знаёмае, блізкае і адначасова далёкае, забытае, пэўна, адно парушана душэўная раўнавага. Кім ці чым? Многа год ён меў той спакой, упэўненасць, што нараджаюцца ад веры, ад пераканання ў карыснасці сваёй дзейнасці, ад пазнання людзей з'яў ва ўсёй іх дыялектычнай складанасці. Былі, безумоўна, хваляванні перад цяжкімі аперацыямі, перад нараджэннем дзяцей, у часе іх хваробы, пасля сварак з жонкай, ад яе беспадстаўнай рэўнасці. Але ўсё гэта было проста і ясна, як божы дзень. Яно ядналася адным акрэсленым паняццем — быццё. А гэтае хваляванне не падобна ні на адно з тых ранейшых. Ён спытаў у Кірылы: «Ты не баішся, што наш візіт падмацуе плёткі? А ты баішся ўсё-такі?» «Баюся», — прызнаўся Яраш, каб хоць чым-небудзь вытлумачыць свой душэўны стан. «Ты ж ведаеш Галіну. Ты проста дрэнна выхаваў яе. Ідэаліст. Вось ты хто. Хірург-ідэаліст, унікальная рэдкасць. Мае сталічныя калегі, якія пішуць слязлівыя вершы, у 100 разоў больш практычныя і зацвярдзелыя. Каб я напісаў, што былы падпольшчык, славуты хірург, так заціснуты жончыным абцасам, траплоты, абараняй свае тэндэнцыі. Але май на ўвазе, што я думаю аддаць сваю палавіну нашаму прафсаюзу пад летні дзіцячы сад». Шыковіч сігануў наперад, зазірнуў знізу ўгору сябру у твар, каб пераканацца, сказаў той сур'ёзна ці жартам:
Яраш глядзеў далеч, некуды ў канец вуліцы, быццам хацеў нешта разглядзець у святле цьмяных ліхтароў. У нас розныя прафсаюзы. Не памірацца. У іх аднолькавыя характары. Шыковічу спадабаўся ўласны жарт, і ён засмяяўся. Яраш таксама хмыкнуў. Ім адчыніла Маша. Ох, вы? Здзівілася яна, калі ласка. Аднак не адступала ад дзвярэй, не прапускала іх, быццам хацела адцягнуць час і даць некаму схавацца ці замясці нейкія сляды. Шыковіч нахіліўся і жартаўліва нырнуў пад яе руку, якой яна ўсё яшчэ трымалася за адчыненую палавіну дзвярэй. Няўжо плётка дайшла і да яе, амаль са страхам падумаў Яраш. Маша збянтэжана адступіла, і ён нерашуча ўвайшоў у калідор. З пакою выйшла Зося. Яраш не бачыў яе больш за месяц. За гэты час яна яшчэ больш памаладзела, папрыгажэла, у добра скроеным сінім плацці, з двух'яруснай прычоскай куклай, расчырванелая. Яна мела амаль элегантны выгляд. Як лёгка жанчыны харашэюць. Зося выявіла шчырую радасць, бянтэжанасці ў яе не было ні кроплі, яна сказала надзвычай проста: якія вы добрыя, што не забываеце нас. Хоць зрэдку заглядваеце на аганёк, распранайцеся, у нас ёсць чай. Але праз адчыненыя дзверы Яраш убачыў у пакоі Тараса. Хлопец сядзеў за нізкім сталом, застаўленым чайным посудам. Услухоўваўся ў галасы і крыху дзіўна ўсміхаўся. Хоць Яраш ведаў, чаму ён тут, і ў душы ўхваляў яго выбар, абы толькі сур'ёзна, але нечаканая сустрэча з сынам тут, у Зосі, збянтэжыла яго, магчыма, нават больш, чым Машу. Ён адчуў сябе як бы ў нечым вінаватым. Што сказаць Тарасу, калі зойдзе ў пакой? Як будзе паводзіць сябе Тарас? Прыйдзецца прасіць яго, каб не прагаварыўся дома, а то зноў будзе скандал. Ад гэтай думкі зрабілася да балючасці непрыемна тое, што ён вымушаны рабіць з гэтага бязвіннага наведвання тайну. Уніжала, абражала, а ўніжэнне для яго, гордага і незалежнага, было самай страшнай карай. Яраш пашкадаваў, што прыйшоў сюды. Грукат крана над галавой быў для Славіка цяпер як нечаканы гром для забабоннага грэшніка. Ён уціскаў галаву ў плечы, палахліва азіраўся, і калі плыла цяжкая дэталь, адступаў, а той зусім хаваўся за высокія станіны. Ён баяўся падняць вочы вышэй крука, да шкляной будкі, у якой сядзела кранаўшчыца, дзятлік з востранькім носікам і вострым чубком, бо сваю чырвоную касыначку ненька заўсёды чамусьці абпінала домікам, адчаго твар яе яшчэ больш завострываўся. Славік баяўся сустрэчы з ёй. Кран панёс да упаковачнай гатовы станок. Яго ўрачыста суправаджалі кіраўнікі цэха і амаль уся Тарасава брыгада, акрамя Славіка і Генрыха. Яны былі заняты другім станком, прыладжвалі зманціраваны электрыкамі праграмны вузел.
Гэтую тонкую, складаную і марудную работу заўсёды браў на сябе будучы інжынер. А ў Славіка гэта была апошняя стадыя вучнёўства. Набліжаўся экзамен на разрад, і трэба было хоць збольшага ведаць зборку ўсіх вузлоў. Усунуўшы галовы ў люкі тумбы, яны падганялі шчапленне электрамотора з перадачай аўтаматычнага з'ёмшчыка дэталей. Разгружаны кран вяртаўся з лёгкім гулам, ён ляцеў па доўгім пралёце цэха з хуткасцю цягніка. Звінелі шыбы, дрынчалі незамацаваныя дэталі і ключы на станку. І раптам усё сціхла. Кран спыніўся, замёр. Славік упусціў гайкі, якія падаваў Генрыху. Спіной сваёй, што вытыркала з-пад станка, ён адчуў, што цяжкі круг павіс якраз над ім. Больш таго, ён адчуў позірк Ніны. Яна высунулася са сваёй шкляной будкі і глядзіць на яго. Славік уціснуўся глыбей пад станіну, хацелася ўсяму залезці ў вузкі люк, схавацца, ператварыцца у электравузел, каб рухаць станок, а самому нікому, нікога не бачыць, нічога не адчуваць. Не раз за сваё нядоўгае жыццё ён чыніў шкоду. Здаралася, што колькі дзён жыў з бояззю кары, але ніколі яшчэ у яго не было такога страху. Агіднае і цяжкае пачуццё. Яно скавала ўсю яго істоту, і яно як невылечная хвароба, як рак, пра які чалавек ведае, і нічога не можа зрабіць для свайго ўратавання, толькі слухае, чакае, калі, як ён праявіць сябе і нанясе апошні ўдар. Станок уздрыгнуў, як жывая істота. Кран паволі рушыў далей. Славік стояна ўздыхнуў. Генрых сказаў: «Пасвяці сюды». Славік падняў вышэй пераноску, ад яркага святла якой слязіліся вочы. Генрых кінуў на яго кароткі позірк і рухамі штукара пачаў мацаваць маленькія гаечкі. Недасведчанаму чалавеку, які бачыць станок толькі звонку, можа здацца, што такая аграмадзіна складзена з адных вялікіх і цяжкіх дэталей. Так у пачатку здавалася і Славіку. А тут ёсць дэталькі, не большыя за гадзіннікавыя, асабліва ў электраабсталяванні. Між іншым, гэтая складанасць і прываблівала няўрымслівага хлопца. Каб усё было проста і аднастайна, як яму ўяўлялася па школьнаму знаёмству з заводамі, адно і тое з хвіліны ў хвіліну, з дня ў дзень, то, напэўна, даўно ўсё абрыдла б. А на зборцы заўсёды нешта новае. «Што ў цябе з Нінай?» — спытаў Генрых, працягнуўшы руку па гайкі і пракладкі. Рабро станіны здушыла Славіку грудзі, пракладкі прыліплі да потнай далоні. Нічога. Ходзім у кіно». «Ты ж не любіш яе». Хіба нельга так? Як так? Разам працуем, разам гуляем. Я сам, стары, раней глядзеў на дзяўчат несур'ёзна. Нібы яны для адных танцулек створаны. З Нінкай нельга так, май на ўвазе. Яна не такая, як тыя. У яе ўсё сур'ёзна. І планы яе сур'ёзныя і простыя, выйсці замуж, нараджаць дзяцей. Некаторыя моднікі фыркаюць мешчанства. Ёлупы, схіліце галовы. Это жыццё ў яго натуральным выглядзе. Самі вы, мешчане.
Чаму ён гаворыць гэта мне, няўжо ведае? У вочы б яму глянуць. Але зайчыкі ад яго прафесарскіх акуляраў сляпілі, і Славік, што той трусік перад кобрай. Толькі вушкамі варушыў. Куды знікла дасціпнасць, кіткасць? Ты мне слова, я табе 10. Ён, акулярысты чорт, здаецца, працуе, азіркае, всё бачыць. Разбіць пераноску ці што, быццам незнарок. Нарэшце Славік скінуў чары, выскаліўся. Думаў, хоць адзін чалавек як чалавек, а ты як Ходас і Тарас, маралісты. І завыў у вантробе станка: сумна жыць, Генрых. Ён неаднойчы хіліў варэніка на свой бок. Вось такімі жартамі. У яго і Косці найлепшае пачуццё гумару. Думаеш, калі сапсуеш камусь жыццё, табе стане весялей? А каму я псую? Ды пайшлі вы ўсе! Хвілін праз колькі Тарас накіраваў яго ў склад па дэталі. Славік напусціў на сябе такую бестурмотнасць і весялосць, каб нікому і ў галаву не ўлезла, што ў яго штось нядобрае на душы. Ён ішоў паміж станкамі, як па лесе, насвістваў, і раптам за станка яна. Нінка, носік чырвоны, вочы злыя. Славік. Ён спалохана азірнуўся. Такая цана тваім словам. Дзе твае вочы бессаромныя? Цяпер табе нічога не трэба? Ведай жа. Або на сябе рукі налажу, або цябе станінай прыдушу. Цяпер мне ўсё адно не жыць. Яна ўсхліпнула. А побач за станком галасы, здаецца, начальніка цеха. Славік схапіў яе за руку. Ну чаго ты, дурная, от дурная. У мяне проста часу няма. Я на падрыхтоўчыя курсы ў політэхнічны паступіў. Кожны вечар. Добра, сёння. Ішоў знаёмы рабочы, і Славік, узрадаваны, пакінуў дзяўчыну і закрочыў побач з ім. Расказваў новы анекдот. Хацеў смяяцца, выціскаў сябе смех, бо ўсё скаваў страх. Новы, невядомы. Ох, жорсткае жыццё. Ніякай радасці і гэтулькі пакут. Ён праклінаў той час і міг, калі яму прыйшла ў галаву гэтая дзіўная думка пазабаўляцца з ёй, адпомсціць за свой спалох у першы дзень. Месяц ён вадзіў яе ў кіно, ў тэатр і гаварыў, пра ўсё на свеце ён ведаў. Заходзіў проста ў інтэрнат, пакідаючы ў строгай каменданткі свой заводскі пропуск. Сяброўкам яе па пакоі ён падабаўся. Весёлы. Адны, праўда, папярэджвалі: ой, глядзі, Нінка, загаворыць ён цябе. Другія падбадзёрвалі: хапай, Нінка, на ляту, закруці яму галаву, чаго на свеце не бывае. Унь, Лідка за інжынера выскачыла, цяпер вітацца зараза не хоча. Яна ведала, што не вызначаецца прыгажосцю, але дзявочае сэрца перамагло розум, нараджаючы адвечную наіўную ілюзію. Хіба адны прыгожыя падабаюцца? Славік пакарыў тым, што не саромеўся паказацца з ёй на людзі. У кіно, ў тэатры, знаёміў са сваімі знаёмымі, прыгожа апранутымі хлопцамі і дзяўчатамі, і рабіў гэта, здавалася ёй, з гонарам. Для простай дзяўчыны
якая была яшчэ ў палоне вясковых уяўленняў, гэта з'яўлялася найвышэйшым доказам яго кахання. Магчыма, было і другое, цяга чалавека, які жыў у беднасці і нястачы, да прыгажэйшага, вышэйшага, лепшага. У тую нядзелю ён з'явіўся ў інтэрнаце раніцай і запрасіў яе на дзённы сеанс. А калі выйшлі з кіно, прапанаваў зайсці да яго дадому. Нінка на міг сумелася, але не ўтрымалася ад спакусы паглядзець, як ён жыве. Увогуле, як жыве пісьменнік? Хіба гэта не цікава? Адначасна мільганула патаемная дзявочая думка, што хлопец хоча паказаць яе сваім бацькам. Славік не прызнаўся, што дома нікога няма. Бацькі разам з ярашамі паехалі на дачу садзіць нейкія адмысловыя дэкаратыўныя кусты, па якія стары конь ездзіў ажно на ўкраіну. Іра з курсам у калгасе паехалі выбіраць бульбу. Славік адчыніў дзверы і сам здзівіўся, што ў кватэры ніводнай душы жывой. Ён паказаў ёй бібліятэку, бацькавы кнігі, потым уключыў радыёлу і ўсё ставіў нерасейскія пласцінкі. Пад гукі прыгожай і незразумелай музыкі выставіў на стол доўгую і тонкую пляшку, таксама не нашу. Віно Нінцы не спадабалася, кісляціна. Але яна ведала, што ўсе інтэлігенты п'юць чамусьці кіслае, а не смачнае салодкае віно, а таму асушыла 2 высокія келіхі, і ёй стала хораша, весела. Яна сама прапанавала: давай патанцуем. Яна любіла танцаваць, а Славік не. Ён хадзіў з ёй усюды, толькі на танцы ў заводскі дом культуры не пайшоў ні разу. Яны закружылі ў кабінеце вакол маленькага століка, паўз шкляныя шафы, з якіх глядзелі на іх маўклівыя і суровыя кнігі. Славік пацалаваў дзяўчыну. Нінка шчасліва засмяялася. Яна заўсёды так смяялася, калі ён цалаваў яе. Праходзячы міма канапы, Славік спатыкнуўся і паваліў дзяўчыну на канапу, пачаў цалаваць прагна вусны, шчокі, шыю. Славічак, родненькі, не трэба, Славічак, пасля, даражэнькі, шаптала яна, цалуючы з такой жа прагнасцю балюча. Ён быў у тым узросце, калі сніў пра гэта і думаў бясконца, і шукаў. Але адбылося зусім не так, як у сне і ў думках. Калі праз хвіліну наступіла працверазенне, ён замест задавальнення адчуў нешта зусім супрацьлеглае. Сорам, само сабой, але яшчэ агіду да гэтага, да сябе, да яе. Раптам убачыў, якая яна непрыгожая Нінка. І адразу чамусьці ўспомніў Машу, якую даўно не бачыў, але не забываў. Зашчымела сэрца, нясцерпна захацелася, каб побач была Маша, каб яе рукі абдымалі, яе залатыя валасы датыкаліся яго шчокі. Усё больш расла непрыязь да Ніны, нават злосць. Чаму яна так лёгка аддалася? А можа, ён не першы? Як лашчыцца, Славічак, даражэнькі, цяпер мы звязаны з табой назаўсёды.
Яго нібы агнём апякло, звязаны назаўсёды, ўсё жыццё з ёй, з-за адной хвіліны. Што яна вярзе, чаго яна хоча? І да ўсяго непрыемнага страх, як удар у галаву, у грудзі, ажно пот выбіла. А ў гэты момант званок. Яны падхапіліся, Славік спалохаўся, разгубіўся, кінуўся да радыёла, выключыў, настойліва прагучалі кароткія 3 званкі. Іра? Так звоніць яна, а калі бацькі? Славік уключыў радыёл, зноў крутнуў рэгулятар гучнасці залішне, музыка запоўніла кватэру. Здалося, што Нінка знарок павольна наводзіць парадак у сваім туалеце і робіць гэта перад ім бессаромна. Славік узненавідзеў яе ў гэты міг, шыкнуў злосна: «Ды хутчэй ты!» і пабег да дзвярэй. Прыслухаўся доўгі званок. Але Іра, злуецца. Ён адчыніў. Сестра ляпнула яго па твары рукавіцай, з якой пасыпаўся пясок. «Соня! Не дазваніцца!» У яго рыбацкай куртцы, ў штанах, у акулярах яна падобна была на геолага. Кінула шапку ў калідоры на столікі, нібы ўчуўшы нюхам прысутнасць старонняга, заглянула ў кабінет. Славік убачыў, як Ніна недарэчна, як недарэчна, абшмаргнуўшы плацце, прывіталася. Сарамліва, лісліва. Іра не адказала, яна глядзела на незнаёмку амаль з жудасцю. Здавалася, не толькі вочы, але і акуляры яе расшырыліся. Потым кінула позірк на брата, позірк бязлітасны, знішчальна грэблівы, круто павярнулася і пабегла ў свой пакой. Хаця б слово сказала. Кобра! Хацелася крыкнуць Славіку. Аднойчы, калі яны сварыліся, ён ляпнуў гэтую абразлівую мянушку. Рэакцыя была нечаканая. На яго страшэнна ўзлавалася маці. Ніколі ён не бачыў маці такой расхваляванай і злоснай. Таму ён баяўся гэтага слова. Не крыкнуў ён нічога ўздагон сястры яшчэ і таму, што злосць на яе тут жа перайшла на Нінку. Ва ўсім вінавата гэтая дзятліха. Не знайшла другога жэста, як абшмаргнуць плацце. Варона! Разгубленая, пакрыўджаная дзяўчына страціла сваю упэўненасць і ад гэтага сцялася, змізарнела. Апранала паліто і палахліва азіралася, але гэта яшчэ больш раздражняла Славіка. Якая недарэка! Ой, дзе былі яго вочы, як ён мог звязацца з такой? Але за дзвярамі кватэры на лесвіцы Нінка, як бы страсянуўшыся, як тая птушка, уміг набыла ранейшую упэўненасць. Пыхлівая якая сестра твая, падумаеш, пані. А што, яна цалавацца з табой павінна была? Гэркнуў Славік. А чым я горшая за яе? У Славіка хапіла тактоўнасці змаўчаць. Калі вёў Нінку ў дом, тады ён не баяўся, што ўбачыць нехта з суседзяў. А цяпер баяўся. Узрадаваўся, што на лесвіцы нікога не сустрэлі, але на вуліцы было много народу, і яму пачало здавацца, што многія, асабліва жанчыны, глядзяць на іх з разуменнем і насмешкай. Дагэтуль ён дэманстратыўна знаёміў сваіх стыляжных сяброў з рабочай дзяўчынай і пляваў на іх кпіны. Цяпер жа халадзеў ад думкі, што можа сустрэць каго-небудзь з гэтых сяброў. Вынаходлівы і не дужа далікатны,
Ён не мог прыдумаць, як пазбавіцца ад яе, застацца аднаму. А яна, як ніколі, стала гаманкая, расказвае пра сваіх дзяўчат, што Верка збіраецца замуж. Яго спалохала гэтае слово «замуж». Дайшлі да палаца спорту, і ён узрадаваўся нечаканай думцы: «Я ў басейн, на трэніроўку». Безумоўна, паводзіў ён сябе пасля, як апошні дурань. Не здолеўшы перамагчы сваю антыпатыю, не пайшоў больш у інтэрнат, не запрасіў Нінку ні разу ў кіно, пазбягаў сустрэчы адзін на адзін у цэху. Яна, аднак, праз колькі дзён падпільнавала яго, заплакала. «Я табе аддала ўсё, а ты зняславіў, насмяяўся. З дзіцем хочаш пакінуць? З дзіцем!» Ой, во адкуль гэты страх. Няўжо яна можа зацяжараць? Ні на хвіліну не пакідала яго думка з таго дня. Ён купіў тоўстую кнігу акушэрства, прачытаў у пустым асеннім парку ўсё пра цяжарнасць і закінуў кнігу ў кусты. Нічога яна яшчэ не ведае, але зацяжараць можа. Калі не ад яго, то ад каго другога. Ахвотнікі знойдуцца, а зваліць на яго. Чым больш ён думаў пра гэта, тым больш пераконваў сябе, што Нінка абавязкова гэтак зробіць. І ўсё больш пачынаў ненавідзець дзяўчыну за гэтую яе ўяўную каварнасць. Яе пагроза прыдушыць яго станінай спалохала Славіка значна менш, але ўстрывожыла Генрыхава пытанне. Што калі яна расказала сяброўкам, а яны Косцю, які жыве ў інтэрнаце побач і часты госць у дзяўчат? Тады, напэўна, ўжо ведае ўся брыгада. Даведаецца ўвесь цэх, завод, чаго добрага пачнуць разбіраць на сходзе. Ой, няма чалавеку волі на зямлі. Тысячу умоўнасцей звязваюць рукі і ногі, тысячу страхаў падпільноўваюць на кожным кроку. Ён, Славік, доўгі час лічыў, што пазбавіўся ад такіх перажыткаў і забабонаў, як сумленне, сорам, каханне, пакланенне аўтарытэтам, і гэтак далей. Ні д'ябла не атрымалася. Ён не толькі такі, як усе, ён горшы, сентыментальны слюнцяй. А вінаваты бацькі. Это яны так выхавалі. І ў такім акружэнні перарабіцца, выходзіць, проста такі немагчыма. На турыстаў крыкнуў у каталажку, вузкія штаны надзеў у сатырикон, дзяўчыну пацалаваў. Прымусяць жаніцца. Жах! Дзень той, аднак, скончыўся спакойна. Станіна яго не прыдушыла, у камітэт камсамола не выклікалі, але Славік не ўзрадаваўся гудку. Ён паабяцаў Нінцы сустрэцца ўвечары, а страчацца зусім не хацелася, і не страчацца боязна. З цэха і заводскіх варот яны выйшлі разам з Тарасам, брыгадзір часта затрымліваўся, часам і зусім заставаўся начаваць у інтэрнаце. А тут раптам спяшаўся дадому да ярашаў. Хоць як сказаць спяшаўся, калі прапанаваў пайсці пехатой. Тым больш не спяшаўся Славік. Дома ў яго былі складаныя адносіны з Зырай. Яны, на здзіўленне маці, зусім перасталі сварыцца паміж сабой. Сестра глядзела на яго з грэблівай пагардай. А ён
баяўся адказаць нават злосным позіркам. Ён просто пазбягаў яе, не чапаў, абы ціха было. Тарас доўга ішоў моўчкі, у яго быў свой клопат. Адносіны ў сям'і Ярашаў, у яго сям'і. З малых год ён ведаў рэўнасць Галіны Адамаўны, і цяпер, калі ўсё разумеў, шкадаваў бацьку. Першая паведаміла яму Наташа, што маці зноў да кагосьці прыраўнавала. Дзяўчынка была ў роспачы, маці ўпершыню груба абразіла яе. Пасля іх нечаканай сустрэчы на кватэры ў Зосі Антон Кузьміч упершыню расказаў сыну пра свае адносіны з жонкай. Расказаў усю праўду. Тарасу зрабілася балюча. Як можна ускладніць простыя ясныя рэчы, забрудзіць чысцейшыя чалавечыя адносіны. Хочучы шчыра дапамагчы ім, ён паспрабаваў пагутарыць з Галінай Адамаўнай, але тая груба перапыніла яго. Я цябе прашу не ўмешвацца ў нашы справы. Ён, Тарас, не прыхільнік таго, каб лезці ў чужую душу, але ж нельга і абыякавым заставацца, калі двое добрых і блізкіх людзей, пражыўшы разам многа год, раптам не разумеюць адно аднаго. Як многа яшчэ гэтага неразумення. Катка сёлета, відаць, не дачакаешся. Скурчыўся Славік і наставіў каўнер свайго лёгкага кароткага паліто. Снег, што выпаў тыдзень назад, раставаў, было сыра, слізка, холодна. Тарас у скураной курцы на футры ў галёшах крочыў размашыста, упэўнена. Славік з галёшаў смяяўся старамодна. І ў даўганосых чаравіках коўзаў па талым снезе, пераскакваў лужыны, лаяў недарэчную зіму. Гаварыў ён прыкладна гэтак жа, як ішоў. Скакаў з прадмета на прадмет, з пагоды на кінаафішу, адтуль на валёнкі і бахілы сустрэчнага селяніна. У сувязі з чым усплыла раптам гэтая думка? Ён і сам не здолеў бы растлумачыць, ляпнуў нечакана не толькі для Тараса, а вельмі можа быць, што і для самога сябе. У цябе моцна ўтрэскалася адна дурніца. Баючыся злоснага жарту, Тарас змаўчаў, толькі глянуў на Славіка як бы з недаверам. Не верыш? Не цікавіся хто? Моя сястра, Іра. Яна упаўнаважыла цябе сказаць пра гэта? Ну што ты, засмяяўся Славік, яна авечка. Я прачытаў яе дзённіку. Прыгожа, няма чаго сказаць. А ты не прачытаў бы дзённіка сястры, каб яго, каб ён трапіў табе на вочы? Ой, не люблю прытвораў, а я чытаў з цікавасцю. Ой, як яна там цябе ўзносіць. Культ Ганчарова. Тарас паверыў, што на гэты раз Славік кажа праўду. Ён сам неаднойчы прыкмячаў, як Іра глядзіць на яго, як стараецца застацца разам. І, можа, каб не з'явілася Маша, нейкія пачуцці варухнуліся б і ў яго душы. Але з якой мэтай Славік сказаў яму пра каханне сястры цяпер? Ён успомніў. Маша гаварыла яму, што Славік званіў ёй двойчы ці тройчы, зноў дамагаўся спаткання. Яна не пайшла, безумоўна. А ці праўда, што не хадзіла? А можа, зноў пачала гарэзлівую гульню? Не хацелася думаць пра Машу дрэнна. Не адказваючы па сутнасці, Тарас спытаў: ты скажы мне, што ў цябе з Нінай?
Славік паслізнуўся, вылаяў гарадскія ўлады і дворнікаў, што не чысцяць тратуару. Гэта памагло яму схаваць сваю збянтэжанасць. Што ў цябе з Машай, то ў мяне з ёй, ходзім у кіно, сёння пойдзем. А чаму гэта цябе зацікавіла? Хлопцы не вераць, што ў цябе гэта сур'ёзна. Глядзі, пакрыўдзіш дзяўчыну? Ой, вялікія маралісты! Вам хацелася, каб я тут жа жаніўся, схадзіўшы 2 разы ў кіно. Аднак самі вы не вельмі спяшаецеся з гэтым актам. Філосаф гэты акулярысты 3 гады Зою маца, я сам брэша. Славік нечакана моцна ўзлаваўся, мацюкнуўся гучна, не зважаючы, што ішлі яны па даволі люднай вуліцы. Абрыдлі вы мне, як горкая рэдзька, ўсе. Адзін Костя чалавек. Тарас даўно ўжо не звяртаў увагі на любую яго балбатню. Але гэтыя словы пакрыўдзілі. Столькі яны важдаліся з ім, столькі даравалі ўсяго, а ён вунь якой думкі пра брыгаду. Пэўна, сакратар парткама меў рацыю. Не будзе з яго толку, прыйдзецца развітацца. Тарас уздыхнуў, аднак з жалем. Яму амаль па-бацькоўску зрабілася шкада гэтага шалапута. Маша здзівілася, калі выявіла, што білетаў у Тараса толькі 2. Як? Ты не ўзяў на Зосю? Тарас моцна збянтэжыўся, і Зося таксама. Ну, што ты, я зусім не хачу перашкаджаць вам. Чым ты, скажы, калі ласка, можаш перашкодзіць нашым? Маша гаварыла з калідора, куды выскачыла пераадзець плацце, але пры ўсёй шчырасці адносін да Зосі яна не абуралася. У голасе яе гучала адно вясёлае здзіўленне. Эх ты, кавалер! Хіба так можна рабіць? Зося сядзела на канапе ў звыклай позе, падкурчыўшы ногі, пакрыўшы іх цёплай хусткай. У кватэры было нават душна, але у яе ўсё яшчэ жыло нервовае адчуванне, што ногі стынуць. Так у калекі жыве боль ампутаванай нагі. Да прыходу Тараса яны нешта кроілі, і на канапе былі раскіданы зялёныя, чырвоныя, адмыслова выкраеныя шматкі, як кветкі. Яна збірала іх, звязвала ў пучкі. Маша вскочыла ў пакой з распушчанымі валасамі, пачала прычэсвацца перад люстрам. Яны залюбаваліся яе залатымі валасамі. Зося глянула на Тараса з усмешкай сястры, старэйшай. Словамі, ён, напэўна, нічога не растлумачыў бы, але вачамі, позіркам здолеў папрасіць у Зосі прабачэння, сказаць: «Не думайце пра мяне дрэнна, проста мне хочацца, трэба пабыць з ёй удваіх». Зося зразумела, але тут жа адчула, што недзе ў самым далёкім тайнічку яе загоенага сэрца варухнулася зайздрасць, ціхая і добрая. І гэтае пачуццё яна забыла, бо не ведала яго шмат год, а таму спалохана прагнала яго. Я прэч, няхай сабе і добрую зайздрасць. Хіба мае яна права ім зайздросціць? Яны маладыя, шчаслівыя. У іх зусім іншае жыццё. Зося любіла Машыных сяброў усіх, любіла, каб яны часцей заходзілі. Яны як бы звязвалі яе з вялікім светам, з новым жыццём, в якое яна ўваходзіла асцярожна і нават з некаторым недаверам.
Яны былі розныя, але ўсе шчырыя і добрыя, лепш за ўсё гаіла яе душэўныя раны добрата людская. Яна руйнавала рэшткі недаверу яе да людзей і жыцця. Тарас заняў яе сэрцы ў думках асобае месца. Яшчэ ў ссылцы яна часам думала, што магчыма, каб ёй тады ўдалося знайсці і прытуліць таго хлопчыка. Лёс яе быў бы зусім інакшым. Яна зноў падумала пра гэта. Перад аперацыяй ёй вельмі хацелася пабачыць Тараса, але яна не адважылася прасіць Антона Кузьміча, толькі расказала, як шукала яго сына. Калі Маша паабяцала запрасіць яго, яна моцна хвалявалася, чакаючы іх. Калі ён прыйшоў, была трохі расчаравана. Чамусьці ён уяўляўся ёй зусім іншым, магчыма, больш падобным на Яраша. Але пазней Зосе здалося, што ў яе і ў Тараса падобныя характары. Ці не таму, што і лёс іх шмат у чым падобны. Яна полюбіла яго як брата. Але каб яна тады знайшла яго, яны б сталі братам і сястрой на ўсё жыццё. Аднак, нягледзячы на гэтую любоў, у апошні час з'явілася нейкая іншая трывога, незразумелая, неасэнсаваная. Яна выяўлялася асабліва выразна заўсёды, калі яны, ён і Маша, вось гэтак збіраліся ісці гуляць у кіно, ў тэатр. Не, гэта не было рэўнасцю ні да яго, ні да яе. Зайздрасць да іх маладосці? Можа. Падфарбоўваючы губы, яна, як і ўсё іншае, рабіла гэта умела і з пачуццём меры. Маша сыпала ў люстра іскры смеху. Тугадум ты, Тарас, і ўвогуле мядзведь. Я здзіўляюся, рос ты ў горадзе, у такой інтэлігентнай сям'і. Каб ты пабачыў, дзе расла я. Але сказала яна гэта не са скаргай, а з гонарам і радасцю. Расла ў бядзе, а вырасла вось якая. Любуйцеся. Зося пажартавала. Цяжка паверыць, што ты не панскага роду. Каб я не бачыла твае маці. І тут жа зразумела, што сказала недарэчы. Машын твар у люстры адразу змяніўся. Дзяўчына цяжка ўздыхнула. Мая маці. Як бы спалохаўшыся нечага, кінула фарбу, падхапілася, сказала Тарасу: «Пайшлі, мой верны рыцар». Подбегла да Зосі, абняла, пацалавала ў шчаку: «Прабач і не сумуй без нас». У фае Тарас неспадзявана для сябе ўбачыў Славіка з Нінай. Славік спачатку аслупянеў. Ён знарок пайшоў не ў цэнтральна, ў гэты новы ў залінейным раёне кінотэатр, дзе бадай выключалася сустрэча са знаёмымі. І раптам на табе. Ды з кім? Ён гатовы быў збегчы куды хочаш, калі Тарас і Маша рушылі да іх. Але схавацца немагчыма, людзей было яшчэ немнога, ды і зусім іншае пачуццё спыніла. Зачараванасць Машай. Ён даўно не бачыў яе, і калі пасля сувязі з Нінай вобраз яе зноў завалодаў яго марамі, то ён часам, каб супакоіць сябе, думаў, што яму толькі ўяўляецца, што яна такая незвычайная, прыгожая, у сапраўднасці ўсё хараство яе
выдумка яго ўзбуджанай фантазіі. Аж не. У новым адзенні, недарагім, але элегантным светла-шэрым варсістым паліто і ў кашлатай высокай зімовай шапцы, з-пад якой выбіваліся яе залатыя валасы. Яна здалася яму яшчэ больш прыгожай, чым у тую першую сустрэчу на дачы, чым нават уяўлялася ў бяссонныя ночы. Ён проста аслеп ад ззяння яе вачэй, аглух ад яе голасу, непараўнальнага ні з якім другім, задыхнуўся ад непаўторнага, адной ёй уласцівага водару. Ён пачуў гэты прыцягальны водар яе цела, валасоў, вопраткі. Яшчэ здалёк яна смяялася. Яна казала нешта Тарасу. Ён не чуў. Аглушыла і асляпіла яшчэ адно. Хваля рэўнасці да свайго брыгадзіра. Не ён, а Тарас пазнаёміў дзяўчат. Маша не аглядала Ніну з той крыху зняважлівай цікаўнасцю, з якой аглядалі некаторыя славікавы сябры. Не, яна, выхаваная жыццём і бальніцай, ніколі не раздзяляла людзей на нейкія катэгорыі, а тым больш не меркавала пра іх па вопратцы, па знешнасці. Але і яна глянула на Славіка са здзіўленнем. Яе здзівіла не Ніна, яе здзівіў Славік. І ён убачыў гэта, зразумеў. З тае хвіліны ён бачыў усё. Кожны яе рух, кожную іскру ў вачах, ледзь прыкметную усмешку, пералівы ценяў на твары. І ўсё разумеў з незвычайнай, неверагоднай, проста такі мефістофельскай праніклівасцю. Яму хацелася закрычаць ад роспачы, укусіць самога сябе, калі ўбачыў іх побач, параўнаў. Простенькі, зямны, мізэрненькі дзятлік з пачырванелым носам і Маша. Калі хвіліны ўтрапення мінулі, і Славік вярнуў сваю самаўпэўненасць і дасціпнасць, ён кінуўся, як у вір, як матыль на агонь, запрасіў усіх у буфет. Частаваў з купецкім размахам, талерку эскімо. Ешце, хоць пуза расперажыце, паўкіло мішак. Як? У гэтым буфеце яшчэ знайшлося шампанскае? Ура! Гар гандлю! Давайте шампанскае! Пратэставаў Тарас, сарамліва адмаўлялася Нінка. Ён прымушаў іх сілком есць і піць. Ён быў падкрэслена уважлівы да ўсіх. Але ў сапраўднасці нікога для яго не існавала, акрамя Машы. Вся шчодрасць, усе жарты, усе словы, смех для яе адной, толькі для яе. Тарас нахмурана маўчаў. Хутка пачала разумець і Ніна, што да чаго, прыгледзелася, прыслухалася і стала ведушчая. Дурная, дурная. Як яна магла падумаць, што Славік пакахаў яе? Спадзявалася, верыла, марыла. Хіба так кахаюць?
І хіба такая, як яна, простая кранаўшчыца, патрэбна яму? Яму вось якая краля трэба, модная, нафарбаваная. Абражаная, пакрыўджаная Нінка, якую спачатку славікавы жарты смяшылі, сцішылася, замкнулася, адступіла за круглым столікам ад Славіка да Тараса. Пашкадавала брыгадзіра, перажывае. Сябе не шкадавала, сябе карала, так табе і трэба, авечка. Кіўнуў табе пальцам, і ты пабегла следам, як на экране кіно. Хутка змяніліся пачуцці, выбухалі адно за адным то боль, то бязгучны горкі смех, то роспач, ад якой хацелася па-бабску завыць на ўвесь буфет, на ўвесь кінотэатр. Не, яна трымалася. Яна ніводным рухам не выдасць сябе. А вось яны страцілі всялякі сорам. Праўда, мне штоноч сняцца марсіянкі. Яны падобныя на цябе. Я ўжо чула пра гэта. Ты не арыгінальны. А што ў гэтым свеце арыгінальнае? Мой Бохан неяк сказаў адзіную разумную ісціну. Усё новае, даўно забытае старое. Ты выдумаў сам? Каб я мог такое выдумляць, то не завінчваў бы гайкі пад наглядам маэстра Ганчарова. Я слаўлю цябе, Тарас, вып'ем. За што? За рыжых. Згода? За рыжых я вып'ю. Яны нешчасныя. Ты нешчасная? Паглядзі на буфетчыцу. Вунь, дзе нешчасная. Яна не рыжая, нафарбаваная. Твае бацькі прадбачылі моду. Не вярзі, Славік, ты п'яны. Ад тваіх вачэй. Ад маіх вачэй цверазеюць. Як хто? Ты цверазеў, я гэта бачыла, а цяпер не мею. Няўжо яны сустракаліся? Тарас з натугай пракаўтнуў шампанскае, недарма яно завецца сухое. Няўжо яна можа хлусіць? Чаго? Ну чаго яна смяецца, паморшчылася Ніна. Нічога смешнага няма. Колькі часу яны знаёмыя, што так размаўляюць. Ён пра ўсё расказваў. Толькі пра гэтую рыжую ні слова. Прытворшчыкі. Тарас не вытрымаў. Ты хоць бы цішэй гаварыў, людзі слухаюць. Слухаюць, бо цікава. Чытаў бы я лекцыю пра спаборніцтва, ніхто і вуха не натапырыў бы. Ты, Маша, слухала б? Я ўсё слухаю. Тарасаў уплыў. Раней ты была больш пераборлівая. Да чаго? Да лекцый і да людзей. Каб як у нас у вёсцы, Тарасу трэба даўно даць яму па мордзе. У чарговую ўспышку злосці Нінка пашкадавала, што ўсё гэта адбываецца не ў іх вёсцы, і дзе размова вялася прасцей, а дзейнічалі хлопцы з большай рашучасцю. Тарас перадавы, яму нельга. Яна ўздыхнула. А Славік, круцячы ў руках пустую шклянку, ўжо чытаў нейкія вершы. Я ругаю, все напропалую, а друзьям-товарищам грублю, и меня такого не целует женщина, которую люблю. Нинка запомнила их.
і падумала, што Славік сачыніў сам. Зноў-такі, як бы для іх, а ў сапраўднасці для Машы. Каб сказаць яшчэ раз, што любіць яе. Яна праверыла. Это ты сам напісаў? Мой сябра. У цябе ёсць сябры маскоўскія паэты? Спытаў Тарас. У мяне ўсё ёсць і нічога няма. Жанчына, якую ён любіць, не цалуе яго, і нічога ў яго няма. Гэта на нейкі міг суцешыла Нінку, вярнула надзею. Позвонілі, клікалі ў залу. Яны падымаліся па крутой лесвіцы першыя, Славік і Маша. Зноў яны забыліся на ўсё, нават на тое, хто з кім прыйшоў і павінен сядзець. Не, на парозе залы яна, рыжая, успомніла такі пра гэта. Але як Славік цягнуўся за ёй позіркам. І калі сеў на месца, то ўвесь час глядзеў у той бок, дзе селі яна і Тарас. І калі патухла святло і пачалася карціна, Нінцы здавалася, што ён глядзіць не на экран, а ўсё туды ж. Бяда гераіні расчуліла дзяўчыну. Больш яна не думала пра тое, каб утрымаць Славіка, прымусіць яго жаніцца. Дзякуй Богу, што хоць усё добра абышлося, не здарылася таго, чаго яна падсвядома хацела, каб паставіць хлопца перад фактам, і баялася не менш, чым і Славік. Цяпер яна прымала гэта як кару за сваю даверлівасць і дурноту. Так табе і трэба. Так табе і трэба. Бязлітасна ўпікала яна сябе і плакала, смаркалася, выцірала хусцінкай вочы, но яе нават азірнуліся з пярэдняга рада. Славік дзівіўся, што яе так расчуліла трагедыя гераіні. Яму смешна стала, бо яго асабіста вся кінагісторыя не схвалявала ні на грам. Не кранула ніводнай стрункі душы. Банальная драма. Ён нават адчуваў некаторую няёмкасць перад суседзямі, што яго дзяўчына такая дзярэўня. Маша і Тарас сядзелі бліжэй да выхада, і калі сеанс скончыўся, выйшлі першыя. Як ён і рваўся, Славік, каб дагнаць іх, лез на людзей, раштурхоўваў. Абражаная Ніна засталася ззаду, хацела схавацца ў натоўпе. Ён спахапіўся, пачакаў яе каля дзвярэй. Але яўна быў незадаволены, што Маша з Тарасам зніклі. Можа, таму доўга ішоў моўчкі, панура настаюшы каўнер. Нінка таксама маўчала. Вуліцы, па якіх яны ішлі, хутка апусцелі, горад засынаў. Але недалёка быў вакзал, і там бесперапынна, стомлена пыхкалі і зрэдку злосна крычалі паравозы. На пешаходным мосце цераз чыгунку, вузкім і высокім, Нінка спынілася і глядзела, як унізе ішоў доўгі таварны састаў. Маленькія вагоны з чырвонымі дахамі, доўгія пульманы з белымі люкамі, пляцоўкі з трактарамі, з лесам. Цягнік прайшоў, міма зялёных і чырвоных нерухомых агнёў стрэлак і святлафораў плыў, хістаўся, аддаляючыся чырвоны стоп-сігнал. Нінка праводзіла яго сумным позіркам, быццам у тым цягніку, запламбаваным пульмане, ці, можа, на адкрытай пляцоўцы, павезлі яе шчасце. Але павезлі. Хто? Куды?
Славік стаяў побач, наваліўшыся грудьмі на парэнчы, і пляваў уніз, з дзіцячай свавольнасцю цэлячыся ў сігнальны слупок стрэлкі. Не адводзячы вачэй з далёкіх агнёў, Ніна сказала ціха, з болем: «Цяпер я ўсё разумею. Бачыла, не дурная. Ты любіш яе, гэтую рыжую. Не хлусі мне больш. Ты любіш яе». У Славіка быццам стопудовы камень сарваўся з душы, паляцеў уніз пад мост, бразнуўся аб сталёвыя рэйкі і разляцеўся на парашок. Нічога не засталося. Зрабілася лёгка і смешна. Яна думае, што ён будзе адмаўляцца, хлусіць. Да не, яна сама рассекла складаны для яго вузел, вызваліла ад страху, ад абавязку, ад усяго, што яго мучыла. Ён спачатку прашаптаў: «Я люблю яе, гэтую рыжую». Потым паўтарыў голасна: «Я люблю яе». Потым закрычаў на ўсю прастору станцыі: «Я люблю яе! Чуеш?» Крык яго падхапіў блізкі паравоз. Ненка заціснула рукамі вушы і кінулася прэч, як ад ашалелага. Побегла! Под яе ногами загудела, заляскатала жалезная ферма моста. Ёй здавалася, што ён усё яшчэ крычыць ёй услед гэтыя словы са здзекам і радасцю. Не, ён не крычаў. Ён ушоў павольна, праводзіў рукой па мокрай парэнчы, шчасліва усміхаючыся, шаптаў: «Я люблю яе! Я люблю яе!» Зося яшчэ не спала, чытала. Па прыездзе з бальніцы яна глытала кнігі з незвычайнай прагнасцю і сама дзівілася. Яна чытала і раней, але тады хворай кнігі не давалі той радасці і асалоды, што даюць цяпер. Тады яна проста чытала ад смутку, каб скараціць час, а цяпер, чытаючы, жыла весела і хораша. Маша скінула ў калідорчыку паліто, вайшла ў пакой, правяла гарачымі далонямі па халодным твары і гучна засмяялася. Зося адарвалася ад кнігі, са здзіўленнем паглядзела на сяброўку. «Чаму ты?» «Там, у рамане», — кіўнула яна на кніжку. «Гэта, напэўна, называецца «Ён папрасіў яе рукі». Хто? Тарас? Маёй?» Зося адчула, як ёкнула сэрца. Цяпер яна зразумела, чаму ў яе была трывога і насцярожанасць да Тараса. Яна баялася менавіта гэтага, што ён забярэ Машу. Яна баялася адзіноцтва. Дзіўна, усяго некалькі месяцаў назад яна пазбягала людзей, а цяпер яе палохала думка, што яна можа застацца адна. «Ты згадзілася?»
Ён чамусьці спяшаецца. Заўтра ж, кажа, хадзем у ЗАГС. О не, дай мне падумаць. Я кажу яму, дай мне падумаць да Новага года. Расчараваўся. Чаму яму загарэлася? Яна скінула чаравік і ўскочыла на канапу, схавала акалелыя ногі пад коўдру. Ты ведаеш, я праўда хачу падумаць. Тарас, напэўна, будзе найлепшы муж. Але ён вельмі правільны. А я з ветрыкам? Ты ведаеш, мяне лічаць сур'ёзнай, а я зусім не сур'ёзная. Вось я зараз падумала, каб пасватаўся такі шалапут, як Славік Шыковіч. Хоць які з яго муж, дзіця горкае, і не з ветрыкам, а з завірухай у галаве. Але я, напэўна, адразу згадзілася. Замуж, дык замуж, як у палонку, адразу з галавой бух і ўсё. А з Тарасам гэта вельмі сур'ёзна. Я павінна прыслухацца. Ці ёсць у мяне тое каханне, якое патрэбна яму, ты разумееш? У знак сцвярджэння, што яна гэта добра разумее, Зося заплюшчыла вочы. Шыковіч спадзяваўся, што пасля надрукавання артыкула ён не адаб'ецца ад тэлефонных званкоў, ад наведвальнікаў. Званкі былі, але не тыя, якіх ён чакаў. Званілі сябры, здорава стары напісаў, віншую. Кірыла злаваўся, хіба соль у тым, як напісана. Званілі чытачы. Большасць пыталася пра Зосю, дзе яна цяпер, як адчувае сябе, прасілі перадаць ёй добрыя пажаданні. Другія пыталіся пра тое, пра што Шыковіч сам хацеў даведацца, дзе яны, таварышы па барацьбе Савіча, Вакулавай, Васі, жывыя сведкі. Няўжо ў горадзе нікога не засталося? Няўмольны час скасіў людзей, разагнаў па свеце. Каб удалося ўціснуць хоць невялічкі артыкульчык у цэнтральную газету, можа, тады хто і адгукнуўся б, думаў Кірыла, седзячы ў кабінеце рэдактара і 101 раз пераглядаючы тыя 3 нумары газеты, дзе быў змешчаны яго нарыс артыкул аб падполлі. Наконт артыкула званілі рэдактару, таму Шыковіч і сядзеў гэтыя дні ў кабінеце яго. Дарэчы, Жывіцкі грыпаваў і ў рэдакцыю не з'яўляўся. Падпісваў газету дома. Шчыра кажучы, Кірыла сам не разумеў, чаго ён чакае. Всё ўжо ясна, садзіся, дапісвай сваю аповедь, стаў апошнюю кропку і ляці ў сталіцу, каб уладзіць яе ў часопіс. Але ў тым і бяда, што ў апошні час, пасля, здавалася, поўнага выяснення, у яго раптам як бы знікла натхненне. Парадокс. І вельмі можа быць, што ён чакаў нечага такога, што зноў запаліла б яго. Вось чаму, калі адчыніліся дзверы рэдактарскага кабінета і на парозе з'явіўся незнаёмы, Кірыла адразу падумаў, вось, гэта ён. Па нейкіх асаблівых прыкметах, якія нават цяжка растлумачыць, Шыковіч умеў беспамылкова пазнаваць пенсіянераў. Пра гэтага адразу падумаў пенсіянер. Чалавек не запытаў, ці можна ўвайсці, але праціснуўся ў дзверы не тое, што не смела, а неяк незграбна, быццам дзверы былі цесныя. Не, ён не быў тоўсты, нармальны для сваіх гадоў, трохі ацяжалелы, а з твару нават худы. Твар яго быў абветраны да задубення скуры, як у рыбака.
пасечаны глыбокімі і непрыгожымі маршчынамі. Бываюць маршчыны прыгожыя. Хоць з-пад каракулевай шапкі стаўбуна вылазілі зусім сівыя на скронях валасы, бровы яго былі чорныя, як падфарбаваныя. Можа, ад гэтага вочы здаваліся залішне зоркімі і калючымі. Ён у сваю чаргу агледзеў Шыковіча. Але калі Кірыла сустрэў яго з добразычлівай цікаўнасцю, нават з радаснай надзеяй, то ў яго позірку злавіў нешта падобнае на знявагу ці насмешку. Сядзіш, пісака, ў кабінеце, бач, як абставіўся. Можа, ён так і не падумаў, але Кірылу чамусьці ўпершыню стала няёмка ад таго, што ён забраўся ў рэдактарскі кабінет. Чалавек, не вітаючыся, спытаў: «Вышыковіч?» «Я. Сядайце, калі ласка». Шыковіч працаваў не за рабочым сталом рэдактара, а за доўгім для пасяджэнняў, на краі якога ляжаў стос падшывак газет. Чалавек сеў насупраць, шапкі не зняў, расшпіліў паліто з добрага драпу, але моцна пабітае моллю недзе доўга ляжала. Гледзячы Кірылу проста ў вочы, цяжка было вытрымаць такі позірк, незнаёмы спытаў з крывой усмешкай: «Што ж гэта ты, друг сітны, сказаўшы А, не сказаў Б? Не хапіла духу? Ці замялі?» У Шыковіча замерла сэрца ад прачування нечага незвычайнага. «Што вы маеце на ўвазе?» «Што? Сам ты добра ведаеш, што. Чаму не раскрыў, хто такі Сажань?» Спалохаўся. «Ну, канешне, куды табе? Думаў паласкатаць нервы чытачоў, нагнаць таямнічасці. Да выйшла прамашка». Ён хмыкнуў, прыстукнуў кулаком па стале, нібы паставіў пячатку. Голас яго зрабіўся скрыпуча злосным. «Цяпер я скажу Б». Здалося, што чалавек гэты пырснуў жоўцю. Шыковіч не любіў такіх. Маўчаць, чакаюць выпадку, калі хто пачне першы, тады і яны вырываюцца і б'юць з-за вугла. «Што ж вы першы не сказалі гэтага А?» Ужо без ветлівасці са злосцю спытаў Кірыла. «Не меў такога факта, казаў другія, не даказаў. Далі па мордзе, ён жа твой Сажань». Кірыла падняўся. «Слухайце, я не ведаю, хто такі Сажань». «Не ведаеш?» з яўным здзекам перапытаў чалавек. «Не ведаеш, што гэта паважаны Семён Парфёныч Гукан?» «Гукан? Гукан!» Загудела, загукала, зашумела ў Шыковіча ў галаве, быццам запрацавала там магутная электронна-вылічальная машына. Яна ў адзін міг выцягнула з глыбінь памяці ўсе факты, якія ён сабраў, па-новаму выстраіла іх зусім у іншым парадку. Недзе на пабочных маленькіх клавішах нехта выстукваў. Мы, калі яшчэ ў рабфаку разам вучыліся, то далі яму гэтую мянушку. У партызанах, калі хадзілі на сувязь у горад, ён хацеў аднойчы выпісаць пашпарт на Сажаня. Ніхто другі, я адгаварыў яго. З тваім ростам, кажу, выкліча падазронасць. Ён мне аддзякаваў пасля за ўсё. Як ваша прозвішча? Ведаеш ты маё прозвішча, пісаў, распісваў з яго слоў. Чалавек зноў як бы паставіў пячатку.
Шыковіч напружваў памяць, але ўспомніць не мог. У кнізе дзясяткі прозвішчаў людзей, якіх ён ніколі не бачыў у вочы. Па сутнасці справы яму трэба было ўзрадавацца, выказаць гэтаму чалавеку сваю думку пра Гукана, факт з яго пісьмом у органы дзяржбяспекі наконт Зосі Савіч, запрасіць у сведкі, у памочнікі па выяўленню поўнай ісціны. Але нешта стрымлівала. Што? Злосць гэтага чалавека? Яго жаданне па-свойму расквітацца з Гуканам. Для яго цяпер галоўнае не ісціна, а помста. А Шыковіч ненавідзеў людзей помслівых. Таму сведка, якога ён падсвядома чакаў, стаў яму непрыемны. Кірылу не хацелася заключаць з такім чалавекам, які б не было саюз. Але адрэзаў ты корань свайму дружбаку. Наведвальніку яўна прыносіла задавальненне пакатаваць, як ён, пэўна, лічыў, неасцярожнага журналіста. Нават голас яго палагаднеў. Што вы хочаце рабіць? Ён адразу натапырыўся і таксама падняўся. А гэта моя справа, што я буду рабіць? Карціць даведацца, а? Не, цяпер вам з Гуканам не абязброіць мяне. Што датычыць мяне, то я асабіста нікога не абязбройваў і не збіраюся гэтага рабіць. Всё, што я раблю дзеля таго, каб сказаць праўду пра людзей, якія змагаліся сумленна. Калі сказаць шчыра, то я і прыйшоў, каб сказаць вам: за гэта дзякуй. Не для вас я гэта рабіў. Што-нішто зрабіў і для мяне. Даробяць другія. Всяго добрага. Кірыла не стаў затрымліваць яго. Чорт з табой, прозвішча я твоё ўспомню, а не ўспомню, сам адгукнешся, відаць, па ўсім. З мяне даволі таго, што ты паведаміў. Гукан. Няўжо Гукан? Ён колькі хвілін усхвалявана хадзіў па прасторным кабінеце, паціраючы лысіну, шчокі. Не ад радасці. Не, якая там да д'ябла можа быць радасць, калі пухне галава. Як, чаму чалавек, які шчыра ваяваў супраць ворага і, нягледзячы на ўсе свае недахопы і слабасці, напэўна, мае шчырую веру ў нашы гуманныя ідэі, мог зрабіць вось так? Зося ж хадзіла каля яго, як каля хворага. Хавалі, ратавалі, бацька ахвяраваў жыццём. Каму ж ён верыў, калі пасля ўсяго гэтага не паверыў сумленнасць такіх людзей? Всеагульная падазронасць ці подласць? Кірыла выскачыў у калідор, узбег па крутой лесвіцы на гарышча. Там у падстрэшшы хаваліся рэдакцыйныя архівы і была абсталявана фоталабараторыя. Загрукаў у дзверы лабараторыі, адгукнуўся флегматычны голас. Хто там? Я, Шыковіч, адчыні, тэрміновая справа. Пачакай. Нарэшце вядомы на ўвесь горад фотакарэспандэнт Петя Чарнавуз, душа хлопец, флегматык у працы і віхор у гульні, адчыніў дзверы сваёй святой келлі. Петя, дружа, выручай, пераверні ўвесь свой архіў. Знайдзі здымкі, на якіх ёсць Гукан. Усе ад 45-го да нашых дзён. Ну, во што яны табе? Трэба, вось так трэба. Ён што,
Юбіляр, ліха на яго. Працуеш без асечак. А што я буду мець за гэта? Кватэру ён мне заменіць. Кватэру не гарантую. А 2 бутэлькі каньяку з мяне сёння ж увечары. Хлусіш. Я цябе падвёў калі? Згода. Праз гадзіну будзеш мець все, што трэба. Падаць у альбоме ці ў папцы? У папцы. Зося, адчыніўшы дзверы, убачыўшы Шыковіча, спалохалася. Ніколі ён яшчэ не прыходзіў адзін і ў такі час пасярод дня, і выгляду ў яго такога дзелавіта нецярплівага ніколі не было. Дзіўна, але яна чамусьці з чыста жаночай трывогай падумала пра Антона Кузьміча. Можа, з ім што? З-за тактоўнасці не спытала, што здарылася, ветліва запрасіла: «Калі ласка, Кирилл Васильевич, распранайцеся, вы зусім забыліся на мяне. Антон Кузьміч учора заглядваў, а вы... Я і не помню ўжо, калі вы былі апошні раз». «Антон заходзіць адзін, без мяне?» У думках здзівіўся Кирилла. «Ну і ну... Даведаецца Галя, бедная твоя голова будзе, Антоша. Не хопіць у мяне, міратворца, імпэту памірыць вас. Дзякую, Зося Степановна, я на хвіліначку, можа, і распранацца не буду. Ну, добра, але ні чаю, ні кавы не трэба, я ж на працы, і да вас я па справе». Ён скінуў у калідоры кароткую футравую куртку і шалікам на шыі ў кашлатай андатаравай шапцы ўвайшоў надзвычай утульны пакойчык, у якім усё было прыбрана руплівымі рукамі і ўсё ззяла ад снежнага святла, што лілося праз шырокае акно. Таполі ў квецені інею глядзелі ў акно, у гэтае акно. А за тополямі віднелася заснежаная рака з чорнымі кропкамі, падлёднікамі, што выседжвалі над палонкамі гадзінамі. Падаў лёгкі снежок. Апанаваны віхурнымі думкамі, Кирилла, калі ішоў сюды, не бачыў хараства зімовага дня, а тут, у гэтым дзявочым пакоі, раптам убачыў, спыніўся, сціх каля дзвярэй, узіраючыся ў акно. На нейкі міг, на адну хвіліначку настала тая расслабленасць, тая лірычная дабрата, калі раптам хочацца забыцца на ўсе справы, зліцца з прыродай, акунуцца ў яе. Але не такая ў яго справа, каб можна было забыць на яе. Не сядаючы, ён развязаў шнуркі папкі, у якую Чарнавуз палажыў 2 фатаграфіі розных гадоў. «Зося Степановна, я хочу показать вам некалькі фатаграфій. Можа, вы познаете кого-небудзь. Это мае значэнне для маёй работы». Ён дастаў самы ранні здымак 46-го года, калектыўны мітынг у дзень пахавання партызан і падпольшчыкаў у адной брацкай магіле ў гарадскім скверы. Гукан выступае з невысокай трыбуны. Ці то здымак выцвіў ад часу, ці ў той дзень не хапала святла, але быў ён цьмяны, невыразны, твары другіх людзей расплыліся, але прамоўца выйшаў лепш за ўсіх. Зося ўзяла здымак, паднесла блізка да вачэй, хоць блізарукасцю, яе Кирилла раней не прыкмячаў. Яна таксама стаяла каля канапы, бліжэй да акна, уся асветленая ззяннем снегу. І Шыковіч убачыў, як раптам змяніўся яе твар. В адзін міг нейкія рыскі, зморшчынкі быццам памяняліся месцамі,
ці быццам ценевы зайчык праскочыў па твары знізу ўгору, шчакае, што была павернута да яго, відавочна пабелела. Безумоўна, яна пазнала. Шыковіч чакаў. Зося доўга разглядала здымак, але на твары яе больш нічога не адбівалася. Нарэшце яна адарвалася ад здымка, перавяла позірк на Шыковіча і паківала галавой: «Не, нікога я тут не пазнаю». Кірыла ледзь не закрычаў ад расчаравання, выхапіў другі здымак, а тут... Яна зірнула, не ўзяўшы здымка ў рукі, і зноў адмоўна пакачала галавой. «Ты не пазнаеш гэтага чалавека?» Забыўшыся на «ты», крыкнуў Шыковіч, працягваючы трэці здымак, вялікі фотапартрэт Гукана. Зося вся сцялася і спалохана адступіла ад яго. «А калі я памылюся?» — спытала яна. «Прайшло столькі год. Гэта сажань!» Перайшоў Шыковіч да імклівага наступу. Не адказваючы, проста яна спытала: «Хто ён? Гэты чалавек?» «Старшыня гарсавета Гукан». Дзіўная ўсмешка скрывіла яе твар. Яна чула гэтае прозвішча сотні разоў. І тады, калі працавала в атэлье і ў бальніцы, яшчэ часцей цяпер ад іх, Кірылы Васильевича і Антона Кузьміча, калі яны часам заходзілі да яе і вялі размову пра Шыковічаву работу, мінулую і цяперашнюю. Дык вунь каго яны з бацькам ратавалі. Не, ніякіх асаблівых пачуццяў яе не ўзнікла, акрамя аднаго. Раптам захацелася ніколі не чуць, не ўспамінаць гэтых імён. Сажань, Гукан. Забыць іх в адзін міг і назаўсёды. Нясмела, няўпэўнена, як малая, яна спытала: «А можа, не трэба, Кірыла Васильевич?» «Што не трэба? Чаго вы баіцеся? Яго?» «Я не за сябе, за вас, за мяне!» Ён загалёкаў. «Не той час, Софья Степановна, каб баяцца. Ён сам увесь час дрыжаў і цяпер дрыжыць. А мы станем гнілымі лібераламі, плеснівымі гуманістамі, калі не будем выводзіць такіх на чыстую ваду. Калі ты выдаеш сябе за героя, то будь ва ўсім героем». А ён баяўся за сваю кар'еру. За яе затаптаў у гразь. Зося пакутліва зморшчылася, як ад болю. «Ну, добра, добра. Не думайце і не хвалюйцеся. Нічога асаблівага не здарыцца. Мы на дзіва добрыя. Самае большае яго пашлюць на пенсію. Куды цябе пашлюць, гэта я не ведаю, але пагаварыць з табой я пагавару. Зараз жа пагавару так, як з табой не гаварыў яшчэ бадай ніхто». Не думаў. Гневна шаптаў Шыковіч, на хаду апранаючы сваю куртку і збягаючы з другога паверха. Ён зноў запаліўся і прагнуў дзейнасці.
Ішоў, думаў, як уварвецца ў кабінет Гукана, якія словы скажа, а калі там наведвальнікі, скажа пры іх, няхай ведаюць, скандал, няхай выкліча міліцыю і выведуць яго. Але, нягледзячы на такое гарэнне і завіруху ў думках, пасля таго, як убачыў таполі і раку, да яго вярнулася звычайная аптымістычная здольнасць любавацца навакольным, зімой, дрэвамі, жанчынамі, дзецьмі. Падаюць сняжынкі, сухія і цёплыя. З крутога адхону з'язджаюць роў на лыжах хлапчукі, кідаюцца чарцяняты, як у бездань. Шыковіча на міг аж страх апанаваў, але тут жа стала радасна ад іх смеласці, як хораша было б, каб вырасла пакаленне людзей, якое нічога не баялася б. Але ўспомніў сына. Славік бадай нічога не баіцца, аднак гэта не зрабіла яго лепшым, наадварот. Ёсць іншыя нормы, якіх чалавек павінен прытрымлівацца, каб стаць чалавекам. Всё знаходзіцца ва ўзаемасувязі і ўзаемазалежнасці. Шыковічу не хацелася паглыбляцца ў філасофскія разважанні, і ён пачаў узірацца ў твары людзей. Ён здаўна любіў гэтую гульню. Адгадваць прафесію чалавека і чым ён заклапочаны ў той момант. Некалі ён пажартаваў, што нідзе няма столькі прыгожых жанчын, як у іх горадзе. Яраш і Валя смяяліся, а Галіна Адамаўна згадзілася. Можа, таму, што сама прыгожая, ці можа, каб яшчэ раз нагадаць мужу, як многа спакусы на яго шляху. А таму няхай асцерагаецца. Цяпер, узіраючыся ў твары жанчын, Кірыл Васильевич пераконваўся, што яго жарт адпавядае сапраўднасці. Кажуць жанчыны, што кветкі расцвітаюць вясной. Не, яны цвілі ў снежні на парозе Новага года, расчырванелыя, рухавыя, хораша заклапочаныя. Яны, здавалася, запаланілі ўвесь горад. На цэнтральнай вуліцы каля гума не прабіцца. У гэтым горадзе змяшалася кроў нацый, якія маюць найлепшых красунь беларускай, расейскай, украінскай, польскай. Шыковіч амаль узрадаваўся нечакана ўзнікшаму тлумачэнню. Жарт ператварыўся ў выснову. Хутка ён злавіў сябе на тым, што перастаў думаць пра Гукана. Утаймавалася абурэнне, аслабла жаданне ўварвацца ў яго кабінет і кінуць яму ў твар словы каменні. Навошта? Ці не можа гэта даць Гукану лішнія козыры? Людзі накінуцца на сенсацыйную дробязь і застануцца безуважлівымі да галоўнага. Не, справу трэба даводзіць да канца з ранейшым спакоем і разважлівасцю. І яшчэ праз хвіліну Кірыла адчуў, што акрамя ўсяго таго, што падказвае розум, яму проста не хочацца сустракацца з гэтым чалавекам, бачыць яго брыдка. А тым больш, што ён, Шыковіч, не зларадны, не крыважэрны. Яму нават все адно, што будзе з Гуканам як работнікам. Дадуць яму вымову, выганяць,
пашлюць на пенсію. Галоўнае, што маральна ён прыкончаны, выкрыты. Цяпер ужо нішто, ні хітрыкі, ні заслугі, ваенныя мірныя, не паможа яму выкруціцца, захаваць позу героя. Праўда, як бы глыбока яе не закопвалі, у якія б веры не тапілі, у якіх бы архівах не хавалі, яна ўсё адно ўсплыве, вырвецца на волю і з'явіцца людзям сваім першародным харастве. Вось так Семён Гукан. Не дайшоўшы квартала да гарвыканкама, Шыковіч хвіліну пастаяў на рагу вуліц, паназіраў за людзьмі і рушыў у другі бок, да гаркама партыі. Галіна Адамаўна адразу ж здагадалася, што муж парушыў клятву, якую даў ёй, што ён зноў наведваўся да той і зноў стаіў, зноў не прызнаўся. Чаму? Парушэнне клятвы яшчэ больш абурыла і абразіла яе. Але яна змаўчала, хоць усё кіпела і гарэла ў ёй. Яна баялася сваркі, разрыву і прымусіла сябе маўчаць дзеля дзяцей. Выкрык Наташы, варожасць дачкі спалохалі яе. Яшчэ больш усхвалявала замкнутасць і адчужанасць Віці, яе любімца. Дзеля спакою дзяцей і спакою яго Антона яна гатова на любыя пакуты, душэўныя і нават фізічныя. Знешне ў доме ўсё нібыта было добра. Разам снедалі, разам спяшаліся на работу, абедалі не заўсёды разам. Антон часам затрымліваўся ў клініцы на кансультацыях. Але кожны раз больш акуратна, чым раней, званіў і паведамляў, дзе ён. Разам вечэралі, ўсёй сям'ёй глядзелі тэлевізар ці, пакінуўшы дзяцей дома, хадзілі ў кіно, ў госці. Але Галіне Адамаўне здавалася, што муж зусім не той, што раней, не такі ласкавы. Ад гэтага яна пакутавала яшчэ больш, рэўнасць душыла яе, як хвароба. Але яна трывала і ў душы нават пачала ганарыцца сваім падзвіжніцкім цярпеннем. Паступова ўваходзіла ў ролю пакутніцы, дзікую, пачварную ролю, якая калечыць душу. Я пакутую у імя Бога, у імя ідэі, у імя блізкага свайго. І пачынаецца чорт ведае што. Чалавек ператвараецца ў фанатыка, перастае разумець самыя простыя, надзіва лагічныя і звычайныя рэчы. Галіна Адамаўна трохі не дайшла да гэтага. Выбух адбыўся нечакана. Аднойчы ўвечары, калі пілі чай, Антон Кузьміч сказаў спакойна, разважліва: ведаеш, Галка, абрыдла мне займацца гэтай дачай. Зноў патрабуюць знесці. А куды зносіць? Каб угаварыць Кірылу, я з лёгкай душой перадаў бы яе нашаму прафсаюзу пад піянерскі лагер. Я гаварыў ужо ў абкаме. Яны маглі б нават выплаціць некаторую суму. Праўда, меншую, чым мы затрацілі, але якое гэта мае значэнне? Мы ўтраіх працуем, Валя гатова згадзіцца, Кірыла ўпёрся. Віця і Наташа першыя ўбачылі, як пабялела маці, прыкусіла губу і сцялася, насцярожыліся ўсе. Бо ў Кірылы сям'я,
дзеці, і ён думае пра іх. Пачала яна ціха, але тут жа сарвалася на крык. А у цябе няма сям'і, няма дзяцей, табе нічога не трэба. Ты ўсё гатовы раздаць, каб выставіць сябе. Мама! Паспрабавала спыніць яе Наташка. Маўчы, няшчасная! Крыкнула на дачку, выскочыла з-за стола, ўжо расчырванелая, раз'юшаная, кінула мужу. Не думай, што я дурная, я ўсё ведаю, толькі з-за іх. Яна показала пальцем на дзяцей. Я молчу і цярплю. Віця, панурыўшыся, пайшоў да дзвярэй. Наташа стаяла ў ваяўнічай позе, гатовая зноў абараніць бацьку. Антон Кузьміч, не адказваючы жонцы, спыніў сына. Збірайцеся, дзеці, на каток. Сёння я пойду разомну свае старыя косці. Яны любілі хадзіць з ім на каток. На яго, такога асілка, усе звярталі ўвагу і любаваліся яго лёгкасцю і спрытам. Яны ганарыліся сваім бацькам. Ён усё ўмее і ўсё робіць дасканала. Дзеці кінуліся апранацца, а Галіна Адамаўна падышла да мужа з перакошаным тварам і, затыхаючыся, прашаптала: ты хочаш забраць у мяне дзяцей? Цяпер я разумею, але дзяцей я табе не дам. Чуеш ты, кат? Раней у хвіліны такіх успышак ён хапаў яе за руки, прыцягваў да сябе, цалаваў і супакойваў. Цяпер ён не мог гэтага зрабіць. Панурыўшыся, як Віця, ён выйшаў у калідор шукаць канькі. Галіна Адамаўна запэўніла сябе, што муж шукае зручнага выпадку для канчатковага разрыву, таму і дзяцей перацягвае на свой бок. Гэта зрабіла яе яшчэ больш падазронай, але і асцярожнай, не даць прычыны. Пры сваёй рэўнасці яна, аднак, ніколі не шпіёніла за мужам, як робяць гэта другія жонкі. Залішне лічыла сябе чыстай і гордай, каб уніжацца да тайнага падглядвання і распытвання. А тут не вытрымала. Дні праз 3 пасля гэтай непрыемнай размовы увечары пазваніў Кірыла. Антон адказваў яму не на поўны голас, ды ўвогуле мала гаварыў слов, адны выклічнікі. Ага, так, не. Быў у іх шматгадовы звычай сазваніцца ўвечары, сустрэцца на вуліцы і пагуляць. Часам яны выходзілі з жонкамі, але часцей адны. Раней Галіна нават заахвочвала такія прагулкі, але цяпер яна здагадалася, што мужчыны дамовіліся пайсці туды. Цяпер яна не верыла не толькі мужу, але і Кірылу. Гэты вальнадумец здольны на ўсё, толькі робіць хітрэй. Навучыўся сплятаць сюжэты. Дурніца Валя, хоць што Валі. Яна просто стала абыякавай да Кірыла. Сваім 8 класам занята больш, чым мужам і ўласнымі дзецьмі. У Валі пры любых акалічнасцях нічога не парушыцца, дзеці дарослыя. А ёй трэба ўсё ведаць, каб змагацца не дзеля сябе, дзеля гэтых неразумных яшчэ малых,
якіх ён, бацька, настройвае супраць яе, маці. Яна не спытала, куды ён ідзе, але як толькі Антон Кузьміч зачыніў за сабою дзверы, яна хутка накінула хустку футра, выскачыла следам, пайшла назіркам. Яна не памылілася. Сапраўды, у той вечар яны дамовіліся наведаць Зосю. Кірылу хацелася парадаваць жанчыну. Вызвалялася месца у бібліятэцы рэдакцыі. Зося сама прасіла іх памагчы ёй знайсці работу. Толькі не ў атэлье. Цяжкае ўражанне засталося ў яе ад гэтага атэлье. Яраш і Шыковіч доўга думалі, куды ж яе ўладзіць. Нарэшце Кірылу прыйшла гэтая ідэя. Самая спакойная работа па яе здароўю. Калі супрацоўнікі будуць ведаць, што перажыла іх новая бібліятэкарка, можна быць упэўненым, што ніхто ніколі і нічым не расхвалюе яе. Людзі добрыя. Але месца было занята. У бібліятэцы сядзела малапісьменная старая жанчына Фаня Семёновна. І атрымалі таму, што яна была найстарэйшая работніца рэдакцыі. Працавала амаль з дня заснавання газеты, недзе на другім годзе рэвалюцыі. Ёй даўно пара ўжо на пенсію, але яна ўпарта не хацела пакідаць работы. Рэдакцыйная матка, шэф, Еўфрасіння Полацкая, называлі яе заводчы. Мужчыны адносіліся з абыякавай іроніяй, жанчыны ж проста не любілі. Як большасць старых, Фаня Семёновна была бурклівая, прыдзірлівая, умешвалася не ў свае справы, ў прыватнае жыццё. Прынцыповасць яе часта пераходзіла ў пляткарства. Таму ідэю Шыковіча угаварыць яе пайсці на пенсію ўсе горача падтрымалі. Угаворы цягнуліся месяцы са два. Кожны як умеў, распісваў ёй выгады пенсіянерскага жыцця. Урэшце старую даканалі. Бачу, я вам абрыдла, сказала яна на прафсаюзным сходзе. Чорт з вами. Але пагляджу, як вы напрацуеце без мяне. Памрэ хто, як пахаваеце. Сапраўды, в арганізацыі пахавання, калі здаралася такое няшчасце, Фаня Семёновна была незамянімым чалавекам. Бібліятэкарка падала заяву, у рэдакцыі дамовіліся, што ў навагодні вечар яе ўрачыста праводзяць на пенсію. Рэдактары мясцкам расшчодрыліся на каштоўныя падарункі. Кірыла расказваў пра камічныя выпадкі, якія ўзнікалі ў часе гэтай пенсіённай кампаніі. Гучна смяяўся сам, смяшыў Яраша. Галіна Адамаўна, якая ішла за імі на пэўнай адлегласці, не чула, пра што яны гавораць, але чула іх смех. І ён кроіў яе сэрца, ім весела. Можа, здзекуюцца з жонак. Калі яны пайшлі ў дом, яна засталася на вуліцы бязлюднай, ускраенай над самай ракой. І раптам ёй зрабілася страшна, сорамна, брыдка. Ніколі яна не адчувала сябе такой прыніжанай, растоптанай. Навошта яна прыйшла сюды? Хіба
яна можа прымусіць любіць сябе, калі няма ў яго сэрцы гэтага пачуцця. Ды ці было яно калі? Не кахае, сумна яму са мной, сказаў бы шчыра. Слёзы застылі на шчоках. Галіна Адамаўна выцерла іх калючымі рукавічкамі. Все зайздросцілі яе шчасцю. Такі муж. Смешна. Вось яно, яе шчасце. Хацелася гучна і злосна засмяяцца. Але перамагла не злосць. Перамагаў жаль да сябе, да дзяцей, нават да яго мужа. Калі-небудзь схамянецца, ды будзе позна, але будзе позна. Ён кажа, што ў яе няма элементарнай інтэлігентнасці. Можа быць. Але ў яе ёсць жаночая гордасць. Больш нічым не ўнізіць яна сябе. Ні падглядваннем, ні істэрыкай, ні дакорамі, ні просьбамі. Мужна вытрымае ўсё, але дзяцей не аддам. Не. Скалелая, разбітая, яна раптам кінулася ад дома. Хутчэй прэч адгэтуль, каб ніхто не ўбачыў яе тут. Але бегчы ёй стала цяжка, яна задыхалася, як прыступ астмы. Нічога такога ніколі не было. Галіна Адамаўна прытулілася да нейкага паркана, аграбла з карнізіка снег, набіла ім пякуча халодным рот. Цяпер ужо всё адно. Тарас і Віця сядзелі на кухні адзін супраць аднаго і націралі пастай лыжы з такой стараннасцю і сур'ёзнасцю, быццам чысцілі зброю перад атакай. Наташка стаяла, прытуліўшыся плячамі да вушака дзвярэй, і з такой жа сур'ёзнасцю сачыла за іх работай, доўга сачыла. Ты чаму маўчыш, Натка? — спытаў Тарас. У яе голас ламаецца, — адгукнуўся Віця. А ў цябе мазгі. Ну, зноў пасварыцеся. Не, сварыцца ім не хацелася. Апошні час яны жылі на дзіва дружна, і цяпер Віцю хацелася папрасіць у Наташы прабачэння, калі гэты жарт, невінны, як яму здавалася, пакрыўдзіў яе. Хлопец сам здзіўляўся. Ніколі раней ён не адчуваў да сястры такой пяшчоты і ўвагі. Наташа раптам асцярожна, без стуку, шчыльна зачыніла дзверы. Тарас, ты разумны. Паміры іх. Каго? Маму і тату. Натка, працягнуў Віця, нібы яна адкрывала вялікую тайну некаму чужому. А я не магу так больш. Не магу. Голас дзяўчынкі задрыжаў. Заняты сваімі справамі і пачуццямі, ён асабліва не задумваўся над тым, як перажываюць малыя разлад бацькоў. Нечаканая Наташына просьба кранула яго, ён падняўся з табурэта, паставіў лыжы ў куток. Паміж дзвярамі на балкон і халадзільнікам зіл, наблізіўся да сястры, наглядзела яму ў твар з надзеяй. Маліла вачамі поўнымі слёз. Так нельга жыць. Натка! Зноў перапыніў яе брат, яна не агрызнулася, яна сказала яму мякка, як старэйшая: ты бесхарактарны, Віця. У каго ты такі ўдаўся? А я не магу. Я
паміру іх, сказаў Тарас, і сам паверыў, што здолее зрабіць гэта, хоць добра помніў, чым скончылася першая спроба пагаварыць з маці. Галіна Адамаўна была дома у спальні. Тарас пастукаў. Яна, пэўна, ляжала і, пэўна, плакала. Калі Тарас, атрымаўшы дазвол, увайшоў, яна стаяла перад люстрам і працірала кулакамі вочы, як бы толькі што прачнулася. Яна ўбачыла яго праз люстра і насцярожылася, баючыся павярнуцца. А ён не бачыў яе твару і трохі разгублена спыніўся каля ложка. Ён баяўся, што яна зноў даволі груба папросіць яго не сунуць нос туды, куды не трэба. Галіна Адамаўна, я все-таки хочу пагаварыць з вами. Сур'ёзна, паслухайце. Яна павярнулася. Вочы яе былі чырвоныя. Тарас, з таго часу, калі я адчула, што ты не дзіця ўжо, я не ўмешвалася ў твае справы. Яна сказала тое, што і першы раз, але зусім інакш, без злосці, раздражнення, спакутаваным голасам. І нават усміхнулася так, нібы прасіла прабачыць ёй. Ён зразумеў, што цяпер ёй хочацца, каб нехта ўмяшаўся. Я люблю вас, мама. Слово гэтае вырвалася неяк само ад жалю да яе. Галіна Адамаўна ўзняла на яго вочы, і яны вільготна заблішчалі. І бацьку люблю. Вы для мяне самыя дарагія людзі. Не трэба, Тарас, уздыхнула яна. Твои адносіны да нас адно, наши адно да аднаго другое. Ваши нейкая дзікая недарэчнасць. Вы поверили паклёпу. Бацька рассказывал. Поверьте мне, мама, я ж вам не ворог. Штодзень я бываю там. Я люблю Машу. Пасля Нового года мы поженимся. Сур'ёзна? В вачах яе бліснула іскрынка цікаўнасці. Хіба Софья Степановна такая жанчына? Подумайте, колькі яна перажила. Галіна Адамаўна закрыла твар руками, замотала головой. Не яна. Ты шмат чаго не ведаеш, Тарас, ты галоўнага не ведаеш. Але яна много перажила. Але хіба гэта дае ёй права? Хоць не яна, ён. Чаму ён хаваецца, падманвае? Навошта? Что? Я такая дурная, подлая? Скажи, была я калі-небудзь прагная, скупая?
У іх была дружба ў падполлі, яму хацелася памагчы ёй, калі ласка. Няўжо я не зразумела, не зразумела б, каб усё па-чалавечы. Цяпер ён папракае, што я не разумела яго, што ўвесь час думала пра яго, Бог ведае як. А што ён думаў пра мяне, калі пачаў хавацца з грашамі? Яна ўся перасмыкнулася. За каго ён мяне лічыў? Гэта не абраза? Выкрыкнула яна. Ён адчувае, калі абражаюць яго. А калі ён? Я перажыла ўсё. Я перажыла б і гэта, каб па-чалавечы. Я ўжо была змірылася, а ён не пераставаў хлусіць, хавацца. Ты не ведаеш галоўнага. Ён здраджваў увесь час усё наша жыццё, падманваў, хлусіў. Няпраўда! Не стрымаўся і рашуча запярэчыў Тарас. Яна адняла рукі ад твару, сухімі гарачымі вачамі паглядзела на яго, сумна паківала галавой. Але хто мне паверыць? Мне не верыць нават Валя Шыковіч, жанчына. Ён мудры, вялікі, добры, ён усіх заваражыў, цябе, Наташу, знаёмых. О, доктар Яраш, свяціла. А што яго жонка? Бездарны зубны лекар, мешчанка. Каму цяпер клопат да таго, што сваю маладосць, сваё здароўе я аддала яму, табе, дзецям? Галіна Адамаўна сказала гэта злосна. І Тарас сумеўся. Яна кідала горкі папрок і яму. Можа, сама яна таксама зразумела гэта, бо раптам зноў змяніла тон. Цяпер вы лічыце, што я стала псіхапатка. Можа, і праўда, я псіхапатка? Дык я нікому не хачу атручваць жыццё. Нікому. Няхай яму яго талент, яго слава. Толькі дзеці. Дзеці мае! Зноў крыкнула яна і ўпала тварам на падушку, прыглушана зарыдала. Тарас зусім разгубіўся. Ён не ведаў, якім чынам супакоіць яе, стукаў у дзверы, упэўнены ў непахіснай логіцы сваіх доказаў, а сказаў усяго 2 словы, і ўсе доказы, больш няма чаго і дадаць. Ён пераступаў з нагі на нагу і ціха, няўпэўнена прасіў: не трэба, мама, супакойцеся, Галіна Адамаўна. Яна выцерла навалачкай твар і гэтак жа нечакана, як упала, паднялася. Сказала без слёз, без істэрыкі, цвяроза і жорстка, як аб справе даўно вырашанай. Калі ты паважаеш мяне, памажы аформіць развод. Самой мне цяжка і непрыемна. Усяго чакаў Тарас. І слёз, і скарг, і праклёнаў. Але такога заключэння не толькі не чакаў, але ніколі нават не падумаў. Спачатку ашаломлены замаргаў вейкамі, з надзвычайнай пільнасцю углядаючыся ў заплаканы твар жанчыны, якая гадавала яго. Ён сапраўды любіў яе як маці, але ў той міг яна здалася чужой і варожай. З'явілася злосць на яе, і ён амаль закрычаў: гэта вы самі
надумалі. А ў Наташы вы спыталі? А ў Віці? Яны, Наташа і Віця, разумелі, што падслухоўваць чужыя размовы нядобра. Спальня, найбліжэйшы пакой ад кухні, яны мімаволі пачулі першыя словы маці. Каб больш нічога не чуць, яны, не згаворваючыся, падняліся і перайшлі ў бацькаў кабінет, самы ізаляваны пакой, селі там, адно на канапе, другое ў крэсле, і моўчкі сядзелі. Не чыталі, не размаўлялі, нават не маглі чамусьці паглядзець адно аднаму ў вочы, быццам саромеліся. Проста чакалі, як у прыёмнай бальніцы ці суда. Доўга, ой, доўга чакалі. Можа, праўда, саромеліся за маці? Ці шкадавалі яе? Калі нарэшце Тарас вярнуўся, яны паглядзелі на яго з надзеяй, з запытаннем. Наташа нават саскочыла з канапы і памкнулася насустрач. Тарас усміхнуўся ім знясілена, але паабяцаў з ранейшай упэўненасцю: я іх паміру. Не, скажы, верыў ты, што Савіч наш чалавек? Хоць як можна было не верыць? Ты не ўяўляеш усёй складанасці барацьбы. Дапусцім, што акрамя цябе ёсць людзі, якія таксама ўяўляюць гэтую складанасць. Вярнуўшыся ў брыгаду, ты сказаў, у каго хаваўся ў горадзе? Не. Чаму? Тваё пытанне наіўнае. Ты думаеш, што гэтым прызнаннем я мог бы рэабілітаваць Савіча? Хто б мне паверыў? Я 10 дзён прабыў у горадзе і трапіў у час, калі нічога нельга было зрабіць, калі ішлі арышты, правальваліся яўкі. Пасля гэтага я прыйшоў бы і паведаміў: мяне хаваў Савіч, якога забілі падпольшчыкі, а немцы з пашанай пахавалі. А можа, цябе хавала СД? Спытаў бы, відаць, кожны партызан. Дакажы, што ты не лысы. Ты забываеш, які быў час. Карацей кажучы, ты пабаяўся. Ну, пабаяўся. Пабаяўся, калі табе так хочацца, каб я сказаў гэта слово. Я эвакуіраваў горад, не баяўся. Адступаў да Масквы, не баяўся. Мяне паслалі назад у тыл, я не баяўся, не бегаў па камісіях, як другія. Ні разу не скакаў з парашутам, скочыў у ноч у балота пад бокам у нямецкага гарнізона. Вадзіў людзей на аперацыі, не баяўся. Пайшоў у горад на сувязь, каб наладзіць разбітыя падполля, не баяўся. Ну, не выйшла, як хацелася, не атрымалася. Не крычы і не бразгай сваімі медалямі. Тое, што рабіў ты, рабілі тысячы, мільёны. Мы выконвалі свой абавязак. Але я пабаяўся. А другія не баяліся? Все, хто перажыў 37-й. Адна справа памерці ад кулі ворага, а памерці ад рук сваіх таварышаў, аднадумцаў, адчуваючы, што ты ні ў чым не вінаваты. Ты ўяўляеш? Ты думаў калі-небудзь пра гэта? Думаў. І цяпер зноў падумаў. Як адчувала сябе Соф'я Савіч, калі пасля фашысцкага канцлагера
трапіла ў Сібір. Паўза. Гучна, з лёгкім меладычным звонам адбіваў секунды вялікі медны маятнік стаячага гадзінніка. Астматычна дыхаў адзін з двух, што прысутнічалі ў кабінеце. Я думаў і бачыў многа разоў, як ішлі на смерць, каб ратаваць таварыша. Я гэта разумеў. А вось такі данос на людзей, якія ратавалі цябе, гэтага я зразумець не магу. Ну, змаладушнічаў. Я ж не хаваю. Я напісаў пра гэта ў тлумачальнай запісцы, прызнаюся табе. Так, пабаяўся, што прыйдзецца займацца старой гісторыяй, даказваць. Нічога ж не змянілася ў 45-м, ты ведаеш. Мы перамаглі фашызм. І нічога не змянілася? Для цябе нічога не змянілася? Цяпер лёгка разважаць. Ну, добра, тады ты пабаяўся, дрыжаў за сваю скуру. Я прашу. Чаго там прашу? Не іграй святую невіноўнасць, дрыжаў, як апошні баязлівец. Страціць партызанскую славу, кар'еру. Вось чаго ты баяўся. Але прайшло 9 год, як яго няма. Няма Берыі. Амаль 6 год пасля 20-го з'езда партыя сказала такую праўду на ўвесь свет. Чаму ж ты не сказаў праўды пра сябе, пра другіх? Дзеля чаго? А? У імя якой ідэі ты хаваў яе? Это што, допыт? Я не прасіў цябе, ты прыйшоў сам, каб раскрыць душу, параіцца. Я не думаў, што ты так настроены. Мы з табой разам разбіралі справы некаторых з тых, хто пісаў даносы ў 37-м. Мы былі аб'ектыўнымі. Мы разбіралі кожны канкрэтны выпадак, хоць не скажу, што не праяўлялі часам лібералізму. Між іншым, некаторых з іх браў пад абарону ты з пазіцыі высокага гуманізму, а Шыковіча хацеў выключыць за ўчынак сына. Падбіраеш факты? Не, просто прыгадваю. Факта даволі аднаго. Які яшчэ патрэбны? Якія, а? Факты! Зноў паўза, чыркнула запалка, патыхнула серай, пасля прыемна пахучым тытунём нервовыя цяжкія крокі. Дзін-дзон, дзін-дзон. Дзіўны стук маятніка ў гадзінніка. Здаецца, ён чапляецца за два розныя металы, якія ад удару па-рознаму гучаць. Якое будзе рашэнне абкама, як ты думаеш? Не ведаю. Як сябра герой я магу сказаць толькі за сябе. Не хочацца мне пасля гэтага падаць табе руку. Тым больш разам працаваць. Так нават. Уяві, што так. Дарэчы, ты запрашаў на Новы год у госці. Не чакай, не прыйду. Ясна. Але я люблю яснасць з пачатку да канца. Ну што ж, дзякую за шчырасць. Бывайце, бывайце.
Тыя ж цяжкія крокі, гулкія на паркеце, мяккія шоргатам на дывановай дорожцы, скрипнулі дзверы, ляпнулі другія з таго боку. «Бывайце?» Гукан не помніў, што сам першы сказаў так, але спускаючыся па шырокай гаркамаўскай лесвіцы успомніў, што так адказаў Тарасаў на «вы». Гэта яго чамусьці ўразіла больш, чым уся размова. Ён спыніўся, падставіў успацелую лысіну пад струмень халоднага паветра, што цёк з адкрытай фортачкі. Безумоўна, ўсё ўжо вырашана каму-каму, а яму вядома, як вырашаюцца такія справы, на каго ці на што ён мог мець надзею. Павінен быў здагадацца яшчэ пазаўчора, калі пазваніў Шыковічу і папрасіў сустрэцца. Як той нахабнік адказаў: «Калі ласка, Семён Парфёнович, заходзьце заўтра пасля 12 ў рэдакцыю, уваход свабодны, сакратарак у мяне няма». Здзекаваў ўсё, пісака няшчасны. Ух, распусцілі вас, спахопіцеся. Ён выходзіў і пагражаў тым, хто заставаўся. Маўляў, я пагляджу яшчэ, куды завядуць вас такія метады кіраўніцтва. На першым паверсе яму зрабілася цяжка дыхаць, нібы ён спускаўся не ўніз, а падымаўся высока ўгору. Ён спыніўся каля міліцыянера, патрымаўся за сэрца, сказаў, як бы апраўдваючыся: «Гады!» Маладзенькі міліцыянер стукнуў абцасамі і бадзёра пацвердзіў: «Так, точно, товарищ Гукан». Семён Парфёнович выйшаў на вуліцу. Як ніколі яна была людная, няспынная рака людзей, бадзёрых, расчырванелых ад марозу, і кожны трэці з мінакоў нёс елку. Горад пахнуў лесам. Да Новага года заставаліся 2 дні. Гукану заўсёды падабалася такая перадсвяточная мітусня, вясёлая ўрачыстасць. Гэтыя турботы, напэўна, больш прыносяць людзям радасці, чым само свята. Ён, гаспадар, любіў такія дні аб'ехаць горад, паглядзець на афармленне, на устаноўку елак на плошчах, у скверах, часам заглядваў крамы, як ідзе гандаль. Але яму ніколі не хапала часу, ён заўсёды спяшаўся, хутка хадзіў, а больш ездзіў на машыне. А тут раптам адчуў, што яму няма куды спяшацца. Это яго спачатку спалохала, потым дзіўна супакоіла. Ён залажыў рукі за спіну, згорбіўся больш звычайнага і рушыў па ачышчаным ад снегу тратуары. Але ачышчаны ўчастак хутка скончыўся, якраз там, дзе асабліва было мнагалюдна, на падыходзе да гума пешаходы коўзалі па слізкім тратуары. Семён Парфёнович вылаяў у думках трэст ачысткі. Вось зараз ён прачысціць ім мазгі і пайшоў сваёй звычайнай рабочай хадой, але тут жа схамянуўся: навошта? Хвалявацца за нейкага тратуара?
Цяпер ён павінен прывучыць сябе не хвалявацца і хадзіць толькі вось так, не спяшаючыся, каб хада была адпачынкам. Убачыўшы людзей з пакупкамі, ён успомніў, як жонка сказала дні-два назад, нібыта жартам, а магчыма і з крыўдай: «Даўно ты, Сеня, падарункаў мне ніякіх не рабіў. Падараваў бы што-небудзь да Новага года». Сямёну Парфёновичу раптам захацелася быць добрым. І ён пайшоў ва ўнівермаг. Людзей не прабіцца, ён успомніў, што паслаў ужо 2 пісьмы у Дзяржплан Рэспублікі з просьбай асігнаваць сродкі на будаўніцтва другой універсальнай крамы у раёне новай забудовы. Горад расце. Пабачу, як вы пабудуеце без мяне. Зноў падумаў ён пра тых, хто заставаўся, але праз хвіліну мусіў прызнаць: пабудуюць. Цяпер лёгка. Всё, што будзе рабіцца без яго, уяўлялася яму надзвычай лёгкім. Рост яго дазваляў заглядваць на паліцы праз галовы людзей. Што купіць, чаго ў яе не хапае? А што ёй хочацца? Ён доўга хадзіў з аддзела ў аддзел. Відаць, нехта з работнікаў пазнаў яго, перадаў дырэктару, той выскачыў, малады і рухавы ў модным касцюме. Гукан добра ведаў яго, зацвярджаў на выканкаме, але толькі цяпер прыкмеціў, што універмагам загадвае такі малады чалавек. Это яму чамусьці не спадабалася. Дырэктар скардзіўся: мала тавараў, Семён Парфёнович, канец года, фонды выбраны, не ўмеем планаваць. Парайце, што купіць у падарунак жонцы. Семён Парфёнович, з дакорам зазначыў дырэктар: позвонілі б, што вам самім хадзіць? Падхалім, падумаў Гукан і строга адказаў: я гэтага не люблю. Аднак не адмовіўся пайсці ў кабінет дырэктара. Што б вы хацелі? Спытала таваравед, жанчына, ад погляду усмешкі якой, здавалася, рабілася светлей у змрочным кабінеце. Штат падабраў сабачы сын, адна в адну. Всё больш і больш раздражняўся Гукан супраць маладога дырэктара, але жанчыне гэтай адказаў з добрай усмешкай: далібог, не ведаю. На ваш густ, колькі год вашай жонцы? Ён уздыхнуў. Пенсіённы век. У чароўных вачах тавараведкі скокнулі чорцікі. Ёсць цудоўныя шалі, ёсць венгерскія кофтачкі. Гукану хацелася спытаць: а на прылаўках яны ў вас ёсць? Але не спытаў. Цяпер яму ўсё адно. Давайце шаль, давайце кофтачку. Вось гэта муж. Аднагалосна ўхвалілі ўсе 3 жанчыны, якія прысутнічалі ў кабінеце, хоць на саміх іх былі найлепшыя імпартныя кофтачкі, такія, якіх яго жонка бадай што ніколі не насіла. Пра гэта ён не падумаў. Пацешыўся пахвалой, што б там не здарылася, а ён такі добры чалавек быў і ёсць. На плошчы каля пажарнай, дзе народу праходзіла нямнога, з Гуканам прывітаўся хлопец у спартыўным касцюме.
Ён стаяў з лыжамі ў руках і размаўляў з дзяўчынай, апранутай у прыгожае нейлонавае футра. Твар хлопца добра знаём, але прыгадаць, дзе і калі сустракаўся з ім, Семён Парфёнович ніяк не мог, і раптам праз 10 крокаў хлопец гэты без лыж дагнаў яго, пайшоў побач. Не пазнаеце, таварыш старшыня? Кухараў, архітэктар, з наступаючым Новым годам. Дзякую, вас таксама. Мне захацелася сказаць вам, што праект, які я прапанаваў для забудовы выселак, на конкурсе ў Ленінградзе атрымаў першую прэмію. Віншую вас. Але мне хацелася сказаць, што вы, кансерватар, так хваліць, а пасля столькі валаводзіць і адхіліць. Тут ужо не моя віна, ваши калегі, не валіце з хворай галавы. Гукан спыніўся, уражаны нахабнасцю і дзёрзкасцю маладога архітэктара. Малады чалавек, не забывайце, я нічога не забываю. Але жадаю, каб у Новым годзе у вас было больш увагі да людзей і да праектаў. Выселкі забудоўваецца дрэнна. Хлопец адсалютаваў левай рукой і пайшоў назад да дзяўчыны, якая трымала яго лыжы і чакала. Нават размова з Тарасавым, размова пра самае галоўнае, пра яго далейшы лёс, не ўзрушыла так, як гэты, здавалася б, выпадковы эпізод. Хіба не званілі яму раней, не пагражалі, не пісалі ананімных пісьмаў з самымі страшнымі пажаданнямі? Ён не звяртаў на іх увагі. Часам толькі паказваў гаркамі, лапкамі і як бы выхваляўся. Зразумееце всю складанасць маёй работы. Нікому з вас не прыйшло ніводнага такога пісьма. Але выхадка гэтага творцы ў такі дзень з Новым годам павіншаваў поганец, молокосос. Ух, распустили вас, ух, распустили. Да апошняга моманту ён спадзяваўся, што тую віну ён не лічыў яе такой цяжкай, як лічыць чыстаплюй Тарасаў. Можна будзе ў нейкай меры ураўнаважыць сваімі заслугамі ваеннымі, пасляваеннымі. І раптам гэты тып, недапечаны архітэктар, замахваецца на апошнія заслугі у адбудове горада. Выселкі забудоўваюцца дрэнна, соплякі. Папрацуйце вы столькі, колькі папрацаваў Гукан. Семён Парфёнович глянуў на тое месца плошчы, дзе нядаўна яшчэ узвышаўся манумент, і цяжка ўздыхнуў. Можна было ісці дадому, рабочы дзень канчаўся, але яму чамусьці зрабілася страшна ісці ў пустую кватэру, ці, можа, наадварот. Стала страшна не наведацца пасля такіх размоў у свой службовы кабінет, у якім ён ужо многа год адчуваў сябе спакойна, упэўнена. Рабочы дзень быў кароткі, напярэдадні выхаднога, але да канца яго заставалася яшчэ добрыя паўгадзіны. Аднак работнікі разыходзіліся.
Праўда, убачыўшы старшыню, многія збянтэжыліся, вярнуліся. Вулкан умеў трымаць дысцыпліну, і яго баяліся. Ён не помніў, каб калі-небудзь вось так разыходзіліся. Это яго таксама спалохала. Няўжо пранюхалі? Трэба сабраць усіх, даць адчуць, што я яшчэ старшыня. Ну і павіншаваць з наступаючым. І тут жа падумаў, што выйдзе так, як павіншавалі яго на плошчы. Але не праз гэта ён не стаў збіраць супрацоўнікаў. Яго шайламіла, што няма сакратаркі і пустата у прыёмнай, ніводнай жывой душы. Гэты пісака мог раззваніць па горадзе раней, чым прынята рашэнне. Падумаў ён пра Шыковіча з такой злосцю, што ажно балюча затахкала сэрца. Ён асцярожна распрануўся, сеў у сваё зручнае крэсла, адкінуўся на спінку, выцягнуў ногі. Толькі цяпер адчуў, як моцна змарыўся, зусім разбіты, ўсё цела ные. Адпачынак прынёс заспакаенне, ён доўга сядзеў, нерухома і бяздумна, нікога не хацелася выклікаць, нікога не хацелася бачыць. Толькі калі ў калідоры загудзелі крокі і галасы, супрацоўнікі выходзілі ўсе адразу, ён як бы схамянуўся, глянуў на гадзіннік. Было роўна 3. І падумаў зноў са злосцю. Адной хвіліны лішняй не хочуць папрацаваць. А я працаваў начамі. Яму захацелася на злосць усім працаваць да позняга вечара. Але што рабіць? Пазваніў свайму старому сябру, Мухлю. Пятро Макарович, з наступаючым. Прабач, брат, але навагодні баль наш адмяняецца. Занядужала моя палавіна. Дзякую, перадам. Тваім таксама. Трэба яшчэ 2 чалавекам званіць, адмяніць запрашэнне. Жонка нічога не ведае, безумоўна заклапочана, як найлепшым чынам прыняць гасцей. Пазваніць ёй? Але што сказаць? Як растлумачыць? Яму зрабілася шкада жонкі. І падарункі, якія купіў, здаліся мізэрнымі і непатрэбнымі. Хіба мала ў яе анучак гэтых? Цяпер, як ніколі раней, ён зразумеў, што яна той адзіны чалавек, які ніколі не пакіне яго, што б там не здарылася, з якім яму давядзецца дажываць свае пенсіённыя гады. Ён адчуў удзячнасць жонцы і захацелася зрабіць ёй нешта больш прыемнае, чым гэтыя падарункі. Заказаў Менск, далі хутка, хвілін праз 10, адказала дачка. Алла, здарова была. Як вы там? Добра? Ведаеш што?
Зрабі ты маме навагодні падарунак. Які? Бяры нашчадка, сядай у цягнік і да нас пад Новы год. Што? Вовіка панос? Зразумеўшы, што дачка не прыедзе, што ёй даражэй за ўсё на свеце гэты лабасты Вовік, Семён Парфёнович узлаваўся. Панос! Панос! І гаркнуў на ўвесь кабінет. У мяне таксама панос! І сярдзіта кінуў слухаўку. Размова з дачкой як бы даканала Семёна Парфёновича. Ён пабялеў, доўга трымаўся за сэрца, потым рухамі хворага адчыніў шуфляду стала, дастаў тюбік з валідолам, укінуў таблетку ў рот. Увайшоў Кушнер. Гукан не любіў свайго намесніка, але ў гэты раз узрадаваўся, што ён прыйшоў. Хоць з кім-небудзь пагаварыць, забыцца на ўсё. Можна нават заняцца справамі, апошняй справай года, які мінае. З наступаючым, Семён Парфёнович. Цябе таксама, Іван Фёдорович. Кушнер сваёй адзінай левай рукой моцна да болю сціснуў правую руку старшыні, зблізку зазірнуўшы ў твар. Нешта ў цябе, Семён Парфёнович, несвяточны выгляд. Гукан паскардзіўся. Сэрца зноў. Бач, валідол смакчу. Але інваліды мы з табой. Ну, ты яшчэ інвалід баявы, а я, брат, усё. І даверліва прызнаўся. Хачу прасіцца на пенсію. Ды што вы, шчыра здзівіўся Кушнер. Як думаеш, персанальную дадуць? Безумоўна, каму ж тады даваць? Ты ведаеш все мае заслугі? А хто іх не ведае? Ты сам іх распісаў. Гукана аж перасмыкнула ўсяго. Сцекуе ўсё. Пабялелымі дрыжачымі вуснамі прашаптаў ён. Кушнер сумеўся. Семён Парфёнович, далі Бог нічога дрэннага не падумаў, меў на ўвазе тваю кнігу. А выйшла, тут ты Бог ведае, што дурны ў мяне язык. Ну, вы ж ведаеце, прабачце. Гукан супакоена падумаў. Это яшчэ не ведае. Але тут жа падумаў пра другое. А даведаецца, злараднічаць не будзе.
Проста скажа, як і той: не хачу падаць табе рукі. І ён адчуў нечаканы прыліў нянавісці да іх, да Тарасава, да Шыговіча, да Кушнера, да Яраша, да гэтага маладога архітэктара. За тое, што яны такія, у нечым галоўным не такія, як ён. Пасля сустрэчы ў кіно Славік пачаў дзейнічаць даволі рашуча. Спачатку званіў у бальніцу, Маша або не падыходзіла да тэлефона, або падыходзіла і ў адказ на яго прапановы сустрэцца смяялася. Тады ён вырашыў схадзіць да яе на новую кватэру. Двойчы падыходзіў дадому, падоўгу блукаў вакол, але ўвайсці не хапала рашучасці. Каб Маша жыла адна, а то з ёй нейкая Зося Савіч, пра якую бацька напісаў у газеце як пра гераіню падполля. Значыцца, не маладая ўжо. Столькі часу ён выпрацоўваў сабе незалежнасць, бессаромнасць, абвяшчаў вайну ўсім умоўнасцям, якія ўстанавілі людзі, а прыйшло да паверкі, і ён выходзіць як усе, як вучань 8 класа, які ўпершыню прыйшоў на спатканне. Смешна. Ён здзекаваўся з сябе, каб раззлавацца, і, сапраўды, плюнуўшы на ўсе ўмоўнасці, пайсці ў гэты дом і сказаць пры ўсіх, што ён кахае гэтае рыжае дзіва, але нічога не выходзіла. Рашучасці хапала да дзвярэй. Нарэшце, ў трэці раз ён сходу ўскочыў на другі паверх, сходу націснуў на званок, адчынілі адразу, быццам чакалі каля дзвярэй. Адчыніла Зося, агледзела яго стыльна апранутага трохі падазрона. Ён спытаў: Маша дома? Тады яна, відаць, здагадаўшыся, прыветліва усміхнулася: няма. А ды вы заходзьце, калі ласка. Пачакайце, я думаю, яна хутка вернецца. Але яго чамусьці збянтэжыла гэтая маленькая жанчына ў халаце, яе усмешка і цікаўнасць, з якой яна разглядала яго. І Славік не здолеў адразу ж пераступіць парог, а ў наступны момант адбылося недарэчна. Яна спытала: вы сын Кириллы Васильевича? Не ведаю я ні Кирилла, ні Мефодія. О, тады і я вас не ведаю і не магу пусціць у кватэру, сказала яна без усмешкі, самым сур'ёзным чынам, і зачыніла дзверы. Славік застаўся на пляцоўцы адзін, як дурань, якога прагналі з вяселля. Ён гатовы быў адкусіць свой балбатлівы язык. Які д'ябал штурхануў яго адмовіцца, што ён сын Кирилла Васильевича. Чаму? Прыйшлося зноў збегчы ўніз, зноў блукаць каля дома, але Маша, якая павінна была хутка прыйсці, як на злосць, не з'яўлялася. А ён, Славік, быў не вельмі цярплівы, звык, каб жаданні яго здзяйсняліся неадкладна. Зноў званкі ў бальніцу, зноў смех у адказ. Славік, не дуры галаву, я памру. Абяцаю быць на тваім пахаванні. У наступную суботу яму амаль пашанцавала.
Ён убачыў Машу на катку. Не адну з Тарасам. Шчаслівы сапернік вучыў яе катацца. Яна толькі навучылася стаяць на каньках і як дзіця рабіла першыя крокі. Ён, Славік, прыйшоў без канькоў, заглянуў проста так, ад суму. Вось выпадак, што рабіць? Бегчы дадому па канькі? Але пакуль туды ідзе назад, убачыў аднаго са сваіх школьных сяброў да яго: «Слухай, дай канькі!» Той паказаў кукіш. «Свае май!» Славік схапіў яго за грудкі. «Дай канькі, а то выб'ю душу! Ты што, зварлецеў? Міліцыянера паклічу! Дай канькі!» Можаш ты зразумець, янычар? Трэба адной марсіянцы сказаць два словы. То так бы адразу і казаў, здаўся сябра, зацікаўлены, хто ж яна, гэтая марсіянка. Ботинкі аказаліся малаватыя. Славік все-таки нацягнуў іх, ціснулі да вострага болю. Напляваць, каб там былі набіты нават чвікі. Ён усё адно не адступіў бы. Кінуў на снежны бар'ер паліто, шапку, не клапоцячыся, хто будзе вартаваць іх. Чорт з ім, з паліто, маці купіць новае. Як ветер вырваўся на ледяное поле, спрытна лавіруючы, пайшоў супраць плыні канькабежцаў, каб хутчэй дабрацца да чырвонай шапкі і блакітнага світара, з якіх ён не спускаў вачэй, пакуль надзяваў канькі. Падляцеў ззаду, схапіў Машу за руку, яна войкнула, але, убачыўшы, што гэта Славік, засмяялася. «Вітаю, вялікіх спартсменаў эпохі! Хочаш, за паўгадзіны я зраблю з цябе рэкардсменку?» А ці не замнога самаўпэўненасці? Расчырванела яна, ўся свяцілася, ззяла, сыпала з вачэй такі ж вясёлыя іскры, як блёсткі на снезе ад святла ліхтароў. Тарас, пэўна, не надта ўзрадаваны, што з'явіўся гэты шалапут, сказаў, аднак з клопатам: «Што ты так лёгка, прастудзішся, брыгадзір? Ты дрэнна ведаеш свае кадры!» Маша зазвенела смехам, падтрыманая за абедзве рукі двума даволі спрактыкаванымі канькабежцамі. Яна пайшла больш упэўнена, хутка, смела. Шоргат сотень коньков, галасы і смех, 10-градусны мороз, зяне інею, іскрыстае святло ліхтароў, пах елкі. Елка ўжо стаяла пасярод катка, але не была яшчэ ўпрыгожана і асветлена. Усё гэта п'яніла, напаўняла ўзнёслымі жаданнямі весялосці. Місіс марсіянка, корпус наперад, вось так, глядзі на мае ногі. Не глядзі на яго, ён жа ходзіць як лось на лёдзе. Пад нібыта бяскрыднымі жартамі хаваўся намер, можа, нават і несвядомы, асмяяць, прынізіць свайго саперніка. Пройдзем удваіх. Я пакажу табе вышэйшы клас фігурнага катання. Не бойся, я буду цябе трымаць вось так. Славік паспрабаваў абняць дзяўчыну за талію, але яна адхілілася і вырвала сваю руку. Славік ламаў галаву, якім чынам адшыць Тараса, і хоць на кароткі час застацца з ёй з вока на вока. Тады ў гэтым карагодзе ён, напэўна, здолеў бы сказаць ёй пра свае пачуцці. А сказаць трэба сур'ёзна і горача, каб яна паверыла, каб зноў не палічыла гэта за легкадумны жар на яго, звычайную безадказную балбатню. Недарэчна ўсё выходзіць, можа, упершыню ў жыцці. Яму захацелася пагаварыць з дзяўчынай з усёй сур'ёзнасцю. І няма як, а? Магчыма, што ўрэшце ён усё-такі нешта прыдумаў бы. Але калі ўжо не шанцуе, то не шанцуе да канца.
Всё складвалася так, каб перашкаджаць яму. Немаведама, адкуль з'явіўся Яраш з усім сваім вывадкам, з Наташай Віцем. Яны адразу падхапілі Машу. Побач з імі пайшоў і Тарас. Вся сям'я сабралася. І ён, Славік, аказаўся як бы лішнім. Колькі хвілін ён круціўся вакол гэтага сямейнага ансамбля, выпісваючы самыя адмысловыя фігуры, яму хацелася паказаць свой прыт, умення, але раптам сам Антон Кузьміч вырваўся наперад і зрабіў 2-3 такія віражы вакол Славіка, што хлопец пры ўсёй сваёй несамакрытычнасці зразумеў: здзівіць свет яму няма чым. А тут яшчэ падляцеў дурань сябра з яго славікавым паліто і шапкай, закрычаў парасё на ўвесь каток: «Аддай мае канькі!» Размовы не адбылося. І ўвесь наступны тыдзень Славік быў заняты тым, што пісаў Машы пісьмы. Увогуле ён не любіў пісаць. А тут штодня сачыняў даўжэзныя пасланні. Пісьмы не падабаліся яму. Яны былі сентыментальныя, як Ірынін дзённік. Ён ненавідзеў за лішнюю чуллівасць. Хацелася сказаць пра сваё каханне проста, але гэтак шчыра, каб яна адразу паверыла. Цяпер ён добра разумеў, што толькі вера ў сур'ёзнасць яго прызнання можа нарадзіць у Машы гэтакія ж пачуцці. Толькі такім чынам можна перамагчы саперніка, а не дуэллю, бойкай, сваркай, знявагай, крыўляннем, ці якім іншым глупствам. Але такія шчырыя пісьмы не выходзілі. Выявілася, што напісаць так, каб табе паверылі, гэта зусім нялёгка. Сакратар камітэта Володя Клецень перабіраў у шуфлядзе стала паперы і доўга не пачынаў гаворкі. Тарас зразумеў, што размова мае быць далікатная. І Володя, хлопец добры і мяккі, хоча, каб пачала яе Вера Куцькіна, лабарантка, сябра камітэта. Гэтая нязграбная, высокая, ў чорных акулярах дзяўчына сядзела каля стала і вельмі ўважліва чытала нейкую чарговую доўгую пастанову вышэйшага камсамольскага органа. Вера ў камітэце спецыяліст па маральна-бытавых пытаннях. Все на заводзе ведалі яе гнеўную непрымірымасць да ўсялякіх амаральных учынкаў. Тарас таксама цаніў яе прынцыповасць, нікому не змоўчыць, калі трэба, ні дырэктару, ні парторгу. Таму ўсе пакрыўджаныя, асабліва дзяўчаты, ішлі да яе. Але што датычыць яе высокіх маральных прынцыпаў, то Тарасу здавалася, што Куцькіна не заўсёды бывае шчырая, што гнеў яе да парушальнікаў гэтых прынцыпаў не ад глыбокага пераканання, душэўнай чысціні і дабраты, а хутчэй ад злосці на людзей за тое, што самую яе прырода пакрыўдзіла. Таму Тарас трохі недалюбліваў гэтую дзяўчыну. Не падабалася яму, што яна залішне ўважліва прыглядаецца да яго брыгады, быццам паставіла сабе за мэту абавязкова знайсці крамолу. Генрых сказаў ёй аднойчы:
Ты, Вера, можаш глядзець на нас як хочаш. Але не забывай, калі ласка, што мы не ангелы, мы людзі, маладыя хлопцы. Сакратар не дачакаўся, пакуль Куцькіна праявіць ініцыятыву, сказаў: «Давай, Вера, ты выкладвай». Яна з неахвотай адарвалася ад пастановы, бліснула акулярамі, крутнула галавой. Ох, ліберал! І павярнулася да Тараса. Даклад кароткім. Я патрабую, каб гэтага твайго піжона Шыковіча выцягнулі на камітэт. Завошта? Ён пакрыўдзіў дзяўчыну Ніну Байкач. Як пакрыўдзіў? Вера сурова глянула на брыгадзіра з-пад акуляраў. Не прыкідвайся, Ганчароў, дурнем. Ты добра ведаеш, як можа пакрыўдзіць такі. Тарас пачырванеў. Ён заўсёды адчуваў сябе няёмка, калі гаварылі пра такія рэчы маладыя людзі ды яшчэ дзяўчаты. Яна паскардзілася табе? Не. Праз дурны дзявочы гонар яна нікому нічога не расказвае, але сяброўкі чуюць, як яна начамі раве у падушку. А чаму, Вера, па-твойму, гэта дурны гонар? Нечакана спытаў Володя Клецень. Куцькіна доўга разглядала сакратара праз свае вялікія акуляры, як бы здзіўленая, што ён мог задаць такое пытанне. Потым, як суровая настаўніца, паківала яму пальцам: «Клецень, табе не да твару такая пазіцыя. У цябе спытаюць, Гаркам спытае, чаму такі чалавек носіць званне сябра брыгады камуністычнай працы. Я дагэтуль не ведаю, як ён апынуўся ў брыгадзе. Мы самі яго ўзялі. Ведаю, што самі. А завошта? За якія заслугі? Баюся, што ты, Вера, гэтага не зразумееш, уздыхнуў Тарас, як бы шкадуючы, што яна не можа зразумець такой простай рэчы. А Вера прыняла гэта як абразу, абурана закрычала: «Ты чуў, Володя? Адны яны все разумеюць. Што гэта такое? А? Як незазнайства? Хіба я не казала, што нам трэба глядзець ды глядзець за гэтай брыгадай?» Тарасу хацелася пасварыцца, але ён змаўчаў. Іншае ўзрушыла. Ён быў супраць, каб адносіны Славіка з Нінай выносілі на камітэт. Хто ведае, што ў іх было? Калі дзяўчына не скардзіцца, а толькі плача па начах і сохне, то, на думку Тараса, справа гэтая не для такога разбору. Тут трэба нешта другое. Неяк інакш, больш далікатна. Акрамя ўсяго, Тарас баяўся, як бы Славік не падумаў, што ўсё гэта ўзняў ён, брыгадзір, з-за Машы. Безумоўна, падумае. Славікавы настойлівае заляцанне да Машы прынеслі Тарасу нямала цяжкіх перажыванняў. Асабліва трывожыла, што Маша ўсё яшчэ не адказвае, ці згодна яна выйсці за яго замуж. Але каб выгнаць Славіка з брыгады, такой думкі ніколі не было. А вы жа могуць стварыцца абставіны, што зробяць іх ворагамі. І тады ўжо, напэўна, в адной брыгадзе ім не працаваць. Володю Клеценю можна было б пра ўсё гэта расказаць. Але Куцькінай? Не, перакруціць усё дагары нагамі, даводзячы свае высокія прынцыпы. Тарас сказаў: «Дайце спачатку нам самім пагутарыць з ім у брыгадзе». Вера падазрона прыжмурылася. Хочаце выпрацаваць тактыку, як абараняць свайго любімчыка?
Ой, глядзі, Ганчароў, зацягне ён цябе ў балота. Славік і Генрых прыйшлі апошнія. Даўжэй другіх мыліся ў душы. Любілі паплёскацца. Генрых ведаў, з якой мэтай збіраецца брыгада. Ён, як і Ходас, адразу паверыў, што Славік мог зрабіў подласць. І ўзлаваўся на гэтага безадказнага шчанюка. Яны разам працавалі на зборцы аўтаматычнага дэталяз'ёмшчыка. Славік як ніколі быў уважлівы і старанны, асісціраваў без адзінай памылкі. Гэта яго ўменне яшчэ больш злавала прафесара. Няўжо ўсе іх спадзяванні і намаганні дарэмныя? Няўжо не будзе чалавека? Генрых дзіўна гасіў сваё абурэнне і выдаваў свой настрой. Увесь час ад абеду да канца змены бурчаў словы адной і той жа песні. Миленький ты мой, возьми меня с собой, и в той стране далекой зови меня женой. Славіку песня спачатку падабалася, потым пачала раздражняць. Бабская песня, сказаў ён. Бабская, згадзіўся Генрых. Славік зразумеў. Сабраліся гаварыць пра яго, а адразу ж, як толькі ўвайшоў у пакой інтэрната, з якой прычыны? Паважнай хадой кіруючага таварышам, Славік навучыўся перадражніваць гэтую паходачку, крочыў па пакоі Іван Ходас, глыбока засунуўшы рукі ў кішэні штаноў. Костя заваліўся на свой ложак, прытуліўшыся патыліцай да сцяны да фатаграфій кінаактрыс, і чырвоненькі ўзбуджаны зіркаў сваімі цыганскімі вачамі на Івана. Відно было, што яны пасварыліся. Тарас і Лапатін сядзелі за сталом. Лапатін з дзіцячай цікавасцю разглядаў маленькую штучную елачку, круціў у руках, асцярожна дакранаўся да кожнай мініяцюрнай цацачкі. Скажы, калі ласка, Костя, колькі каштуе? 100 рублёў. Маніш, толькі што гаварыў 30. Але і 30 дорага. Пасля таго, як Вера нарадзіла сына, Васіль стаў на дзіва ашчадны. Знарок цягнуць, падумаў Славік, яго неаднойчы прыбіралі ў школе, на студыі, у брыгадзе. Але ніколі ён не адчуваў сябе так кепска. Ён ненавідзеў сябе за гэтую незразумелую боязь. Загадваў сабе быць дзёрзкім і смелым, але калі казаць шчыра, то таксама ўпершыню сумніўся, што здолее быць такім. Генрых падышоў да этажэркі, узяў нейкую кніжку, разгарнуў і зноў заспяваў. Миленький ты мой, возьми меня с собой, и в той стране далекой зови меня чужой. Славік узарваўся: не вы! Але спахапіўся і сказаў да ўсіх з усмешкай, быццам жартам: ну што вы паселі важныя, як суддзі? Судзіце і асудзім. Пагрозліва, з націскам праз зубы працадзіўшы склады, адказаў Ходас, спыніўся перад Славікам, выцягнуў з кішэні сціснуты кулак. Брыгаду ганьбіць не дамо. Хлопцы, ну няўжо трэба псаваць настрой перад Новым годам? Зморшчыўся Костя, просячы вачамі ўсіх, каб яны былі
больш далікатныя, не сварыліся. Адкуль столькі чуласці і дабраты ў гэтага хлопца? Ён, можа, жыццё чалавеку сапсаваў, а не настрой, амаль крыкнуў Ходас. А ты добранькі Хрыстосік. У Славіка захаладала ў сяродку. Пад нагамі, здавалася, калыхнулася падлога. Вось яно прыйшло. Няўжо Нінка зацяжарала і пра ўсё расказал? Ой, жах! На лбе выступіў пот, здрадны пот. Выцерці? Не. Славік паварушыў пальцамі і адчуў, што яны зліпліся, быццам іх вымазалі смалой. Чакай! Спыніў Тарас Ходаса, які пачаў бы ўжо гаварыць гневную прамову. Спакойна спытаў у Славіка. Скажы нам шчыра, што ў цябе з Нінкай? Дзяўчына плача начамі. Значыцца, не скардзілася, а толькі плача, узрадаваўся Славік. Тады адмаўляць, все адмаўляць, не здавацца, наступаць. Ён даўно ўжо пераканаўся, што лепшая форма абароны наступлення, і закрычаў. Ты ўжо пытаўся ў мяне пра гэта, і я табе адказаў. І табе адказаў. Тыркнуў Славік пальцам у Генрыха. Шчыра! Чаму вы не верыце мне? Крычыце пра веру ў чалавека, а самі лезеце ў душу, дзе трэба і не трэба. Не, дзе трэба, дзе не трэба, не лезем, адказаў Тарас і попрасіў. Не гарачыся ты, калі ласка. А Генрых з узнятай кнігай ступіў да Славіка, сказаў са сваёй звычайнай разважлівасцю. Па маралі мяшчанскай мы, відаць, сапраўды не маем права лезці ў душу, як ты кажаш, калі справа датычыць тваіх адносін з дзяўчынай. А па маралі нашай, я думаю, мы маем гэтае права. Абавязаны, Костя, павярнуўся прафесор да Косці і сунуў яму ў рукі кнігу невядома навошта. А ён плюе на нашу мараль, ніяк не мог супакоіцца Ходас. У яго свая, брадвейская, выхоўваем, даўно пора гнаць. А я веру Славіку. Хіба ён падвёў нас у чым? Дрэнным таварышам быў. Славік хмыкнуў. Ты наіўны, Костя. Хіба не бачыш, што камусьці хочацца мяне выжыць? Ён нахіліўся над сталом да Тараса, заглянуў зблізку яму ў твар, у вочы, аскаліўся, як ваўчаня. Што? Знайшоў прычыну, брыгадзір? Хочаш адпомсціць? Дык ведай, я люблю Машу. Все адразу сціхлі. Тарас апусціў вочы, лоб яго пабялеў, а шыя налілася крывёю. Я так і ведаў, падумаў ён, але схамянуўся, смела глянуў на Славіка і сказаў спакойна і цвёрда. І я люблю Машу. Але помсціць табе, ён паківаў галавой, няма за што. І не думай, што нам прыемна разбіраць такія справы. Вырашым так. Брыгадзір рэзка падняўся, агледзеў сяброў. Рэдка ў яго быў такі рашучы выгляд. Звычайна ён любіў параіцца, разважыць. Вырашым так. Калі ты сумленны перад Нінай, перад намі,
Прыходзь заўтра ў брыгаду і працуй. Мы слова больш не скажам. У камітэце я ўладжу. Калі ж ты зрабіў подласць і не маеш мужнасці прызнацца, не прыходзь. Ён вымавіў гэтае «не прыходзь» амаль шэптам, але выразна і цвёрда. Так будзе лепш для цябе. Праўду не схаваеш. Выганім з ганьбай. Славік не спаў усю ноч. Пасля доўгага роздуму вырашыў, пойдзе на завод. А можа здарыцца, што абыдзецца. Але калі маці раніцой пачала будзіць яго, сказаў, што ў яго выхадны. Доўга валяўся ў ложку. Не хацелася нікога бачыць, нікому глядзець у вочы. Здавалася, глянуць на яго, і ўсе адразу здагадаюцца. Падняўся і адразу схапіўся з сястрой, знарок на злосць ёй абвясціў, што чытаў яе дзённік. Сентыментальная лухта. Рэакцыя Іры была зусім нечаканая. Яна паглядзела на брата зняважліва і на поўны голас пры маці сказала: «Падонак ты, што ты разумееш? Так, я люблю яго. Але ж ён цябе, дурніцу, не любіць. Ну і няхай. І няхай, а я люблю. Люблю так, як ты, цынік няшчасны, не палюбіш ніколі. І мне хораша, і ты не чапай, не лезь сваімі бруднымі лапамі». Ёй было так хораша, што слёзы паліліся ў яе з вачэй. Славіку стала сорамна. Дурань. Надумаў здзекавацца, з каго і з чаго? Сам такі. Ніколі ён яшчэ не прасіў у сястры прабачэння, а тут збянтэжана попрасіў: «Я не хацеў цябе пакрыўдзіць. Даруй». Гэта да слёз кранула Валентину Андрэевну. Прызнанне дачкі, трагедыя яе першага кахання, нечаканая чуласць сына, як усё гэта адгукнулася ў мацярынскім сэрцы, адначасна і болем, і радасцю. Папракнула сябе: мала займаецца дзецьмі. Прыкмеціўшы, як за апошні час Славік пасталеў, пасур'ёзнеў, Валентина Андрэевна радавалася і сачыла, каб хто незнарок не абразіў яго напамінкам пра мінулае ці яшчэ чым-небудзь, што магло б зрабіць душэўную траўму. Жадаючы замацаваць мір паміж дзецьмі, улагодзіць, яна дала кожнаму з іх прыемнае даручэнне. «Я не веру, што бацька прывязе елку з лясніцтва. Ён тыдзень абяцае і не можа выбрацца. Ды кажуць, леснікі і міліцыя затрымліваюць усіх елачных браканьераў. Славік, разбіся, а знайдзі добрую елку. Ну што это за такая абыякавасць да Новага года? Ну, зрабіце прыемнае мне, калі не хочаце рабіць сабе. І расходзіш у краму, купіш цацкі. Каб да вечара ў нас стаяла елка. Будуць госці». Славік узрадаваўся, што ёсць прычына пабадзяцца па горадзе, нечым заняцца, абы забыцца на ўчарашняе. Каб можна было забыцца. А што, уласна кажучы, здарылася? Нічога. Яго ж не выгналі з завода.
Ён можа працаваць? Не, чорта з два. Як ён можа вярнуцца, калі не пайшоў сёння? Ён хацеў прымусіць сябе на ўсё махнуць рукой з цынічнай абыякавасцю чалавека вольнага ад усіх умоўнасцей. Такім яму хацелася некалі быць, але цяпер гэта не атрымоўвалася. Адбылося нешта незразумелае для яго. Каб раней яму сказалі, што здарыцца так, што яму будзе цяжка расстацца з брыгадай, то ён, напэўна, засмяяўся б. А цяпер, калі ён так прыжыўся там, нават з Ходасам, здаецца, паладзіў, набыў прафесію і палюбіў яе, крыўдна, шкада. І ён не саромеецца гэтых банальных пачуццяў. Застацца на заводзе? Але тады трэба ісці ў другі цэх. Зноў вучнем, зноў пачынаць усё спачатку, могуць нават паставіць разнарабочым. Разгружаць вугаль ці вывозіць з цэха стружку разам з тымі дзяўчатамі, што толькі ўчора прыйшлі на завод з вёскі. Праўда, цяпер ён не думаў са знявагай пра гэтых дзяўчат. Ні да каго, якую б чорную работу не рабіў чалавек, ён не ставіўся цяпер з вышыні сваёй выключнасці. Якая там да д'ябла выключнасць? Таксама знайшоўся звыш чалавек. Ён скептычна усміхаўся з ранейшых думак пра свае таленты, незвычайнасць са сваёй гульні, расчараванасць, незадаволенасць. Не, цяпер яму хочацца аднаго — быць звычайным слесарам і зборшчыкам, такім, як Костя, як хітруны насмешнік Варэнік, як Лапатін, як Тарас, як нават Ходас, як усеяныя разам і кожны паасобку, з усім тым добрым, што ў іх ёсць, і з усімі чалавечымі слабасцямі. І мець звычайнае шчасце, Машына каханне. Больш нічого не трэба, але, пэўна, ён горшы за ўсіх. Маша з ім не хоча нават сустрэцца, і з брыгады яго выгналі. Славік спыніўся пасярод шырокай і пустой плошчы. У далёкім канцы яе каля паркавай агароджы прадавалі елкі. Углыбіўшыся ў развагі, ён зусім быў забыўся, чаго ішоў сюды, убачыў елкі, успомніў і адчуў, што нішто яго не цікавіць. Ні елка, ні Новы год. А можа, пайсці да хлопцаў і сумленна расказаць ім пра ўсё, і з Нінкай пагаварыць, папрасіць: даруй. Ён адчуў раптам павагу да дзяўчыны, якая па начах раве ў падушку, але нікому ні слова. Але ж сорамна, ганебна, як скажаш: даруй, што не кахаю цябе. Ну, не, ён сапраўды такі пашляк і не мае права быць у такой брыгадзе. Каб можна было зайсці да Машы і да гэтай жанчыны з добрымі сумнымі вачамі. Чамусьці здалося, што толькі яны маглі б зразумець яго. Вельмі захацелася зайсці да іх. Але ён разумеў, што цяпер у яго тым больш не хопіць рашучасці. «Што ты прывезла ламачча нейкага, а не елак?» — закрычаў ён на маладую чырванашчокую жанчыну,
якая ў кажуху ў валёнках сядзела на грудцы крыжавін і смачна ела свежую булку. Думаеш, гарадскія дурні любую дрэнь праглынуць? Ці, можа, ім грошай няма куды дзяваць? А ты пазней паспаў. Можа б, табе сама Снягурачка принесла елку? Хораша усміхнулася яна. Елкі як елкі. Хто гэта будзе добры ельнік рубіць? У цябе елка 2 дні пастаяла, ды на сметнік. А з добрай ялінкі якое дрэва вырасце. Яе мудрая разважлівасць, спакой і здаровы апетыт неяк дзіўна супакоілі Славіка, нават развесялілі, настроілі па-святочнаму. Ён хутка выбраў елку, разлічыўся, жанчына зычліва параіла: галінак захапі, падвяжаш, будзе елачка, што лялечка. Славік нёс сваё свята, дарагое яшчэ з маленства, і стараўся адагнаць прэч усе сумныя думкі. Пакінуць усе турботы, старому году. Ох, каб можна было ўвайсці ў новы год зусім новым, без усяго мінулага. Нехта ўчапіўся ззаду за елку, пацягнуў, нехта жартаваў, ён намерыўся паднатужыцца, пацягнуць на сябе, а пасля рэзка адпусціць, няхай грымнецца нейкі дурань. Але ззаду пырскнуў дзявочы смех. Славік хутка павярнуўся, перад ім стаяла Маша. Трымала маленькую пушыстую елачку і усміхалася. Чырвоная, як жар, рукавічка гарэла паміж цёмнай зеленіны. І скрылася інеем хлапчуковая шапка. З наступаючым, Славік! Ён так узрадаваўся, што забыўся нават павіншаваць яе ў адказ. Стаяў, глядзеў і блазнавата ўсміхаўся. Потым яны ішлі побач, неслі елкі, вялікую і рэдкую Славікаву, маленькую і густую Машыну, як у лесе. Славік сапраўды ішоў, як у лесе. Нікога вакол не бачыў, нічога не чуў, акрамя яе голасу. Гаварылі пра пустое, дробязнае, але ён увесь час думаў, што хутка ёй трэба павярнуць. Яна са смехам развітаецца і пойдзе. А ён зноў застанецца са сваімі пакутамі. Калі яшчэ здарыцца такі выпадак? Славік спыніўся. Глыбока ўдыхнуў марознае паветра, як бы рыхтуючыся нырнуць. Маша са смешынкай у вачах глядзела на яго, напэўна, здагадваючыся, пра што ён хоча сказаць. Ён сказаў амаль шэптам: «Я люблю цябе, Маша, я вельмі...» І змоўк. Спалохаўся, што яна засмяецца. Яна не засмяялася. Наадварот, зрабілася раптам вельмі сур'ёзнай. Ласкава дакранулася вогненнай рукавічкай да адварота яго паліто. «Выкінь з галавы, Славік, я выходжу замуж». І ўздыхнула. Словы яе! Удар молата, таго шматтоннага, што ў механічным цэху. Неяк назіраючы за яго работай, Славік падумаў, што было б, каб пад молат трапіў чалавек. І ён трапіў пад молат. Яна выходзіць замуж за Тараса, але за яго, безумоўна, за каго ж яшчэ? Ты дзіця, Славіка, я старая, мне 23. Тарас цудоўны чалавек. Всё. Цяпер усё. Няма Машы, няма брыгады. Нічога няма!
што ж рабіць? Кінуўшы елку як непатрэбную рэч, Славік доўга, без мэты і без думак, з пустой галавой блукаў па горадзе. Спачатку не бачыў людзей, пасля іх узбуджаныя і шчаслівыя твары пачалі раздражняць яго. Што іх радуе, а? Новы год, елкі, смешна, а? Куды пайсці? Дзе б схавацца, каб нічога не бачыць, не чуць звычайных, банальных слоў. Каля пад'езда рэдакцыі стаяў бацькаў Масквіч. Славік як бы спатыкнуўся на яго. Доўга стаяў, разглядаў, як дзіва нейкае. Потым з'явілася думка. Вось яно. Выйсце. Паехаць! Куды вочы глядяць? За горад, у снежны прастор. Лететь, каб ветер свістаў, з'ехаць на край свету, няхай шукаюць. Бацька яшчэ вясной забараніў яму ездзіць на машыне і адабраў аматарскія правы. Але запасныя ключы Славік усё яшчэ насіў з сабой на ланцужку ў маленькай кішэні штаноў. Ён насіў іх з 8 класа, калі навучыўся вадзіць машыну і дужа любіў пакруціць ключыкамі перад сябрамі, перад дзяўчатамі. Всё, маўляў, мы маем і ўсё умеем. Шыковіч старэйшы спахапіўся, што няма машыны хвілін праз 20. У рэдакцыі ўзняўся вэрхал. Это ж нежыванае нахабства украсці машыну ад дзвярэй рэдакцыі сярод белага дня, да яшчэ пад самы Новы год. Жах! За бурэннем званілі ў міліцыю з некалькіх тэлефонаў, в абласное, у гарадское кіраўніцтва. Якога д'ябла вы там робіце, калі зладзеі дзейнічаюць вось так? Гонар міліцыі быў закрануты, і яна праявіла незвычайную аператыўнасць. Па горадзе Славік ехаў павольна. Ўсюды міліцыя, асабліва пры выездзе, правяраюць кожную машыну, якая вяртаецца ў горад, адбіраюць елкі. Ён праехаў кантрольны пункт, кіруючыся ўсіх правілаў, спакойны і ўпэўнены, з папяросай у зубах. Як добры знаёмы, адсалютаваў міліцыянеру, але як толькі вырваўся за горад, даў такі газ, што стрэлка спідометра хутка перапаўзла лічбу 100 і пачала канвульсіўна скакаць, падбіраючыся часам ажно да 120. Стары Масквіч, здавалася, не датыкаўся сваімі аблыселымі шынамі слізкай дарогі. Славік ехаў пасярод шашы, у лоб сустрэчным машынам, і спрактыкаваныя шафёры в апошні міг кідалі свае газы-мазы ў бок, узнімаючы снежны пыл, матюкаліся, пагражалі ўслед вар'яту кулакамі. Шалёная хуткасць канчаткова ап'яніла хлопца, і чым далей, тым горш. Падскаквала, дрынчала машына, кідаліся пад яе голыя вербы, і шумела ў галаве, мільгалі, дваіліся ў вачах. У пасёлку хімічнага завода аўтаінспектар хацеў спыніць яго за перавышэнне хуткасці. Славік праляцеў міма, але пільны вартавы дарожнага парадку ўсё-такі паспеў запомніць нумар. Таму вельмі хутка міліцэйскае кіраўніцтва на радасць сабе дакладна ведала, у якім кірунку гоняць украдзеную машыну. На 200 кілометраў по магістралі былі падняты на ногі все аддзяленні міліцыі. Хто затрымае небяспечнага злодзея?
Кіламетраў за 30 ад горада Славік убачыў наперадзе на дарозе сярод пустога поля матацыкл. Двое ў чорных кажухах стаялі пасярод шашы. Ён зразумеў, што чакаюць яго. І тут жа уявіў амаль дакладна, што адбылося там у горадзе. Гэта надало яму панурую весялосць. Ні аднаму яму пакутаваць, няхай самазадаволены стары конь паперажывае за сваю рухомую ўласнасць. У апошні час ён занадта вясёлы. «Іду на таран!» закрычаў ён і, наддаўшы газу, памчаў на міліцыянераў. Натуральна, што яны не вытрымалі, адскочылі ў бок. Праз люстэрка Славік убачыў, як адзін выхапіў пісталет. Страляюць? Вось гэта здорава, зусім як у кіно. Хутка ён убачыў, што міліцыянеры ўскочылі на матацыкл, гоняцца, і хлопца апанавала новае пачуццё. Азарт гоншчыкаў-цікача. Ён засвістаў, загалёкаў, як той каўбой на кані. «А ну, злавіце!» Убачыўшы, што матацыкл адстае, ён знарок прытармазіў газам, даў ім пад'ехаць бліжэй, зноў убачыў цераз люстэрка, як той, што сядзеў у калысцы, дастаў пісталет, тады зноў і рвануў уперад так, што з-пад колаў паляцеў ледзяны пыл. Міліцыянераў чакалі дома жонкі, дзеці, навагоднія сталы. Яны адсталі, упэўненыя, што наперадзе ёсць другія. Кіламетраў праз 15-20 уцекача чакала другая засада, больш хітрая і моцная. Насустрач ішоў ГАЗ-69. Славік спачатку нічога не падумаў, ці мала было сустрэчных машын. Ды раптам метраў за 200 газік нібы занясло. Ён стаў пасярод дарогі. Ох! Славік завыў, як дзікун. Вы так? А мне як? Мне як? Але волі хапіла не перакінуць нагі з педалі газу на педаль тормаза. Упяўся да болю ў баранку, заплюшчыў вочы, не вытрымалі нервы ў міліцыянера, які сядзеў за рулём, і рвануў машыну да кювета. І Славік праскочыў і гэтую засаду, глянуў люстэрка, убачыў, як газік вылазіць са снегу, паварочваецца і амаль радасна галёкнуў. «А што? Укусілі?» Начальнік раённай міліцыі, чалавек добры і спакойны, заключыў: «П'яны, не гоні, Петро, нікуды не дзенецца, а то яшчэ разаб'ецца, дурань». Начальнік шкадаваў п'яных, нават зладзеяў. Але Петра заела. Нейкі шчанюк так напалохаў, вагнаў сорам, і ён націснуў на газ. Славік раптам адчуў, што масквіч як бы знясіліўся. Не, стрэлка па-ранейшаму дрыжала направа ад сотні, але ўсё-такі нешта не так. А тут яшчэ ён выскачыў да рэчкі, круты спуск, а на тым беразе яшчэ вышэйшая гара, і Славіка раптам апанаваў страх. Здалося, што машына, набыўшы інерцыю, не здолее праскочыць вузкі мост, што ў яго не хопіць сілы ўтрымаць руль, і ён зляціць у рэчку, праломіць лёд. Не паспеў ён падумаць пра гэта, як нага сама рэфлекторна пераскочыла на тормоз. І ў той жа міг Славік адчуў, што машына, нібы раз'юшаны звер, выйшла з-пад яго улады і рванула ўлева. Ён крутнуў руль управа, тады машына з шалёнай хуткасцю
закруцілася на месцы, адарвалася ад зямлі і па спіралі ўзнялася ў паветра. Адзін віток, другі, трэці, пры кожным вітку стрымгалоў ляцелі падстрыжанымі вершалінамі ўніз старыя вербы. Зося, пачуўшы званок, торопка адчыніла дзверы, убачыла Антона Кузьміча аднаго, спалохалася. Яна чакала яго колькі дзён і баялася. Ён таксама трохі сумеўся і нейкі міг стаяў за дзвярамі на асветленай пляцоўцы, расчырванелы, велічны, у багатай баярцы, шалікавы каўнер з нейкага адмысловага футра заінеў наперадзе, здавалася, ззяў пад святлом. Доктар трымаў некалькі пакункаў. Марозам і снегам, водарам елкі, святочным пахам пакупак і яшчэ нечым прыемным, здаровым. Павеяла ад яго на Зосю. Яна ўдыхнула ўсё гэта, і ў яе закружылася галава. Яна адступіла ад дзвярэй, ён увайшоў, зачыніў дзверы, у калідорчыку не было ўключана святло, яны апынуліся ў паўзмроку. Зося мацала па сцяне, шукала выключальнік і ніяк не магла знайсці. Антон Кузьміч цераз яе галаву працягнуў руку і адразу ўключыў святло, але пры гэтым пусціў адзін з пакункаў. Нешта шкляное разбілася. Зося хутка нахілілася, каб падняць пакунак. Ён таксама ў гэты міг нахіліўся, яны стукнуліся галовамі. Добра, што шапка яго такая мяккая. Антон Кузьміч засмяяўся. Гэта на шчасце. Яна не разумела, што на шчасце. Ці тое, што нешта разбілася, ці тое, што яны стукнуліся. Але таксама засмяялася. Ён сказаў тут жа ў калідорчыку, трошкі ўрачыста, трошкі афіцыйна: «Віншую вас, Соф'я Сцепановна, з наступаючым Новым годам, жадаю ўсяго самага найлепшага. Рад быў бы сустрэць Новы год з вами. Але не магу. Буду ў гасцях. Ось зайшоў павіншаваць і маленькі падаруначак прыміце». Ён працягнуў адзін з пакуначкаў. Яна збянтэжылася. «Што вы?» Але ўзяла і прытуліла да грудзей, як нешта самае дарагое. «Я сёння паўдня, як Дед Мароз, разношу падарункі. Люблю прынесці хоць маленькую радасць». «Маленькую?» Ёй варта было прапанаваць яму распрануцца, запрасіць у пакой, але яна на ўсё забылася. Стаяла перад ім, скрыжаваўшы на прыціснутым да грудзей падарунку рукі, але баялася падняць галаву, каб глянуць у вочы. Антону Кузьмічу таксама зрабілася няёмка. «Прабачце», — сказаў ён, — «яшчэ раз віншую, шчасця вам, здароўя. Мой першы клопат». Тады яна расставіла рукі, трымаючы в адной за матузок падарунак, як сляпая ступіла да яго і раптам прыпала тварам да халоднага паліто, да пахучай поўсці каўняра. Ён зусім разгубіўся, не ведаючы, што рабіць. «Што з вамі?» Яна адказала не адразу. Праз нейкі момант падняла галаву, глянула нарэшце яму ў вочы без сарамлівасці, без збянтэжанасці, проста, шчыра, ясна, як глядзяць вельмі блізкія людзі. «Са мной? Нічога?» І гэтак жа проста папрасіла ўпершыню на «ты». «Нахіліся».
Я пацалую цябе. І паднялася на пальчыках. Нечаканая гэтая просьба чамусьці не здзівіла Антона Кузьміча, і ён без вагання нахіліўся і сам пацалаваў яе ў вусны, нязграбна абняўшы, перашкаджалі пакункі, ёй захацелася ў адказ павіншаваць яго так, няхай будзе так, што тут асабліва, а яна гэтак жа нечакана і раптоўна, жанчыну ніколі нельга зразумець, выслізнула з яго рук, павярнулася і, нічога не сказаўшы, пайшла ў пакой. Антон Кузьміч неўразуменна паціснуў плячамі і ціхенька, нібы ў кватэры спала дзіця, выйшаў. Яны сядзелі ў кабінеце Яраша. Кірыла у старым скураным крэсле, схіліўшыся, закрыўшы твар рукамі. Валентина Андреевна на краі жорсткай канапы, на якой аглядалі хворых. Не, яна не сядзела. Яна прысядала на хвілінку, на момант, і тут жа падхоплівалася, нецярпліва камечачы мокрую хусцінку, ломячы пальцы рук. Падыходзіла да стала, нервова перастаўляла на ім канцылярскую аўтаручку у выглядзе касмічнай ракеты. Баязліва дакраналася да чорнай скрынкі танометра. Адны і тыя ж рухі кожны раз, потым кідалася да прыадчыненых дзвярэй, напружана ўслухоўвалася у насцярожаную начную цішыню бальніцы. Хоць увогуле цішыні не было, ўгары над імі хадзілі, гаманілі, ляпалі. Хворыя страчалі Новы год. Кірыла сядзеў нерухома. Можа, упершыню ў жыцці ён гэтак доўга сядзеў у такой нерухомасці. Зрэдку адсоўваў далоню і сачыў за жонкай. Вось яна зноў тройчы пераставіла ручку ракету, як бы хочучы адвярнуць у бок яе пагрозліва нацэленую вастрыню. Нарэшце здагадалася, выняла ручку з крылатага каўпака на зялёнай падстаўцы, і ракета разбурана, абяшкоджана. Прайшла да парога, прыслухалася: я не магу, я пайду туды. Кірыла адняў ад твару рукі, папрасіў: не трэба, Валя, ідзе аперацыя. Але адразу пакорліва згадзілася жанчына, прысела на канапу, заціснула хусцінкай распухшы ад слёз нос. Нейкі момант было чуваць, як цікаў Кірыла ў ручны гадзіннік, а потым зноў гучна затупалі ўгары. Нехта, відаць, скакаў па лесвіцы на мыліцах. Валентина Андреевна прыглушана ўсхліпнула. Калі ён памрэ, я таксама не выжыву. Ну навошта такія думкі? Всё будзе добра, добра. О, Божа, мне абрыд твой аптымізм. Всё ў цябе добра. А ты твой аптымізм пераходзіць ужо у абыякавасць, да ўсяго, да мяне, да дзяцей. Всё ў нас будзе добра. Навошта ж ламаць галаву? Хапае другіх праблем. Яна кінула гэта са злосным дакорам. Кірыла зноў папрасіў: не трэба, Валя, пра гэта пасля, не хапае нам яшчэ пачаць сварыцца цяпер. Яна разумела і ў душы ухваляла мужава маўчанне ў такі момант, калі сын на аперацыйным стале. Але ну, лепш все-таки маўчаць. Чалавек робіцца прымхлівы, калі ведае, што блізкі яго на краі жыцця. Не трэба думаць пра яе смерць.
Але Валентине Андреевне лезлі ў галаву самыя жахлівыя думкі. Таму ёй цяжка было сядзець у нерухомасці і тым больш маўчаць. Яна зноў схапілася, зноў падышла да стала, механічна працягнула руку, але ні да чаго ўжо не дакраналася. Пэўна, яе несвядома трывожыла ракета. Не, гэтага я не магу зразумець. Абвяшчаць сябе знаўцам чалавечых душ, пісаць разумныя кнігі, разумныя артыкулы і не разумець, не ведаць уласных дзяцей, чым яны жывуць. Жонка за гэтыя колькі гадзін, як прыйшло трагічнае паведамленне, каторы раз дакарае яго то мякка, з жаночай слязлівай чуллівасцю, то цвяроза злосна. Кірыла ўрэшце не вытрымаў і першы раз кінуў ёй: вучыць чужых дзяцей. Валентина Андреевна змоўкла, да нечага прыслухалася. Паўтарыла яго словы, здавалася, неўсвядомлена. Вучыць чужых дзяцей, мабыць, асэнсаваўшы, загаварыла з горыччу, з болем. Але вучыць чужых, у тым і бяда. Хіба я апраўдваю сябе? Я хочу разобраться. Ну чаму? Чаму так выходзіць? Чаму ты, мы так мала ведалі? Так мала цікавіліся жыццём сына. Справы, праблемы, пошукі, знаходкі. Некалі ты быў проста бацька, сябраваў з сынам. Ездзілі з ім на рыбалку, хадзілі на лыжах, а потым ты ўмеў толькі накрычаць на яго і нават ударыць. Як пасля ён мог даверыцца табе, калі ты не верыў яму? А ён такі чуллівы, ты лічыў яго шалапутам, а ён вось як. Калі ўжо пакахаў. У кішэні Славіка знайшлі неадасланае пісьмо Машы. Не кажы мне, што гэта няшчасны выпадак. За ім гналіся. Боже мой, якая недарэчнасць. Бацька падняў на ногі ўсю міліцыю, каб злавіць сына, які не трэба, Валя. А што трэба? Што нам з табой трэба цяпер? Кірыла, калі Славік, Валя. Яна змоўкла. Нейкі час стаяла у нерухомасці. Зноў настала такая цішыня, што чуваць было ціканне ручнога гадзінніка. Ды раптам цішыню гэтую разарваў рэзкі званок. Званіў тэлефон на стале. Яны абое трохі спалохана глядзелі на белы апарат. Нарэшце Валентина Андреевна схапіла слухаўку. Званіла Іра. Яе знайшлі на інстытуцкім балі, каб паведаміць пра няшчасце з братам. Пазнала маці, заплакала. Што са Славікам? Кірыла здзівіўся. Як разважліва і амаль спакойна адказвала жонка. Нічога, Ірачка, не плач. І паўтарыла яго словы. Всё будзе добра. Перакуліўся на машыне, пералом рукі. Антон Кузьміч аперыруе. Не пускаюць? Дай трубачку вахцёру. Яна доўга і цярпліва ўгаворвала вартаўніка, каб дазволіў прайсці дачцэ.
Але той быў няўмольны, ні просьбы, ні доказы не памагалі. Пачакай там, Ірок. Антон Кузьміч дазволіць. Супакойвала яна дачку, калі тая зноў взяла слухаўку. Што? Не думай пра гэта. Я ведаю. Я ведаю, што ты любіш яго. Валентина Андреевна паклала слухаўку і зусім знясіленая прысела на канапу. Якія жорсткія людзі. Гэты стары, што чурбан, не магу і ўсё. Ён выконвае свае абавязкі. Пасля даволі працяглай паўзы Валентина Андреевна сказала: у нас добрыя дзеці, Кірыла. Іра так перажывае, што яны пасварыліся. Ты ведаеш, кажа мама, як я люблю яго. Валентина Андреевна заплакала, па-дзіцячы ўсхліпваючы. Не трэба, Валя. Ну, ты ж сама сказала. Всё будзе добра. Маўчы, калі ласка. Зноў твой дурны аптымізм. Яны доўга пасля гэтага сядзелі ў маўчанні, думалі пра адно, але, магчыма, па-рознаму. Маці магла задаць 1000 пытанняў сабе, мужу, ўсяму свету. Але ў такім стане ёй было не да пошукаў адказаў на іх, на гэтыя трывожныя пытанні. Ёй уяўляўся Славік маленькім, добрым, ласкавым, чулым. І яна вінаваціла сябе, што так рана палічыла яго дарослым і думала, як зоймецца дзецьмі ў будучым, калі няшчасце міне сям'ю. Кірыла, наадварот, спрабаваў даць адказы на гэтыя чаму, жончыны і свае ўласныя. Ён думаў шырока, самакрытычна, што ў яго, таксама як і ў тых, каго ён выкрывае, часам жыве абыякавасць да чалавека, нават блізкага. Валя мае рацыю. Здараецца і, на жаль, нярэдка, што за карыснымі і патрэбнымі справамі, якімі займаешся, за гуманнымі высакароднымі мэтамі, часам хаваюцца звычайнае себялюбства, эгоізм, індывідуалізм. Відаць, найлепшае жыццёвае правіла — будь добры да другіх і бязлітасны да сябе. А мы яшчэ часцей бываем лепшымі в адносінах да сябе, чым да другіх. Крокі ў калідоры хуткія, лёгкія, але з цяжкім поступам, аж здалося, дрыжалі сцены і брынчалі шыбы. Яраш. Шыковічы адразу абодва падхапіліся, чакалі як найвышэйшае суддзю са страхам і надзеяй. Антон Кузьміч у дзвярах звыклым рухам рукі сунуў на падбародак павязку, выгляд яго суровы і велічны у асляпляльна-белым каўпаку і ў жаўтаватым халаце. Спалохаў Валентина Андреевна. Яна застыла з нямым пытаннем на твары, ў вачах. Нічога. Арганізм малады, здаровы. Аперировали своечасова, адужае. Маці ўзрадаваў яго бадзёры голас, яго лекарская ўпэўненасць, але адначасова непрыемна і ўразіла. Лепшы друг сям'і, Яраш гаворыць пра Славіка, як пра звычайнага хворага.
Мяне непакоілі раны на галаве, але яны дробязь, рассек, відаць, казырком. А так, зламаны ўсяго 3 рабрыны. Усяго? Жахнулася Валентина Андреевна. Пералом рукі, шок, траўматычны. Это нам не вельмі падабаецца, але нічога. Цяпер мы ўзброены лекавымі ракетамі. Пусцім у ход все сродкі. Яраш плюхнуўся, аж застагналі з пружыны ў тое крэсла, дзе толькі што сядзеў Кірыла, закінуў нагу на нагу, дастаў з-пад халата гадзіннік. О, з Новым годам! Сябры мае! З новым! Горка усміхнулася Валентина Андреевна. Не вешай носа, Валя! Прыйшоў Новы год, прыйдуць новыя радасці. Трэба нам з табой, Кірыла, хоць спірту па мензурцы цяпнуць за Новы год. Трэба, панура згадзіўся Шыковіч. Валентина Андреевна, не будучы ніколі ханжой, аднак амаль узненавідзела іх у гэты міг, мужа і доктара, які ўратаваў яе сына, якога яна ўвогуле богатварыла за тое, што ў такі момант, калі Славік можа на валаску ад смерці, яны збіраюцца піць спірт, кашчунства. Туды можна, Антон Кузьміч? Нельга. Зашываюць, перавязваюць. Навошта маці глядзець на гэта? Хутка яго прывязуць у палату. Ты няўмольны, я няўмольны. Папяроска ёсць, Кірыла? Ведаючы, што Яраш закурвае толькі ў выключных выпадках, Валентина Андреевна раптам зразумела, якой нялёгкай была для яго аперацыя. І ўміг даравала яму і спірт, і абыякова грубы тон. У калідоры зашоргалі крокі людзей і шыны хірургічнай каляскі. Маці насцярожана прыслухалася, калі зразумела, што гэта, кінулася да дзвярэй. Людзі ў белым правезлі каляску міма яе, яна не ўбачыла Славіка, адны бінты, жахнулася, але не закрычала, не заплакала. Моўчкі, вельмі асцярожна ступаючы, пайшла следам. У дзвярах пасля аперацыйнай палаты яе руку сціснула чыясьці вельмі далікатная, мяккая і холодная рука. Валентина Андреевна павярнула галаву. Знаёмыя залатыя вочы глядзелі на яе з ласкавым спачуваннем, з тым разумным жаночым спачуваннем, якое не паглыбляе болю, не кранае ран, а прыносіць заспакаенне і надзею. Побач добрыя людзі, яны адгоняць бяду. Апошняя думка была, толькі б не загарэлася і не заклініла дверцаў. Праўда, у міліцэйскай машыне Славіка прытомніў і хвілін колькі мацюкаў міліцыю. Нават спрабаваў выскачыць з машыны, што моцна ўзлавала добрага начальніка. А потым настала другая фаза шоку. Паўнейшая абыякавасць да ўсяго на свеце. Лекар раённай бальніцы беспамылкова устанавіла дыягназ і сур'ёзна ўсхвалявалася за жыццё пацыента, хоць міліцыя сказала ёй, што гэта вядомы злодзей, рэцыдывіст і ўмее хітра прытварацца. Паўгадзіны назад крычаў і рваўся з машыны, а цяпер бач ляжыць быццам нежывы. Нежывым позіркам ён сустрэў маці, якая прыляцела на санітарным самалёце. Гэта яе вельмі напалохала. Такімі ж вачамі ён глядзеў на Яраша, калі яго прывезлі ў бальніцу, не пазнаваў яго. Але Машу
Здаецца, пазнаў, спрабаваў усміхацца ёй і нешта гаварыць. Маці спалохалася яшчэ больш, калі пасярод дня першага дня новага года Славік раптам пачаў трызніць і кідацца на ложку. А я зразумеў, найбольш небяспечны шок пераможана. Толькі ён адзін уяўляў поўную карціну таго, што тварылася ў разбітым целе і ў мазгу хворага. Ён пайшоў адпачываць, здалося Валентине Андрэевне ў самым небяспечны момант. Хлопец гарэў у машыне, кідаўся, каб адчыніць дзверцы, іх заклініла, як жа выбрацца з гэтай палаючай мышалоўкі, разбіць шкло, ветравое шкло, але што з рукой? Ён не можа падняць яе, як бервяно, няўжо ў яго не хопіць сілы разбіць шкло, паклікаць на дапамогу, каго, міліцыю? Не, ён не пакліча нікога. Але полымя бліжэй, яно паліць, гудзіць у вушах. Мама! Сына, сыначка, я тут, з табой, супакойся. І раптам цішыня. Няма спякоты, не гудзіць полымя, снежная бель перад вачамі. Яго выкінула з машыны. Дык это ж добра, наглытацца снегу, устаць на ногі, бывайце здаровы. Вада сама льецца ў рот. Рэчка? Рэчка, якую яму не ўдалося праскочыць? Але ж ён лепшы плывец. Так паўтаралася разы 3, а потым ён убачыў вочы маці, яе твар, родны, ласкавы, радасць у яе вачах, што лілася праз слёзы, дабрата ва ўсмешцы, затапілі яго гарачай хваляй невядомай дагэтуль пяшчоты да маці, удзячнасці ёй. Гэта яна, маці, ратавала яго. Яна першая з'явілася, калі ён апынуўся ў бядзе, а можа, яму гэта толькі здаецца? Можа, яму хочацца, каб маці была тут, побач. Ён спрабуе падняць руку, каб дакрануцца да яе, засмяглыя вусны яго варушацца. Мама! Ён забінтаваны не чуе, але па руху яе вуснаў здагадваецца, што маці кажа. Дурненькі мой, хіба можна так? Не, гэта не трызненне. Маці? Сапраўды, калі яго, Славік адразу ўсё прыгадвае, нават санітарны самалёт, Яраша, Машу, здагадваецца, што далей была аперацыя, і вось... Ён зноў жывы. Усведамленне гэтай немалаважнай акалічнасці напаўняе яго такой радасцю, што, каб былі сілы, ён, пэўна, загалёкаў бы, закрычаў бы на ўсю бальніцу, на ўвесь свет. Валентина Андрэевна была надзвычай удзячна Машы, што яна засталася ў бальніцы ў першы святочны дзень Новага года і не толькі памагала дзяжурнаму лекару і сёстрам, але бадай што кіравала імі, трымаючы сувязь з Ярашам. Ніхто яе, аперацыйную сястру, не прымушаў сядзець тут. Не выходзячы 2 сутак з палаты, яны перагаварылі пра ўсё на свеце. І Маша ўсё расказала ёй. Чаму ім так не пашанцавала ў каханні?
маім дзецям, згорыча думала маці. Кожная маці ў любых абставінах думае пра будучае сваіх дзяцей, верыць у іх шчасце. Валентина Андреевна подумала, што яна з радасцю назвала б гэтую залатую дзяўчыну сваёй дачкой. На другую ноч Маша прымусіла знясіленую жанчыну прылегчы ў ярашавым кабінеце. Сама засталася ў палаце. Славік застагнаў ад болю і прачнуўся. Убачыў ноч, гарэў адзін сіні начнічок. Затрывожыўся са сну, Маша запаліла настольную лямпу, схілілася над ім, ён здзівіўся і ўзрадаваўся. Даць піць? Прагна піў з яе рук, потым пацягнуўся вуснамі, каб пацалаваць яе руку. Яна пагразіла пальцам: «Не варушыся, будзе балець». Балела прыступамі, часам несцерпна моцна галава і рука. Боль знімалі сёстры уколамі. Яму здавалася, што ён сам перамагае яго. Такая ўпэўненасць надавала сілы. Перамогшы чарговы прыступ, ад якога ўсё цела заліў непрыемны ліпучы пот, спачатку гарачы, потым халодны, Славік вачамі паклікаў, каб Маша наблізілася, спытаў: «Ты выйшла замуж?» «Не». «Не ідзі ад мяне». «Я не пайду, спі». 2 студзеня пасля работы прыйшлі хлопцы, ўся брыгада. Іх не пусцілі. Маша выйшла да іх у вестыбюль і ўбачыла тую дзяўчыну, якую некалі сустрэла са Славікам у кіно. Нічога дзіўнага, разам працуюць. Але чаму яна ўспыхнула і адышла ўбок? Хлопцы сустрэлі Машу прыветліва ўзрадаваным гоманам. Генрых пажартаваў: «Добра ўсюды мець сваіх людзей. Як там наш аўтааматар?» Яны не ведалі таго, што ведала яна. «Перадай, мы чакаем яго на завод, у брыгаду. Пра размову, якая была, няхай забудзе. Нічога не было. Абавязкова перадай». А гэтага не ведала яна, але зразумела, пра што яны кажуць. «Вы хацелі выгнаць яго з брыгады? Завошта?» Яна ўбачыла, як сумеўся Тарас, быццам адчуваў нейкую віну. Увогуле ён быў маўклівы, непрыкметны сярод сяброў, больш, чым хто другі засмучаны. Маша пашкадавала яго, а пасля сябе. Адчула смутак, нібы ёй трэба было развітацца з нечым вельмі дарагім і паехаць у невядомае. Яраш і Маша разам выйшлі з бальніцы. Скончыўся рабочы дзень, даволі напружаны былі аперацыі, якія заўсёды стамлялі. Славік адчуваў сябе добра, нават маці нарэшце даверыла яго дзяжурным сёстрам і санітаркам. Да аўтобуснай супынкі ішлі моўчкі, свяціла марознае сонца, якое, здавалася, прамяніла не цяпло, а холад. Снег пад нагамі ў прахожых звінеў на сотні ладоў. Маша расчырванелася, узбадзёрылася, ёй зрабілася весела, і яна сказала: «Сёння я буду страчаць Новы год. Ох, і пагуляю! Як там моя Зося? Учора я забегала на гадзінку, дык яна нейкая кіслая была, засумавала.
Антон Кузьміч зразумеў яе словы як запрашэнне разам сустрэць Новы год і нічога не адказаў. Ён абяцаў раніцай Віцю і Наташы пайсці з імі на лыжах за горад. Але пад вечар памацнеў мароз. Наўрад ці варта ў такі мароз выводзіць дзяцей у поле. Маці, напэўна, будзе супраць. У апошнія дні нечакана Галіна Адамаўна прыкметна змянілася. Атмасфера ў доме ачышчалася. Знікала напружанасць. Праўда, жонка ішла на прымірэнне асцярожна, паступова. Раней ён заўсёды стараўся любымі сродкамі прымірыцца як можна хутчэй. Цяпер жа нічым не паспяшаў падзей, але нічым і не запавольваў іх. Няхай усё ідзе сваёй чаргой, можа, так нават лепей у іх гадах. Менш гарачых прызнанняў любві, менш будзе трагедый, рэўнасці, сварак. Ён проста змарыўся ад усяго гэтага. Колькі энергіі і нерваў прыходзіцца траціць, на глупства. Калі гэта людзі стануць такімі, каб разумелі адзін аднаго ва ўсім, у палітыцы, у навуцы, мастацтве, у сям'і, побыце. А можа, і не трэба такое ідэальнае ўзаемаразуменне? Сумна будзе. Барацьба супрацьлегласцей, закон жыцця і руху, любоў і ненавісць, любоў і рэўнасць, цяпло і холод. Многа і другіх думак роілася ў галаве, пакуль Антон Кузьміч ужо адзін ішоў ад аўтобуса да свайго дому па ціхай вуліцы, дзе снег не ачышчаўся з пачатку зімы. Жонка сустрэла з большай прыветлівасцю, чым праводзіла раніцу. Вось добра, што ты так рана сёння, а я як ведала, у мяне ўжо гатовы абед. Яшчэ адзін крок. Што ж, так лепей, спакой для яго працы ў клініцы і дома над дысертацыяй самае дарагое. Трэба і яму зрабіць нейкі крок насустрач. Ён распрануўся і, памыўшы ў ваннай рукі, заглянуў на кухню, весела і смешна пацягнуў носам паветра. Адгадаць? Это яго даўні жартаўлівы занятак па пахах. Адгадаць, што гатуецца на абед. Жонка шчасліва засмяялася. Не адгадаеш. І раптам тэлефонны званок. Ён рушыў у калідор, дзе стаяў тэлефон, узяў слухаўку, пачуўся яго ўстрывожаны голас. Што здарылася? Што з ёй? Кіньце жарты, не да жартаў. Добра, еду. Галіна Адамаўна з няяснай трывогай у душы і з бояззю выйшла з кухні. Муж спешліва апрануў паліто, яна спытала асцярожна: в аддзяленні што-небудзь? Не, звонила Маша. Просіць зараз жа прыехаць, відаць, нешта з Савіч. Ён зашпільваў гузікі, рукі яго дрыжалі. Як ён хвалюецца! Пабляднела Галіна і памкнулася да яго. Можна я з табой? Навошта? Спытаў ён суровым здзіўленнем. Яна адступіла, сцялася, быццам Антон Кузьміч замахнуўся на яе. Дзверы за ім са стукам зачыніліся, калыхнуўшы паветра. А яна працягвала стаяць, як анямелая. Ён вярнуўся неспадзявана для яе хутка, можа, праз гадзіну, якая, аднак, з'явілася бадай што самай пакутлівай у яе жыцці. Галіна пачула яго цяжкія крокі на лесвіцы, вельмі цяжкія. Так ён ідзе, калі бывае страшэнна змораны. Это яе спалохала яшчэ больш, яна чакала яго там жа ў калідоры, быццам і не саступала з месца. Ён не пазваніў
Ён адчыняў дзверы сваім ключом, адчыняў, доўга шкрабаючы, быццам не мог прасунуць ключ у шчыліну. Яна не кінулася, каб адчыніць хутчэй. Ёй страшна было зрушыць з месца. Антон увайшоў нарэшце, глянуў на жонку і пачаў павольна распранацца. Зняў сваю баярку, паклаў яе акуратна на палічку вешалкі, паволі расшпіліў гузікі, раскручваў чырвоны шалік. І ўсё гэта моўчкі. Галіна баялася спытаць, што там, што здарылася. Зразумець, здагадацца яна не магла. Каб Савіч было кепска, ён не вярнуўся б так хутка. Пакуль бы завёз у клініку, уладзіў, памог. Каб памерла? Не так ён паводзіў бы сябе, не так, ён неяк дзіўна. Сапраўды зморана заспакоены. Распрануўся, заглянуў у люстра, правёў далонямі па твары, прыгладзіў валасы, пайшоў у пакой. Праходзячы міма, ударыў пальцам па клавішы піяніна. Бас глуха загудзеў. Пастаяў каля акна. Павярнуўся, убачыў, што Галіна стаіць на парозе і глядзіць на яго, спалоханая з нямым запытаннем. І адразу стаў звычайным. Толькі усміхнуўся так, быццам за нешта не ўзлюбіў. У першую чаргу самога сябе. Ён сказаў проста, спакойна, без злосці, без эфектаў: ты можаш радавацца. Твоя дурная рэўнасць выгнала чалавека ў свет, хворага, пасля такой аперацыі. Каго? Каго? Соф'ю Савіч. Я выгнала? Куды? Каб я ведаў, куды. У тым і бяда, што не ведае ні Маша, ніхто. Пакуль мы ратавалі маладога Шыковіча, яна з'ехала. Куды? У яе нікога няма з блізкіх. На дварэ вунь якая лютая зіма. Просто так без прычыны не знікаюць. Хацела была жорстка кінуць Галіна Адамаўна, бо ў яе ўзнікла падазронасць. Ці не хітрасць гэта? Але яна стрымалася. Занадта ўжо незвычайным, ніколі такім не быў, здаваўся муж. Спытала прыцішаным голасам, мякка, асцярожна: адкуль табе вядома, што яна з'ехала з-за маёй рэўнасці? Антон Кузьміч моўчкі дастаў з кішэні пінжака сіні канверт, палажыў на стол. Спакой здрадзіў жанчыне. Яна амаль скочыла да стола, схапіла таямнічы канверт, дрыжачымі рукамі выхапіла з яго, як з агню, пісьмо. Спачатку акінула ўвесь тэкст адным ліхаманкавым позіркам, потым, забыўшыся, што муж сочыць за ёй, прачытала: Антон Кузьміч, як мне звярнуцца да вас? Дарагі мой таварыш, дарагі чалавек, друг, брат, вы вярнулі мне жыццё. Якое дзякуй трэба сказаць за адно гэта. Але вы вярнулі не толькі жыццё, вы вярнулі мне веру ў людзей, у іх дабрату. У мяне няма слоў, каб выказаць все тое, што я адчуваю да вас. Ды і не варта гэта рабіць. Я магла б сказаць, што люблю вас, а гэта не ўсе могуць зразумець правільна. Дзякуй вам за ўсё, за ўсё. Вось словы
што выходзіць з глыбіні майго сэрца, якое вы трымалі на далоні. Дзякуй вам, дарагі Антон Кузьміч. Нядаўна я даведалася, што з-за мяне ў вас непрыемнасці ў сям'і. Боже мой, каб з-за мяне вы перажывалі, трацілі спакой і цвёрдасць рукі, якая ратуе людзей, ды лепш я памру. Не бойцеся. Я не памру. Цяпер я не памру. Цяпер мне вельмі хочацца жыць, калі я паверыла, убачыла, што навакол многа добрых, сардэчных людзей, і свет такі прыгожы. Не турбуйцеся, не шукайце мяне. Я буду далёка. Можа, пазней. Я прышлю вестачку. Супакойце Машу, каб вы ведалі, як мне цяжка пакідаць усіх вас. Перадайце прывет Кірылу Васильевичу. Дзякуй яму за тое, што ён зрабіў для мяне, і асабліва для памяці бацькі майго. Бывайце, добры чалавек. Дазвольце ў думках абняць і пацалаваць вас. С. Савіч. Галіна Адамаўна глытала словы, яна задыхалася. Спачатку захлынулася шчасцем. Потым у сэрца ўдарыла хваля ўдзячнасці жанчыне, якую, дарэчы, так і не пабачыла. Цяпер яна разумела Зосю і полюбила в один миг, як сестру. Безумоўна, тая кахала яе мужа і адчувала, што гэта можа прывесці да няшчасця. А яна сама зведала няшчасце на поўную меру, таму і зрабіла так высакародна. Але гэта высакароднасць, сапраўдная, без фальшу, без позы, самаахвярная. Так магла зрабіць толькі жанчына, якая кахае. Гэтак жа моцна, як і яна, Галіна Адамаўна. Але цяпер у яе няма ні рэўнасці, ні злосці. Цяпер яна ўдзячна той, другой і па-жаночы шкадуе яе. Сапраўды, куды яна магла паехаць у такі час? Галіна Адамаўна глянула на акно, на шыбах якога мароз выткаў дзівосныя ўзоры, адчула холад. Яна не ўбачыла, як Антон сеў каля стала, пачула яго словы. Сорам, які сорам! Ён цёр далоней свой лоб. Цяпер Галіна Адамаўна і мужа цудоўна разумела і таксама пашкадавала. Падышла нячутна, ціха палажыла рукі на дужыя плечы, памаўчала. Ён таксама нібы стаіўся, нібы чакаў, што ж будзе далей. Табе цяжка? Мне сорамно. Ты кахаў яе? Ён перасмыкнуў плячамі, нібы хацеў скінуць яе рукі. Зноў ты са сваім глупствам. Ты зразумей, ты нарэшце, што гэта недарэчна. Словы такія, што іх трэба было крычаць. А ён казаў
ціха, стомленым, абыякавым голасам. У яго бракавала сілы абурыцца. Ды і навошта? Яна прыціснулася шчакой да яго галавы, удыхнула знаёмы родны пах валасоў, і твар яе зазяў ад шчасця. Каб ты ведаў, як я люблю цябе, ты не называў бы гэтага глупствам. Ты разумеў бы. Я ведаю, як ты любіш мяне, але пора ўжо, каб твая любоў рабілася разумнай. Любоў ніколі не бывае разумнай, адказала яна старой кніжнай ісцінай. А яму гэтая сцёртая ісціна чамусьці здалася амаль адкрыццём. Ён падумаў: а праўда, ёсць яна ў каго разумная любоў. Антону Кузьмічу не зрабілася непрыемна ад таго, што жонка лашчыцца. Наадварот, яму раптам чамусьці захацелася ласкі. Ён узяў яе руку, прыціснуў да сваёй шчакі. Галіна Адамаўна ледзь стрымалася, каб не зарыдаць. Вось яна, яе перамога, яе шчасце. Ад такога раптоўнага шчасця бывае, што разрываецца сэрца. Яна баялася паварухнуцца, нібы яно магло выпырхнуць шчасце ці выплеснуцца з сэрца. А яна даражыла кожнай кропляй яго. Яны доўга маўчалі. Кажуць, мозг выпраменьвае электрычныя імпульсы. Каб яна мела здольнасць лавіць іх, то ўбачыла б, што яго мозг у той міг быў радыётэлескопам, які шукаў згубленую зорку. Дзе яна, куды знікла? Галіна Адамаўна спытала нарэшце: будзем абедаць? Будзем абедаць. Яна адарвалася ад яго, адчыніла шуфляду серванта, выхапіла бялюткі абрус, узмахнуўшы, заслала ім стол. Антон Кузьміч адышоў да акна. Жонка кінулася на кухню, уміг вярнулася з талеркамі, прыборамі, паставіла на стол і з пяшчотай у голасе сказала: мы не сустракалі Новы год. Антон Кузьміч адказаў: не сустракалі. Ён не заўважыў, як яна знікала і з'яўлялася зноў. Некалі ён любаваўся яе спрытнасцю ў дамашняй рабоце, усё гарэла пад яе рукамі. Цяпер ён думаў пра іншае, не задумваючыся, адказваў ёй: у нас не крануты ўвесь навагодні запас віна. Што ты будзеш піць? Всё адно, шампанскае? Не, лепш каньяк, можа паклікаць Кірылу, як хочаш,
Не, я хочу быць с тобой. Я хочу быць с тобой, каб ніхто не перашкаджаў. Дзеці пайшлі на каток, яны не поверылі, што ты так рана прыйдзеш. На ноч бярэцца, але 15 ужо. У полі, напэўна, больш. Надка лёгка адзяецца, баюся прастудзіцца. Наташа не прастудзіцца. Прашу вас, доктар, да стола. Ён здзівіўся, што за такі кароткі час, некалькі хвілін, яна так хораша і прыгожа сервіравала стол. У гэтай жанчыны свой талент. Яна добрая маці і гаспадыня. Антон Кузьміч сеў за стол. Жонка села насупраць, пільна, з замілаваннем і пяшчотай глядзела на яго. Гэтае замілаванне неяк дзіўна збянтэжыла яго. Зрабілася няёмка глядзець ёй у вочы. Ён заняўся бутэлькамі, доўга адкаркоўваў бутэльку з каньяком, яшчэ даўжэй з асцярожнасцю не заліць бы абрус шампанскае. Галіна любавалася яго вялікімі і прыгожымі рукамі, павольнымі рухамі. Ён наліў шампанскае ў высокія келіхі. Стралялі пахучымі пырскамі бурбалачкі, бурбалачкі, лопаючыся. За нашых дзяцей. Першая прапанавала тост Галіна Адамаўна па-мацярынску шчыра. За нашых дзяцей. Наташа ціха адчыніла дзверы, у кожнага з іх свой ключ, бо выходзілі з дому і прыходзілі яны ў розны час. Ціха палажыла канькі, ведаючы, што маці не любіць, калі стукаюць, а в апошні час маці вельмі нервовая. І раптам паверх занавескі на шкляных дзвярах дзяўчынка ўбачыла, маці і бацька сядзяць за столом і чокаюцца келіхамі. Памірыліся. Ёй гэта найлепшы навагодні падарунак. Таму не магла яна стрымаць сваёй дзіцячай непасрэднасці, ускочыла ў пакой, калі ён толькі прыгубілі келіхі, здзівіўшы іх, адкуль взялася, падбегла да бацькі, абняла, моцна пацалавала. Я люблю цябе, тата, ты добры, ты разумны. Потым, як вавёрка пераскочыла да маці, пацалавала яе, і цябе люблю. Мама! І закружила па пакоі, як па катку. Грацыёзная ў сваіх блакітных штоніках, чырвоным світары і такой жа чырвонай шапацы. Я люблю вас. Я ўсіх люблю. Всіх добрых людзей. Яраш засмяяўся, шчыра ўзрадаваны, што з'явілася дачка, прапанаваў жонцы: вып'ем за добрых дзяцей і за добрых людзей. Але п'ючы, ён зноў падумаў пра Зосю. Дзе яна? Куды магла паехаць у такі час?